Частка третья. Прывиды памежжа. Ты не ходи, мой милый, ты не ходи ночами по бережку могилы со смертью за плячами. З песні кантрабандыстаў. Раздел першы. Зима, мороз, заходзіць сонца, раскидывае по небе узорыстыя шматколерныя кілімы. Штохвілінна змяняе іх, не скупіцца на барвы. Яно багатае, шчодрае і вынаходлівае. Я стаю на вузкай, раз'езжанай санямі дарозе. Мне робіцца холадна. Праз заснежаны падворак я бягу дадома, уваходжу ў вялікі цёплы пакой. Набліжаецца сярэдзіна снежня. Чацвёрты дзень я жыву на хутары Даўрыльчукоў, што за 3 кіламетры ад мяжы паміж Душкавам і Волмай. Да Ракава адсюль 11 кіламетраў. Тут мяне размясціў лорд. Даўрыльчукі ягоныя сваякі. Хутар стаіць на высілках, да найбліжэйшай вёскі 2 кіламетры. Іншых дамоў побач няма. Маліна надзейная. Я магу хавацца тут шмат гадоў і ніхто мяне не знойдзе. Побач вялікі лес. Адным крылом ён набліжаецца да будынкаў, а другім бяжыць удалячынь, да мяжы, на ўсход. Даўрыльчукі шарачковай шляхты, маюць 25 дзесяцін зямлі і крыху лесу. Жывуць у дастатку. Над кожнай капейчанай не трасуцца, але пра добрыя харчы і вопратку мусяць дбаць. З навакольнымі мужикамі сяброўства не водзяць. Сям'я Даўрыльчукоў на дзіва згодная. Праз драбязу не сварацца, спакойныя і вясёлыя. Праца ў іх спорыцца. Галава сям'і Мацей Даўрыльчук мае 60 гадоў, але выглядае на 50. Ён здаровы, моцны, а ў працы не саступіць сынам. У маладосці шмат паездзіў па свеце і наогул досыць разумны чалавек, хоць ледзь умее падпісвацца. У Мацея магутныя плечы і рукі. Ходзіць ён злёгку пахіліўшыся наперад. Вочы ў яго заўжды весела блішчаць, а на вуснах застыла лёгкая усмешка. Чалавек ён гаваркі і расказвае вобразна, хоць і хаатычна. Я адчуваю, што гаварыць яму перашкаджае наплыў думак. Мацеевай жонцы Ганне 55 гадоў. Трымаецца яна проста. Ганна вельмі працавітая, гаворыць мала і неахвоча. У іх 3 сыноў і 4 дачкі. Сыны, што тыя дубы, а дочкі, што маладыя налітыя ліпкі. Усё гэта здаровае, вясёлае, моцнае, працавітае. Што такое нервы, яны не ведаюць. Усе Даўрыльчукі заўжды ўраўнаважаныя, рахманыя, працуюць ахвоча і шмат. Бацькаўскае слова для іх святое. Сям'я гэта пабожная і прытрымліваецца асвечаных традыцыяй звычаяў. Часта за сталом я пазіраў на спаважна паселых сямейнікаў. Усе, і сыны, і дочкі, падобныя адно да аднаго. Рост, век і пол мала іх адрозніваюць. У іх здаровыя свежыя твары, густыя цёмныя валасы. У дзяўчат заплеценыя ў тоўстыя косы, а вочы карыя з сіняватым бляскам бялкоў. Толькі дзявочыя тварыкі пазбаўленыя той зацятасці, якую я бачу у хлопцаў. Калі я гэтак сяджу за сталом і гляжу на Даўрыльчукоў, мне згадваецца народная руская цацка Ванькі-Устанькі. Гэта сям'я вычасаных з дрэва фігурак, памерам ад 4 да 10 сантыметраў. Фігуркі пафарбаваныя ў аднолькавыя колеры і нічым апрача памеру адна ад адной не адрозніваюцца. Звычайна іх 7. У іх круглыя тварыкі, галовы і тулавы. А ног няма. Кожная фігурка, калі яе пакласці на бок, адразу ж падымаецца, бо ў аснову ейную заліта волава. Адсюль і назва Ванькі-Устанькі. Найстарэйшаму сыну Базылю 30 гадоў. Выглядае ён медзведзеватым, на першы погляд грузны і няздарны. Але за гэтым хаваецца шмат спрыту і вялікая фізічная сіла. Ігнацый зграбнейшы, але таксама атлетычнага целаскладу. Сымон худзейшы за братоў і больш далікатны. Можа, таму ён матчын улюбёнец. Сясцёр 4.
Кася, Алена, Магда і Настка. Ім ад 18 да 24 гадоў. Усе яны падобныя між сабою і аднолькава апранутыя. Часам мне цяжка іх адрозніць. Усе мажныя, рослыя, круглатварыя, вочы карыя, валасы каштанавыя. Калі лорд вёў мяне да Даўрыльчукоў, то сказаў, што яны таксама займаюцца кантрабандай. У іх ёсць сваякі ў памежнай паласе на савецкім баку, і раз-пораз яны носяць ім тавар. Але за ўвесь час майго ў іх побыту Даўрыльчукі за мяжу не хадзілі. Я спытаў пра гэта Сымона, якога лягчэй з усіх можна было разгаварыць, і ён сказаў мне, што цяпер не пара. Мне крыху нудна без працы, але я цярпліва чакаю. Калі мы з лордам прыехалі на хутар, сябра мой прывітаўся з усімі, а па абедзе сказаў Мацею, што мае да яго сакрэтную справу. «Ну, дзеці, — сказаў Мацей, — ідзіце зірніце, ці ўсё ў гаспадарцы добра». Сыны і дочкі хутка выйшлі з пакоя. «Дык вось, дзядуля, — сказаў лорд, — хачу вас папрасіць прыняць на зіму гэтага хлопца, гэта мой сябрук. У мястэчку ён жыць не можа, бо паліцыя хоча яго згарнуць за кантрабанду. У вас яму было б найбольш бяспечна. І хай сабе застаецца, толькі ў нас выгодаў няма. Па-сялянску жывём. А ён да ўсяго прызвычайны. Што вы ясце, то і ён з'есць. А як хлопцы ў дарогу пойдуць з таварам, то і ў справе прыдасца. Работаю гэтую ведае добра. Страляны кантрабандыст. Хай застаецца. Месца хапае, хлеба таксама, а паліцыя да мяне не ездзіць. Суседзяў таксама няма, не данясуць. Тут у размову умяшаўся я. Я за пражыванне магу вам заплаціць, грошай у мяне хапае. І адразу ж зразумеў, што паступіў нетактоўна. Мацей зірнуў мне ў вочы і, лёгка усміхаючыся, прамовіў: «Я да грошаў не ласы. Меў і досыць мець магу, але за імі не ганяюся. Ты, хлопча, схавай іх для сябе, прыдадуцца, ты ж малады. Выбачайце, не хацеў вас абразіць. Нічога, мяне не абразіш, я на абразы не хуткі. Для добрага чалавека і задарма ўсё зраблю, а кепскага, хоць ён з золата будзе, хай бы вочы мае не бачылі». Увечары лорд развітаўся з намі і разам з Базылём рушыў у мястэчка. Абяцаў калі-нікалі прыходзіць сам, альбо прысылаць шчура. Я пайшоў іх правесці. Незаўважна мы дайшлі да Душкава. Я развітаўся з лордам, папрасіўшы яго часцей мяне наведваць, і пабег на хутар. Назаўтра вярнуўся Базыль. Прынёс мне вялікі пакунак і ліст ад лорда. Пакунак я адклаў у бок, а сам сеў чытаць ліст. «Здароў, вар'яце! Ведаю, што нудна табе аднаму у Даўрыльчукоў, але ты пацярпі. Да вясны мо што прыдумаем. У мястэчка не хадзі, бо цябе зноў апыляць. Трымайся ад Даўрыльчукоў, там на маліне, як за мурам. А калі што спатрэбіцца, дасылай Базыля. Альфред распытвае пра цябе паўстанцаў, але ніхто не ведае, дзе ты. Учора анёл адперыў яго ў гінты, бо Альфред адбіў у яго Зоську, кільбаўшчанку. Анёл цяпер на яго ўз'еўся, што той чорт, гаворыць, падэшвамі да гары перакуліць. Бэльцы Альфред ужо на дзверы паказаў. З яе цяпер смяюцца, салдаткай называюць. Табе там сумна, але і нам тут не весела. У дарогу не ходзім, хлопцы робяць гранды і б'юцца штодня. Я размаўляў са шчуром. Ён сказаў, што прыедзе да цябе пасля нядзелі. Купіў табе розных рознасцяў. Хусткі дасі бабам, а зрэштай, як палічыш патрэбным. Пятрок філосаф пра цябе пытаў. Я сказаў, што ты здаровы і жывеш у добрым месцы. З Юлікам вар'ятам кепска, у яго сухоты. Відаць, да вясны не дацягне, здырдзіцца. Шкада хлопца. Такім чынам нічога новага. Калі што будзе, напішу табе. Ну, хавайся здарова, Болек. У пакунку было 5 вялікіх ваўняных жаночых хустак, 9 пляшак спірту, некалькі кілаграмаў цукерак, англійская люлька, шмат тытуню і папіросы.
Адну хустку я аддаў гаспадыні, а рэшту раздаў дзяўчатам. Спачатку гэтых падарункаў браць яны не хацелі. Малодшая Настка сказала: Як татка скажа. Тады Мацей адказаў: а ты б хацела, каб я ў бабскай хустцы хадзіў. Усе рассмяяліся, і дзяўчаты прынялі падарункі. Мацею на памяць я падарыў люльку. Ён агледзеў яе і сказаў: старая люлька, як старая жонка, верная і надзейная. Але і маладая часам прыдасца, падміргнуў ён сынам. За вячэрай мы выпілі 2 пляшкі разведзёнага вадой спірту. Усё прайшло спакойна. Я частаваў мужчын гарэлкай, а дзяўчат цукеркамі, бо ад гарэлкі яны рашуча адмовіліся. Так я пачаў сваё гасцяванне ў Даўрыльчукоў. Праз тыдзень у нядзелю мяне наведаў Шур. Я яго не чакаў. Ён зайшоў у хату падчас абеду, пры сабе трымаючы вялікі пакунак. Паклаў яго на лаву ля сцяны, потым зняў шапку і, паціраючы рукі, пачаў: а я так спяшаўся, думаю, паспею на абед ці не, бо я ж дзеля адной ешкі гатовы і 7 міль пешкі. У мяне так, да работы кажух надзяваю, а да абеду і кашулю скідаю. На тварах Даўрыльчукоў бачу усмешкі, што за дзівак. А Шур вітаецца са мной і прысутнымі, пачынаючы з гаспадара. Усе сцямілі, што гэта мой сябар. Мацей запрашае яго за стол. Шур сядае са мной поруч і працягвае: такую ўжо я мелодыю да ежы маю, як мала хто іншы. Мне што не дай, усё струшу. Апетыт у мяне амаль воўчы. Капуста дык капуста, або было тлусла. Гарох так пад'ем, што вох-вох. Усе усміхаюцца. Мацей гаворыць дачцэ: Настка, прынясі госцю міску і лыжку. Шур звяртаецца да Насткі, якая ўжо выходзіць за стола. Панна Настка, але будьце ласкавыя, з кем-ці там, каб гэта місачка і лыжачка былі, што называецца. У мяне так, пані гаспадар, заўжды лепш штосьці добрае з'есці, але пабольш. А капусту вашу я яшчэ ў душкаве пачуў. Бег так, што ледзь боты не пагубляў. Звычайна у Даўрыльчукоў падчас ежы ў хаце стаяла цішыня. Цяпер жа запанавала надзвычайнае ажыўленне, выкліканае з Шуром. Ён еў і балбатаў і еў. Нахіляўся направа, налева, бліскаў вачыма, смяяўся, жартаваў, разварушыў усіх. Я бачу вясёлыя твары. Раздаюцца ўсё гучнейшыя выбухі смеху. Я прыглядаюся да Шура і не пазнаю яго. Звычайна ён маўчун. З калегамі з'едлівы і задзірысты. Са мною ветлівы і абыходлівы, але скупы на жарты. А цяпер проста кіпіт бойкасцю і жыццём. Хоча нас развесяліць, і гэта ў яго выходзіць найлепшым чынам. У пакоі была балалайка, таму ён пачаў граць. Граў Шур добра, і ўсе захоплена яго слухалі. Ніхто і не думаў, што на гэтай тарахцёлцы можна так прыгожа граць. А Шур рэзаў песню адну за адной. Чаго не мог дабіцца ад інструмента, тое кампенсаваў мімікай, жэстамі рук і цела. Пад акампанемент балалайкі Шур зацягнуў па-беларуску: «Дзяўчынанька, сэрца маё, як прыемна ліца тваё. Не так ліца, як ты сама у паперах упісана». Строячы салодкія вочкі дзяўчатам, ён спяваў далей: «Як сяджу я каля цябе, дык жа ж мыслю, што я ў небе. Як цябе я пацалую, 3 дні ў роце цукар чую». Дзяўчаты пырскаюць смехам і штурхаюцца локцямі. Шур з імпэтам спявае далей. Спявае песню за песняй, грае полькі, вальсы, маршы і нейкія ўласныя імправізацыі. Я і не думаў, што ён такі артыст. Забаўляў нас цэлы дзень, а пасля вячэры зазбіраўся ў дарогу. Мацей запрашаў Шура прыходзіць яшчэ, калі ў яго будзе вольны час. Я пайшоў правесці сябра. Дарогаю ён пераказваў мне местачковыя навіны. Каля лесу Шур спыніўся. Мы размаўлялі і палілі яшчэ з паўгадзіны. У нейкі момант Шур падміргнуў мне: «А ў цябе там клёвыя шмары,
дзеўкі, што тыя печкі. Так, так, ну, дык падвалі да нейкай, усё весялей табе будзе. Ну, неяк не таго. Ну, дык зрабі, каб было таго. Дзеўкі пішаць ажна, гарачыя, нагамі дрыгаюць, а ты вочы казелеш. Падумаюць, што інвалід. Мы развіталіся. Шчур шпарка скіраваўся да тракту, а я вярнуўся на хутар. Усіх я застаў за сталом. Мы яшчэ доўга размаўлялі і смяяліся, згадваючы жарты і аповеды шчура. Адзін з братоў узяў балалайку і пачаў граць, але ў ягоных руках інструмент зноў стаў звычайнай тарахцёлкай. Шчуравы словы пра дзяўчат узбудзілі маё зацікаўленне. Я пачаў уважліва і інакш, чым дагэтуль, за імі назіраць. Яны падабаюцца мне ўсё больш. Прыгожыя карыя вочы з сіняватым бляскам бялкоў адцяняюць доўгія густыя вейкі. Роцікі маленькія і зграбныя, вусны ружовыя, цудоўныя зубы і, безумоўна ж, пышныя фігуры. З усё большым зацікаўленнем я назіраю за дзяўчатамі. Яны адчуваюць гэта, і я заўважаю ў іх нейкае какецтва. Яны хочуць мне падабацца. Але ж якія яны падобныя. У той вечар мы пайшлі спаць позна. Мне сніліся ванькі-ўстанькі з карымі вачыма. Яны камічна кланяліся і варушылі вуснамі. Раздзел 2. Незадоўга да Божага нараджэння браты Даўрыльчукі пачалі рыхтавацца да вандроўкі за мяжу. Мацей і Базыль прывезлі з мястэчка многа тавару. Яго хопіць на 10 з гакам ношак. Тавар танны, шведры, шалікі, панчохі, хром, скура на падэшвы. Але зарабіць можна добра, бо на гэта ў саветах вялікі попыт. Мы пасартавалі тавар і напакавалі 5 ношак. У дарогу пойдуць трое братоў, я і Кася. Яе браць не хацелі, але дзяўчына ўпёрлася, што неадменна пойдзе, бо ўжо насіла з братамі кантрабанду. Урэшце Мацей ёй дазволіў. Цяпер мы чакаем толькі спрыяльнага надвор'я. Праз некалькі дзён узнялася лёгкая завея. Калі мяцеліца да вечара не сціхне, то сёння рушым у дарогу, сказаў мне Базыль. Дакладна не сціхне, адказаў я. І праўда, завея не толькі не сціхла, а нават узмацнілася. Калі перад надыходам змроку я выбег за браму, то трапіў у цьмяную хвалістую снежную хмарыну, у якой губляліся дэталі краявіду. А лесу, які быў адсюль за 200 крокаў, відаць не было зусім. Прамерзлы, я вярнуўся ў хату. Там гатавалі для нас вячэру. За сталом панаваў сур'ёзны, амаль урачысты настрой. Сабралася ўся сям'я. Мы выпілі па шклянцы гарэлкі, каб сагрэцца і на ўдачу, а потым пачалі апранацца ў дарогу. Браты і Кася надзелі белыя даматканыя суконныя нагавіцы, вывернутыя белым кажухі і белыя шапкі са штучнага каракулю, тыя самыя, якія насілі ўзімку салдаты царскай арміі. Такі самы кажух і шапку мне прынёс з каморы Мацей. Гэта была вельмі зручная вопратка, лёгкая, цёплая, неадрозная ад снежнай белі краявіду. Браты і Кася развіталіся з сям'ёю. Я пераняў іх прыклад. Моцна сціснуў рукі Мацея, Ганны і іх дачок. «Дай Бог шчасця», казалі мне ўсе. Побач са стадолай мы выйшлі ў поле і патанулі ў снежным віры. Першым ішоў Базыль, за ім Сымон, Кася, потым я, а Ігнацый замыкаў паход. Дарогай правую руку я трымаў за пазухай, на рукаятцы зараджанага парабеллума, які купіў мне шчур, бо мой рэвальвер забрала паліцыя падчас арышту ў Калішанак. У левай кішэні кажуха ў мяне ляжала 5 запасных магазінаў і ліхтарык. Мы доўга ішлі палямі на невялікай адлегласці ад лесу. Потым увайшлі ў лес і рушылі меж высокіх соснаў далей. З паводзінаў Базыля, ягонай асцярожнасці, я зразумеў, што мяжа побач. Мы ішлі ўсё павольней. Завея не сунімалася.
Я ледзь адрозніваў спіну Касі наперадзе. Бель кажуха і шапкі злівалася з беллю снегу, і я бачу перад сабой унізе толькі цёмную хісткую пляму дзявочай спадніцы. На нагах у нас былі доўгія белыя боты-снегаходы, неадрозныя ад завейнага фону. Мы выходзім на ўзлесак. Перад намі бурапеніць у паветры снежны туман. Гэта ўскраек памежнай прасекі. Кася расшпільвае кажух і запраўляе спадніцу ў белыя пададзетыя нагавіцы. Калі мы стаім нерухома, нас цяжка разгледзець нават зблізку. Цяпер я мушу трымацца амаль ушчыльную да Касі. Снежны вір пераразаюць нейкія зблытаныя і рухомыя ніткі. Гэта калючы дрот. Як мы праз іх пройдзем, думаю я, разумеючы, што ў нас няма ані матаў, ані жэрдак, ані нажніц для рэзкі металу. Базыль упэўнена ідзе наперад і абмінае доўгую засеку. Мы ўваходзім у лес па іншым баку прасекі. Завея працавіта і хутка замятае нашыя сляды. У лесе ціха. Бесшумна, как здані, мы ідзём між магутных камлёў, мінаем заснежаныя кусты. Празіраемся праз снежныя сумёты, падаем у замаскаваныя снегам ямы. Зноў выходзім на палі. Краявіду наперадзе я не бачу. Толькі нагамі адчуваю схілы пагоркаў. Мяне ахутвае санлівасць. Я аўтаматычна сачу за постаццю дзяўчыны перада мною. На снежнай белі я адрозніваю яе толькі таму, што яна ўтварае аднародную раўнамерна хісткую белую пляму. На фоне гэтай плямы вылучаецца і няспынна плыве наперад цямнейшы прамавугольнік ножкі. У маім уяўленні паўстаюць розныя карціны. Праходзіць мноства розных постацей, я размаўляю з імі і, зусім не заўважаючы гэтага, цягнуся наперад. Я адчуваю сябе ў поўнай бяспецы. Мы ідзём вельмі асцярожна, амаль зусім не рызыкуючы. А ў выпадку небяспекі дастаткова адскочыць на некалькі крокаў у бок, каб схавацца ад пераследнікаў. Да таго ж у мяне ў руцэ ручка парабеллума, безадмоўнай машыны. А поўначы мы падыходзім да нейкага будынка, спыняемся ў зацішшы ля ягонай сцены. Гэта вялікае гумно. Побач брэша сабака. Адчуў нас, бо вецер дзьме ў ягоны бок. Браты размаўляюць шэптам. Кася здымае са спіны ножку і ідзе ўздоўж гумна. Знікае за рогам будынка. Вяртаецца праз чвэрць гадзіны. Казалі ў гумно ісці. У іх спакойна. Дядька зараз прыйдзе. Мы абыходзім будынак навокал і спыняемся перад вялікімі дзвярыма. Прынесеным з хаты ключом Кася адмыкае цяжкі замок і адсоўвае засаўку. Мы ўваходзім у сярэдзіну. Нас ахутвае цішыня, цяпло і змрок. Скідваем ножкі. Браты застаюцца ўнізе, а я забіраюся высока на засеку. Раблю ў сухім духмяным сені глыбокую нару і зануруюся ў яе. Захутваюся ў кажух. Мне мякка і цёпла. Вочы зліпаюцца, чую, што ў стадолу хтосьці ўвайшоў. Унізе доўга і ціха размаўляюць. Потым дзверы зноў замыкаюцца. Браты таксама забіраюцца на засек і кладуцца спаць. Базыль уладкаваўся побач са мною. А дзе Кася? Пытаюся я ў яго. Пайшла спаць у хату. Гэта хутар? Не, вёска. 23 хаты. Каб толькі нас не засыпалі. Ты што? Гэта народ надзейны. І ніхто не ведае, што мы сюды прыйшлі. Мяне гэтыя адказы задавальняюць і неўзабаве я засынаю. Назаўтра я прачнуўся позна. Браты ўжо не спалі і размаўлялі, седзячы на засеку. Праз гадзіну прыйшоў высокі плячысты мужык у доўгім жоўтым кажуху. Выглядам сваім ён нагадваў мне Мацея. Сур'ёзны, разважлівы і гаворыць важка, часта паўтараючы: «Вось я тым кшталтам вам так скажу». Зваць яго Андрэй. Ён пераказвае нам мноства навін, да якіх я абыякавы, а вось да Врыльчукоў усё цікавіць надзвычайна. Неўзабаве прыходзіць Кася. У руках у яе вялікі кош, шчыльна накрыты радном.
Яна падымаецца па драбіне, трымаючы кош у руцэ. Я падбіраюся да краю засека і бяру кош з ейных рук. «Добрый дзень, Кася!» – кажу я ёй. Яна радасна усміхаецца і адказвае. І вам добрый дзень. Я стаўлю кош на засек, побач з братамі і хутка вяртаюся. Хачу дапамагчы Касі падняцца і бяру яе за руку. Дзяўчына скача з драбіны на сена і ледзь не падае. Я хапаю яе за талію і, моцна прыціскаючы рукою, падымаю. Кася чырванее і гаворыць. Ах, якая я няздара. Гэта я вінаваты, перашкодзіў Касі. Дзяўчына бліснула прыгожымі карымі вачыма і усміхнулася. Мы яму снядання, яешню, смажанае сала і бліны. Базыль дастае з кішэні кажуха 2 пляшкі гарэлкі. Мы п'ем па коле, з адной шклянкі. У пэўны момант дзядзька Андрэй паказвае на мяне рухам галавы і, махнуўшы Касі рукой, гаворыць. А гэты тым кшталтам ейны нарачоны? Дзяўчына чырванее і хавае вочы. Браты смяюцца. «Не, гэта наш госць», – гаворыць Базыль. Дзядзька Андрэй нейкае імгненне медытуе над гэтым адказам, а потым гаворыць. «Госць. Сёння госць, а заўтра тым кшталтам швагер, га?» Браты смяюцца. Я таксама смяюся, хаваючы за гэтым сваю збянтэжанасць. «А чаго ты тым кшталтам замуж не ідзеш?» – звяртаецца дзядзька Андрэй да Касі. «Бач ты, як разраслася. Згарэеш, дзеўка, кроў цябе спаліць». У размову ўмешваецца Базыль. «А чаго ёй па чужых людзях хадзіць? Бяды шукаць. Дома хлеба і працы ўсім хопіць. Сілком яе мы не трымаем, як сабе хоша. Сваты не аднойчы прыязджалі, адсылала». Потым дзядзька Андрэй збіраецца выходзіць. Мусіць адвезці тавар гандляру, які даўно ўжо прымае ад яго кантрабанду. Кася разам з ім выходзіць з гумна. Увечары дзядзька з Касяй вяртаюцца да нас. Дзяўчына прыносіць кош ежы, а дзядзька нясе за спінай вялікі мех. Яны забіраюцца на засек. Мы доўга вячэраем. Выпілі 2 пляшкі самагону, які дзядзька прынёс з сабой. Потым браты Даўрыльчукі і дзядзька Андрэй пачынаюць падлічваць кошт прынесенага намі тавару. Справа гэта доўгая. Урэшце яны заканчваюць з падлікам, дзядзька Андрэй дастае з мяшка 85 лісіных шкурак і аддае іх Базылю. Акрамя таго, уручае яму некалькі дзясяткаў залатых манет, прыгаворваючы. «У нас тым кшталтам усё па-божаму, мы сваякі, і вы заробіце, і мне штось крапне. Неяк пражывём, абы здаровенькія». Мы збіраемся ў дарогу. Браты пакуюць лісіныя шкуркі ў 2 ножкі, якія бяруць Базыль і Ігнацы. Я пратэстую, кажу, што тавар павінны несці ўсе апрача Касі. Базыль адказвае, тут і дваім няма чаго несці. Потым мы выходзім з гумна. Дзядзька развітваецца з намі і гаворыць Касі. «А ты, дзеўка, не хадзіла б у дарогу, ды яшчэ тым кшталтам у портках. Не па-божаму гэта». «Але па-спадручнаму», – весела гаворыць Сымон. Мы выпраўляемся назад. Назаўтра да мяне падышоў Базыль і сказаў: «Што ты хочаш за дарогу, 2 лісы ці 25 рублёў?» «Я нічога не хачу. Хай вам застануцца. За маё пражыванне». Базыль актыўна запярэчыў, і я быў вымушаны ўзяць 25 рублёў. Перад святамі мы паспелі яшчэ раз схадзіць за мяжу, але цяпер Кася засталася дома. Можа, яе прысаромілі словы дзядзькі Андрэя, а можа, хоча дапамагчы сёстрам па гаспадарцы, бо працы цяпер паболела. Мы шчасліва вярнуліся, і я зноў атрымаў ад Базыля 25 рублёў. Назаўтра Мацей, Ганна і Базыль паехалі ў мястэчка на апошні перадсвяточны кірмаш. Я даў Базылю спіс рэчаў, якія ён меўся купіць мне, і ліст да лорда. Калі ўсе паехалі, я стаў дапамагаць Сымону ды Ігнату. Яны пілавалі вялікія бярвёны, а я іх сек. Потым пабег на чорную палову хаты і напрасіўся дапамагаць Нассы,
якая ткала на кроснах вялікае ўзорыстае радно. Перашкаджаў я больш, чым дапамагаў, таму атрымаў кулаком у бок і, пакінуўшы настку, падлабуніўся да Касі, якая пякла олад'і, сцёртай бульбы і мукі. Некаторы час мы працавалі ўзгоддзя. Яна смажыла дранікі і скідала іх з патэльні ў вялікую місу, а я пад'ядаў іх гарачымі. Неўзабаве Кася заўважыла, што дранікаў у місцы не прыбывае. І на тым нашая згода скончылася. Я вымушаны быў адступіць пад пагрозай вялікай драўлянай лыжкі, якой Кася налівала цеста на патэльню. Тады я скіраваўся да Магды, якая, стоячы ў аблоках пары і зяючы мускулістымі рукамі, прала ў балеі бялізну. Карыстаючыся гэтымі аблокамі як дымавой заслонай, я збіраўся праверыць, ці цвёрдыя ў яе мускулы. Але спроба гэтая скончылася для мяне фатальна. Магда выцяла мяне па спіне шчыльна скрушанай штукай бялізны, і я быў вымушаны змыцца адтуль як мага хутчэй, ужо маючы такі адчувальны доказ сілы ейных мускулаў. Урэшце я падваліўся да Алены, якая на чыстай палове хаты шаравала пяском і гарачай вадой столь, лавы і падлогу. Пару разоў я зладзіў з ёю штучныя сутыкненні, калі яна збірала анучай ваду з падлогі. Трэцяе такое сутыкненне вымусіла мяне неадкладна ўцякаць. Алена замахнулася на мяне поўным цэбрам вады, і калі б я не вывернуўся з-пад плыні, увесь быў бы мокры. Мне давялося вярнуцца да Сымона з Ігнатам, якія за гэты час ужо насеклі гару дроў. Таму я ўзяў сякеру і далучыўся да працы. Цяпер я адчуваю сябе ў Даўрыльчукоў членам сям'і. Я пасябраваў з хлопцамі і дзяўчатамі, якія зусім мяне не бянтэжацца. Разам мы бавім вольны час. Стары Мацей любіць расказваць мне розныя эпізоды са свайго жыцця. Апавядае ён цікава і вобразна, таму я з прыемнасцю яго слухаю. Ён папыхвае люлькай, я куру папяросы, і часта мы праводзім разам шмат гадзін. На трэці дзень пасля нашага першага паходу за мяжу ўвечары я акурат клаўся спаць. На ноч ля мяне соваюць разам дзве лаўкі і кладуць паўзверх вялікі сяннік. Пад галаву мне даюць вялізную падушку, а накрываюся я ватнай коўдрай, верх якой зроблены з каляровых акрайчыкаў розных тканін. Дзяўчаты спяць у 2 ложках за перагародкай, а хлопцы на вялікіх палацях за печкай. Ложкі гаспадара і гаспадыні месцяцца ў іншым канцы пакоя, за перагародкай, якая стварае штосьці накшталт невялічкага пакойчыка. У той вечар я доўга не спаў, браў з падваконня папяросы і паліў. Думаў пра рознае. З-за печы раздаваўся магутны брацкі храп. Спачатку мяне гэта раздражняла, але потым я прызвычаіўся. Так мінула гадзіны 2, а я ўсё яшчэ не мог заснуць. Я падняўся з ложка і пайшоў у кут пакоя, дзе на нізкім зэдліку стаяла дзёжка з хлебным квасам. Папіў і вярнуўся на сваё месца. Спаць мне не хацелася. З найбольшай ахвотай я б зараз пайшоў на вечарынку або з таварам за мяжу. У пэўны момант я пачуў сцішаны дзявочы шэпт. Я часта чуў, як яны шапталіся між сабою, але не так ціха і не так позна, як цяпер. Праз некалькі хвілін я разрозніў лёгкія крокі босых ног. Я глядзеў у кірунку перагародкі, але нічога не мог разабраць. Крокі наблізіліся да майго ложка. Спыніліся каля лавак. Вось я ўжо чую шум рукі па паліцы, што вісіць нада мною. Рука штосьці шукае. Шукае доўга і не знаходзіць. Тады я думаю, а можа, гэта толькі для выгляду? Вельмі ціха кажу: «Хто гэта?» Няма ніякага адказу, але рука ўсё яшчэ шнарыць наверсе. Тады я сядаю і выцягваю руку ў тым кірунку, дзе адчуваю нечую прысутнасць. Пальцамі дакранаюся да цела дзяўчыны ў грубай ільняной кашуле. Постаць робіць выгляд, што хоча адступіць. Я хапаю яе за талію і сажу на сяннік. Пачынаю цалаваць.
Хачу штосьці сказаць, але мае вусны хутка закрывае рука. Тады моўчкі я кладу дзяўчыну на ложак. Праз гадзіну яна хоча пакінуць мяне. Я спрабую затрымаць яе яшчэ, але госця упэўнена адрывае ад сябе мае рукі і ціха ідзе за перагародку. Праз некалькі хвілін я чую шэпт і, як мне падалося, смех. Назаўтра мне было няёмка. За сняданкам мы сядзелі як звычайна. Гаспадар і гаспадыня ў чырвоным куце, я поруч з братамі, а сёстры насупраць. За сталом, як заўжды, ціха. Я штохвілінна пазіраю на дзяўчат. Час ад часу лаўлю на сабе іхнія позіркі, такія, як штодня. А ніякіх зменаў у іх паводзінах я не заўважаю. Гляжу на свежанькія твары, цёмныя галоўкі з выразнымі праборшчыкамі пасярэдзіне і косамі, што апускаюцца на спіны, на прыгожыя карыя вочы і думаю, каторая? У іх стаўленні да мяне, а ніякай змены я не бачу. Так прайшоў дзень. Увечары, пасля насычанага працоўнага дня, усе зноў кіруюцца адпачываць. Лямпа гасне, пакой патанае ў цемры. Я сквапна лаўлю вухам кожны шум, кожны гук. Цішыня. Храпуць браты. У глыбіні пакоя я чую кашаль Мацея. Закурваю папяросу. Кручуся ў ложку. І калі я ўжо зусім страціў надзею і хацеў быў заснуць, за перагародкай пачуўся шэпт, а праз момант я разабраў лёгкія крокі босых ног. Калі потым дзяўчына ляжала са мной побач, я пачаў абмацваць ейны лоб, шчокі, падбароддзе, нос, вушы, вусны. Яна аніяк мне не перашкаджала, думаючы, відаць, што гэта пяшчоты. А я намагаўся такім чынам запомніць ейны твар. Але гэта было марна. Твары ва ўсіх сясцёр былі падобныя. Я хацеў, каб яна адгукнулася, каб пазнаць яе па голасе. Але дзяўчына зацята маўчала, не выдаўшы з сябе ані слоўцам. А калі я пачаў шаптаць ей штосьці на вуха, хутка паклала мне руку на вусны. Назаўтра я зноў уважліва назіраў за дзяўчатамі, але ніякіх высноваў з гэтага назірання не зрабіў. Так паўтаралася некалькі начэй запар. Неяк увечары я паклаў пад падушку ліхтарык, збіраўся пасвяціць на госцю, калі яна будзе са мною. Засунуў быў пад падушку руку, але дзяўчына відавочна разгадала мае намеры, бо імгненна выхапіла ліхтарык з маёй рукі і, укленчыўшы на ложку, паклала яго на паліцу. Цяпер, прыходзячы вечарамі, яна спачатку правярала, ці не маю я пры сабе ліхтарыка. Зрэшты, я і сам закінуў гэтыя спробы, баючыся, што яна перастане мяне наведваць. Крыху разважыўшы, я вырашыў перастаць гадаць, каторая сясцёр наведвае мяне начамі. Я мог бы пасвяціць на яе ліхтарыкам, калі яна будзе падыходзіць да майго ложка, або пакінуць ёй на шыі знак хімічным алоўкам, каб разгледзець яго з раніцы. Але калі ёй так важна застацца непазнанай, перашкаджаць я не буду. Пра ейныя візіты да мяне павінна ведаць нейкая сястра, бо калі госця вяртаецца ад мяне, яны часта доўга размаўляюць. Відаць, думаюць, што я гэтага не чую. Я па-ранейшаму жартую з дзяўчатамі, па-ранейшаю атрымліваю ад іх плескача рукою ці кулаком за зачэпкі, і па-ранейшаму працягваюцца начныя візіты маёй таямнічай маўклівай каханкі. А ў доме віруе напружаная працвяточная праца, якая зусім не пакідае нам вольнага часу. Цяпер я працую нароўні з усімі. Гэта бавіць мае дні і дае, як гаворыць Шур, найлепшую мелодыю на харчы. І штодня я нецярпліва чакаю ноч. І сваю незвычайную каханку. Мне зрабілася весялей, і я радзей згадваю мястэчка і хлопцаў, толькі часам вабіць мяне кантрабандысцкая праца і наведваюць успаміны пра Фэлю. Але вобраз ейны ў маёй памяці заціраецца ўсё мацней. Я думаю пра яе не як пра рэальную жанчыну, але як пра выснёную, прымроеную або вычытаную ў кнігах постаць дзяўчыны прыгожай, але
наўпраўду няіснай. Спачатку я шмат думаў пра Сашку і жывіцу, але цяпер стараюся адагнаць ад сябе думкі пра іх, бо адчуваю, што гэта мне перашкаджае. Цягне мяне тады ў лес на бездарожжа, туды, дзе свеціць цыганскае сонца, дзе іскрыцца зоркамі неба, дзе валадарыць вялікая мядведзіца. Раздзел 3. Насталі каляды. Пярэдадзень святкавалі ўрачыста згодна са старым звычаем. Было і сена пад абрусам, і куця ў чырвоным куце, і 12 постных страў. Усё было смачнае, усяго трэба было пакаштаваць. Пасля вячэры я ледзь выпаўз з-за стала. Уначы дзяўчына не прыйшла да мяне, хоць я доўга чуў шэпты за перагародкай. Можа, была нейкая перашкода, або яна не хацела рабіць гэта ў такое ўрачыстае свята. Назаўтра усе, акрамя мяне і Сымона, які моцна прастыў у перадсвяточнай лазні і цяпер лячыўся на пячы, паехалі на імшу не ў парафіяльны касцёл у Волме, а ў Ракаў. Вярнуліся яны а другой па абедзе. Расказалі мне мноства навін і перадалі вітанні ад лорда і шчура. Увечары была згатаваная шчодрая вячэра. Гарэлкі не шкадавалі і ўсе добра падпілі, нават дзяўчаты. Сядзяць радком на лаўцы, грызуць арэхі і весела размаўляюць са мной і сямейнікамі. Гарэлка разрумяніла іх шчокі, запаліла ў вачах бляск, прымусіла да вясёлых выбухаў смеху. Я бяру балалайку і пачынаю граць на ёй. Я п'яны ад алкаголю і дзявочых позіркаў. Сёстры потайкам паглядаюць на мяне, і штосьці ў іх вачах змянілася. Потым, калі лямпа гасне, я нецярпліва чакаю прыходу маёй каханкі. Шкада, што я сам не магу пайсці да яе. Я б не чакаў так доўга. Усе не спяць. Браты размаўляюць на палацях. Часам адгукаецца да іх з печы хворы Сымон. Кашляе Мацей у іншым куце хаты. А дзяўчаты доўга і ціха размаўляюць. Я чую іх вясёлы смех. Урэшце ўсё сціхла. Храпуць браты. Суняўся Мацеяў кашаль. Дзяўчаты змоўклі, але і праз гадзіну я чую лёгкі шэпт. Потым адрозніваю ціхія крокі. Моцна абдымаю і тулю да сябе гарачае, пругкае, пышнае дзявочае цела. Жарсна цалую ейныя вусны, твар, шыю. Якая ты цудоўная, шапчу я ей на вуха. Яна кладзе пальцы мне на губы і, здаецца, ціхенька смяецца. А потым, з нечаканай для мяне сілай і агнём, палка адказвае на мае пяшчоты. Назаўтра ад 10 раніцы прыйшлі лорд і шчур. Расказвалі шмат навін і прынеслі 2 пакункі з мноствам ласункаў для нас усіх. Сябры-кантрабандысты ажывілі настрой у хаце. Лорд павітаўся з усімі, пачынаючы са старэйшых. Шчур прыдумаў усім гумарыстычнае віншаванне. Вітаючыся з дзяўчатамі, ён рабіў выгляд, што цалуе ім ручкі, а насамрэч толькі дакранаўся вуснамі сваёй далоні. Адной жадаў вясёла спаць, другой гучна храпаць, трэцяй лёгка сапаць, а чацвёртай моцна чхаць. Дзяўчаты весела ўсміхаюцца і часам дасціпна адказваюць на ягоныя жарцікі. Сёння сёстры старанна выстраіліся. Новыя каляровыя сукенкі, вышываныя карсеты, босікі на высокіх абцасах, белыя панчохі. У валасы уплеценыя каляровыя стужкі, на шыях мноства караляў. Пахне ад дзяўчат парфумай і памадай. Шчур падыходзіць да Насткі, пацягвае носам, чхае і гаворыць: «Ой ты, такую жоначку мець, і табакі не трэба». Лорд размаўляе з Мацеем і братамі, а потым далучаецца да нас і забаўляе дзяўчат размовамі і жартамі. У пэўны момант Шчур набліжаецца да касі і, ушчыкнуўшы яе за сцягно, гаворыць: «А па чым вы, пані Ксюхна, за тавар плацілі?» Дзяўчына дае яму такога штурхаля, што ён вылятае на сярэдзіну пакоя. «Мудра!» – заўважае лорд, а Шчур
корчыць перапужаную міну і гаворыць: «Калі б я на ўласныя вочы не бачыў, што гэта самая далікатная ручка так мяне прыклала, паспрачацца мог бы, што гэта конь лягнуў». Ну-ну, у вас, панна Кася, пара ёсць у руках. Цікава, як там у нагах. І ў ножках панні Касі нічога не бракуе. Пераканацца хочаш, сказаў лорд. Шчур адступае і гаворыць: «Не хачу рызыкаваць». Пасля абеду мы бяром трое саней і ідзем на гару непадалёк. Мароз моцны, снег іскрыцца на сонцы і рыпіць пад нагамі. Санкі імкліва лятуць з гары, вецер свішча ў вушшу. Часам сані пераварочваюцца, і тады мы падаем у сумёты. У дзяўчат асобыя санкі, і яны па адной і па дзве, па тры з'язджаюць з гары. Некалькі разоў мы спрабавалі іх дагнаць, але яны ўвесь час уцякаюць. І вось, калі дзяўчаты ўжо селі на санкі і збіраліся ехаць уніз, Шчур праціснуўся паміж Аленай і Магдай. Тыя напхалі яму снегу за каўнер і перакулілі санкі. Шчур быў вымушаны ратавацца ўцёкамі. А калі з гары збіралася ехаць Кася, я выцягнуў з-пад яе санкі і хацеў было скаціцца сам. Тады дзяўчына кінулася адбіраць санкі. Мы пачалі барукацца спачатку жартам, а потым на праўду. Усе акружылі нас, падаграваючы абстаноўку. «Ну-ну, Кася, не паддавайся!» – крычаў лорд. «Асцярожна, уладзік, глядзі, каб яна цябе з гары не скінула!» – крычаў Шчур. А мы змагаемся зацята, але безвынікова. Кася была цяжэйшая і мацнейшая за мяне. І хоць я быў больш гнуткі, але некалькі разоў яна выблыталася з маіх захопаў. Урэшце мы абое рухнулі ў сумёт. Усе выбухнулі смехам. Я падарваўся на ногі і пабег да санак, за якія мы змагаліся, ускочыў на іх і паехаў. У апошнюю хвіліну Кася паспела заскочыць на санкі ззаду. Мы імчым уніз. Вецер халадзіць нашы разгарачаныя твары. Я звяртаюся да дзяўчыны. «Кася, гэта ты?» «Што?» – пытаецца яна. «А не ведаеш што?» Твар ейны палае, вочы весела смяюцца. «Не ведаю». Далей я не распытываю, бо баюся памыліцца. Мы унізе, за намі з'язджаюць лорд, Базыль і Шчур, а за імі Алена, Магда і Настка. Позна ўвечары мы весела вяртаемся дамоў. Смех не сціхае. Шчур падыходзіць да мяне і мацае мяне за бакі. «Чаго табе?» – пытаюся я ў яго. «Хачу праверыць, ці ў цябе косткі цэлыя. Скася і браце жарцікі кароткія». Падаюць шчодрую святочную вячэру. Мы яму прагна і шмат. Гарэлкі таксама ў дастатку. Пасля вячэры зноў час забаваў. Шчур грае на балалайцы і спявае. «Запрагай жа пару коней у вазок шырокі, ды паедзем у залёты да панны Сарокі». Потым Шчур просіць мяне зайграць вальс. Я бяру балалайку і граю. Шчур з камічнай грацыяй па чарзе абыходзіць дзяўчат і запрашае іх на танец, але ніхто з іх не ўмее танцаваць вальс. Тады Шчур танцуе з лордам. Прымае розныя камічныя позы, крыўляецца і выклікае агульны смех. Потым я граю ім польку, і яны танчаць яшчэ смяшней дзеля агульнай весялосці. Урэшце Шнур прыносіць сенца ў мятлу і танцуе з ёю. Спачатку ён ставіцца да сваёй дамы надзвычай галантна, але па меры таго, як тэмп полькі нарастае, ён сам і ягоная партнёрка робяць усё больш вар'яцкія рухі. Штохвілінна хату скаланаюць магутныя выбухі смеху. У нейкі момант Мацей гаворыць Шчуру: «А мо, хлопша, лявоніху ўрэжаш?» Шчур ударае сабе кулаком у лоб на знак таго, што забыў пра гэты танец, і бярэ ў рукі балалайку. І вось ужо скачуць па пакоі вясёлыя гукі. Лорд запрашае на танец Алёну, я танцую з Магдай. Кася і Настка танцуюць з братамі. Пары ўжо ёсць, і Шчур зайграў нам мяцеліцу.
другі беларускі народны танец. Тэмп паскараўся, і хата кружылася ў мяне перад вачыма. Каляровыя сукенкі дзяўчат мільгалі ў паветры. Нас падхапіла вясёлая, няўтаўмаваная мяцеліца. Зяюць вочы, блішаць твары, ногі ледзь паспяваюць за шалёным рытмам танца. Чуваць воклічы лорда і Шура. Танец захапляе ўсіх. Нават Шур прытупвае з балалайкай у руках, граючы ўсё з большым імпэтам. Мяцеліца узняла нас усіх і кружыць, і віруе, і мяцеліць, як сапраўдная мяцеліца. Забава была доўгай, і толькі позна ўвечары мы паклаліся спаць. Шур і лорд засталіся ў нас на ноч. Сунулі дзве лавы, і для гасцей атрымаўся шырокі агульны ложак. Цішыня ў хаце запанавала няхутка. Я доўга чуў размовы і смех. Той ноччу каханка мяне не наведала. Відаць, баялася выдаць сябе перад маімі сябрамі. Назаўтра Шур і лорд адразу пасля сняданку рушылі ў зваротную дарогу. Даўрыльчукі угаворвалі іх пагасціць у нас яшчэ дзень, але хлопцы сказалі, што мусяць вяртацца сёння, бо трэба рыхтавацца ў дарогу. Я пайшоў іх правесці і распытаць пра навіны. Юрлін перастаў хадзіць за мяжу. Ён добра зарабіў у залаты сезон і цяпер не хоча рызыкаваць. Лепш пачакае спрыяльнай пары. Лорд заняў ягонае месца і цяпер машыністам водзіць партыю на кропку Юрліна. Напярэдадні святаў у мястэчку вярнуўся Гвозд, які паклаў партыю ў саветах увосень 1922 года. Збег з высылкі і хворы, знясілены, ледзь жывы, вярнуўся ў мястэчка. Анёл трапіўся ў рукі польскіх памежнікаў і сядзіць у наваградскай турме. Дзікіх цяпер водзіць сом. Іхняя партыя паменшала, хлопцаў цяпер ад 10 до 15. На пачатку зімы дзікія зрабілі кентаўру 2 агранды, але цяпер перакінулі некалькі партый на чыста. Браты Аленчукі ў дарогу не ходзяць, баяцца чагосьці. Пятрок філосаф хоча адправіць Юліка Вар'ята ў шпіталь. Можа, там яго вылікуюць. Хлопцы зрабілі складку і сабралі для Юліка 400 рублёў. Пачуўшы гэта, я напісаў Петраку цыдулку, каб з маіх 1200 даляраў ён узяў для Юліка на лячэнне 100, а калі спатрэбіцца больш, то хай мне паведаміць. Болек камета п'е па-ранейшаму. Мамант, Алігант і Фелік Маруда ходзяць за мяжу ў партыі лорда. Ванька бальшавік таксама ходзіць з імі. Шур сказаў мне, маўляў, Юрлін закінуў працу таму, што падазраваў, быццам Сонька распуснічае з Ванькам, а ў дарозе яны мелі процьму магчымасцей. Бэлька са сваёй бабскай партыяй, лорд сказаў дзіравай, добра зарабіла ў залаты сезон і цяпер у дарогу не ходзіць. Сябры расказалі мне яшчэ мноства навін пра мяжу, пра паўстанцаў, пра жыццё ў мястэчку, але ні словам не згадалі Фелю. Урэшце я запытаў пра яе ў лорда. «У Фелі цяпер жыве ейная сваяшка з-пад Дубрава», – сказаў лорд. Альфред зноў выпраўляў да Фелі сватоў, але і гэтым разам з'еў гарбуза. Феля цяпер з пасагам. Толькі гатоўкай на 30 000 будзе. Вакол яе ўсе лётаюць, але яна носам круціць. Відаць, каралевіча чакае. Я правёў хлопцаў амаль да Душкава. На развітанне лорд спытаў мяне: «Ну, прызвычаюся крыху? Не надакучыла цябе?» Шур адказаў за мяне: «Што яму надакучыць можа? Шамкі і бусоўкі досыць, а шмары як лані. Мёртвы бажыў». «Да не бегаю я за імі», – запярэчыў я зробленай абыякавасцю. «І весялосці ў нас аніякай няма. Вось вы нас крыху павесялілі. Я там сяджу, бо мушу. Трымайся пакуль гэтай маліны, а ўвесну штось прыдумаем», – сказаў лорд. «У мястэчку табе жыць нельга, зноў апыляць. Альфред, што той сабака ветрыць. Калі што даведаецца, адразу ж у паліцыю пойдзе». Сябры пайшлі ў Душкава, а я вярнуўся на хутар. Цяпер там запанавала яшчэ большая цішыня.
Мінулі святы, надышоў Новы год, а я ўсё яшчэ жыву ў Даўрыльчукоў. Дапамагаю ім па гаспадарцы і нуджуся. Колькі разоў я пытаўся ў Базыля, калі мы пойдзем за мяжу. Ён адказваў, што ім спяшацца няма куды. Напярэдадні 3 каралёў дзяўчаты селі варажыць. Растапілі волава і па чарзе лілі ў ваду. Гарачы метал застываў у дзіўных формах, якія старанна разглядалі і каментавалі. Я далучыўся да сясцёр, хоць яны і ставіліся да маёй прысутнасці без энтузіязму. Мне дазволілі выліць крыху волава ў ваду, але я выліў усё з месціва касялка, за што атрымаў некалькі плескачоў. З міскі дасталі застылы метал. Пачалі аглядаць. Праз імгненне Настка пырснула смехам. Гэта ж мядзведзіца. «Што?» – перапытаў я здзіўлена. Ну так, мядзведзіца. Пацвердзілі дзяўчаты. Нясе штосьці ў лапах. Відаць, сёлета ты ажэнішся з мядзведзіцай. Сам сабе нарачоную адліў. А сватам будзе воўк, сказала Магда. А павянчае вас ліс, дадала Кася. Потым дзяўчаты палілі паперу і з ейных перакручаных формаў варажылі на сваю будучыню. Потым сыпалі на палатно мак, ставілі 2 свечкі перад люстэркам і глядзелі ў доўгую цёмную перспектыву калідора, які сыходзіў далёка ўглыб люстэрка, утвараючы па баках агністыя шэрагі свечак. Рабілі яны гэта на чорнай палове дома, кожная паасобку. Усе ўбачылі штосьці незвычайнае і падрабязна пра гэта расказвалі. Я таксама сеў перад люстэркам і глядзеў, намагаючыся не міргаць, углыб таямнічага калідора. Доўгі час я не бачыў нічога, потым удалечыні паказалася маленькая рухомая залатая плямка. Перамянілася ў белую, пачала хутка набліжацца да мяне і расці. Праз імгненне я ўбачыў перад сабой твар Фэлі. Вясёлы, радасны, твар спачатку смяяўся, потым збялеў, а на лбе пролягла доўгая вертыкальная зморшчына. І тут я бачу, што гэта ўжо не Фэльчын твар, а халодны і спалатнелы Сашка. Быццам бліскавіцы працінаюць ягонае абліччя каляровыя крэскі. Сашка ў твар адступае і расплываецца ў цёмнай глыбіні, ад якой я не магу адарваць вачэй. Раптам перада мной паўстае бледны худы твар з чорнымі вачыма і бровамі. Адкуль я яго ведаю? Я думаю, ах, гэта ж прывід, які з'явіўся мне на капітанскай магіле, калі я ляжаў там у ліхаманцы пасля ўцёкаў з саветаў. І гэтае аблічча знікае. На ягоным месцы адразу ж праступае выразны мужчынскі твар, агідны, брыдотны, рудая барада, шнар на левай шчацэ, злосныя вочы, кплівая усмешка. Гэта ж падпольнік Макараў. Я падрываюся з крэсла, і ўсё знікае. Гараць свечкі, хата патанае ў паўзмроку. Па кутах хаваюцца густыя цені. Я імкліва іду на чыстую палову дома. Дзяўчаты кіруюць у мой бок позіркі. Ты чаго бледная? Што табе прымроілася? Пытаецца ў мяне Кася. Я замёрз, кажу я, паціраючы рукі. Не, ты штосьці ўбачыў. Упэўнена гаворыць Кася. Расказвай, што? І тут я сур'ёзна кажу ёй. Спачатку я ўбачыў цябе, потым яе. Я паказваю на Алену, потым яе, паварочваюся да Магды, а потым яе і паказваю рукой на Настку. Магда пырскае смехам, а я працягваю. І напрыканцы я ўбачыў мядзведзіцу, здаравенную, аграмадную, вялікую. Дзяўчаты ў смех. Сёлета ты ажэнішся з мядзведзіцай, гаворыць Кася. З вялікай мядзведзіцай, дадае Настка. Раздзел 4. У студзені за мяжой я быў толькі аднойчы. Зрэшты, і надвор'е не спрыяла. У лютым браты пры пасярэдніцтве лорда выпадкова набылі большую партыю тавару.
Дапускаю, што шмоткі паходзілі за гранды. Там было шмат батысту, сукна, шлеек, пальчатак, падвязак і панчох. Потым мы, як ля мора пагоды, чакалі непагоды. Увесь тавар мы падзялілі на 12 ношак. Урэшце, у сярэдзіне лютага узнялася вялікая завея. Карыстаючыся гэтай акалічнасцю, увечары мы рушылі ў дарогу. Шчасліва прыбылі на маліну, а наступныя ночы вярнуліся з мноствам лісіных шкурак і сотнямі рублёў золатам. Праз 2 дні мы перакінулі праз мяжу наступную партыю тавару. Калі мы вярнуліся з дарогі, распагодзілася. Нягледзячы на гэта, мы запакавалі рэшту тавару ў 4 вялікія ножкі па 70 фунтаў кожная. Мы баяліся, каб завея зусім не сціхла. Таму адпачылі днём, а ўвечары рушылі ў дарогу. Ноч была ясная. Месяц то цалкам хаваўся за аблокі, то выплываў на шырокі нябесны прастор. Пераменлівы вецер увесь час змяняў напрамак. Часам узмацняўся, ды уздымаў угару снежныя хмары, а потым імчаў удалечыню і зноў атуляў палі мягкім бліскучым вэлюмам. Дарога была нязручная. Мы брылі паволі, з цяжкасцю адольваючы перашкоды. Базыль вёў нас пераважна лясамі. Мы зноў пайшлі новай дарогай і праз гадзіну змаглі дабрацца да мяжы. У гэтым месцы не было засекі, таму мы на адным дыханні перайшлі прасеку і схаваліся ў пералеску на савецкім баку. Неўзабаве мы выйшлі з лесу і скіраваліся далей палямі. Мясцовасць уздымалася хвалямі. Цяпер мы ішлі пераважна далінамі і цяснінамі. Праз 2 гадзіны спыніліся на раўніне і ўбачылі перад сабою вялікі лес. Далей дарога была цалкам бяспечна, і праз лес мы дабраліся да маліны. Дзядзька Андрэй сказаў нам: «Кепска вы, хлопцы, тым кшталтам робіце. Яно ж відно, як удзень, і завея сціхла». «Нічога, дамо рады», – адказаў Ігнат. «Справа ваша, але асцярожней». Удзень мы вырашылі ўсе пытанні з таварам. Маліншчык даў Базылю некалькі соцень рублёў золатам і некалькі дзясяткаў лісіных шкурак. А ўвечары мы рушылі ў зваротную дарогу. Краявід быў падобны на змяты аркуш паперы, асветлены промнямі электрычнага ліхтарыка, а ніводная рухомая кропка на поле не магла схавацца ад чалавечага вока. Добра, што мы былі апранутыя ў белае, і заўважыць нас можна было толькі з маленькай адлегласці. Ісці без ношак было лёгка, таму мы хутка крочылі на захад. Я заўважыў, што вяртаемся мы той дарогай, якую упершыню хадзілі з братамі і Касяй, і зразумеў, што Базыль збіраецца абмінуць засеку з паўночнага боку. Мы абмінулі лес, выйшлі ў поле і ўрэшце апынуліся ў невялікім лесе побач з памежнай прасекай. На снежнай белі палёў гэты лес стварыў быццам бы выцягнутую цёмную выспу ў моры месяцовага святла. Мы перасеклі яе і спыніліся ў густым кустоўі. За 100 крокаў ад нас я ўбачыў пачатак доўгай засекі. З правага боку віднелася шырокая свабодная прастора паміж канцом засекі і цёмнай кучкай кустоў. На іншым баку прасекі плавала ў месяцовым зянні цёмная палоска лесу. Там Польшча. Мы доўга стаім і уважліва аглядаем тэрыторыю. Нічога падазронага. Базыль упэўненым крокам кіруецца наперад. Мы ідзём за ім. У правай руцэ я сціскаю зараджаны і пастаўлены на засцерагальнік парабеллум, уцягнуўшы рэвальвер у рукаво кажуха. У левай руцэ у мяне запасны магазин. Мы кіруемся да прагаліны паміж засекай і кустамі. Мне здалося, што ў нейкі момант у кустах штосьці варухнулася, але ўпэўнены я не быў. А Базыль шырокім размашыстым крокам шыбаваў далей. Мы былі ўжо зусім побач з мяжой, як раптам грымнула некалькі стрэлаў, і з кустоў выбеглі чырвонаармейцы з вінтоўкамі ў руках. Яны перарэзалі нам шлях да мяжы. «Стой! Рукі ўгору!» – раздаўся голас. Мы хутка кінуліся назад.
На адкрытай прасторы прымежнай прасекі зялёнкі лёгка маглі дагнаць і перастраляць нас. Я гэта разумеў. Таму, як толькі прагучалі першыя стрэлы і чырвонаармейцы павыскоквалі з кустоў на мяжу, адкрыў па іх агонь з парабэллума. Я стрэліў 9 разоў і кінуўся за братамі ў бок лесу. Запхаў запасны магазин у ручку пісталета. Бег я нізка нахіліўшыся і час ад часу кідаючыся направа і налева, каб пацэліць у мяне было цяжэй. Калі 20 секунд панавала цішыня. Потым салдаты, якіх мае стрэлы вымусілі пахопліва адступіць у кусты, зноў адкрылі агонь. Мы забеглі ў лес. Я агледзеўся. Салдаты ішлі па нашых слядах. Браты Даўрыльчукі таропка шуравалі лесам. Я укленчыў за тоўстым камлём паламанай бярозы. Кулі свісталі ў паветры, салдаты беглі групай. Некаторыя спыняліся на імгненне і стралялі на страх врагам. Я чуў іхнія крыкі: «Таварышы, наперад! Узяць іх!» Яны былі ўпэўненыя, што мы уцякаем лесам. І гэтае перакананне ўзмацняў шум крокаў Даўрыльчукоў, які аддаляўся да супрацьлеглага канца лесу. Калі салдаты падышлі да мяне на 30 крокаў, я пачаў, цэлячы ў цэнтры групы, жвава страляць. Некаторыя з іх паваліліся на снег, іншыя пачалі адступаць да мяжы. Тады я пабег следам за братамі, намагаючыся не шумець, каб салдаты не ведалі, што я кінуў сваю хованку. Я шпарка перасек лясок і ўбачыў за некалькі сотняў крокаў наперадзе 3 постаці. Браты Даўрыльчукі шыбавалі да вялікага лесу, што быў за 3 кіламетры ад нас. Белая вопратка не ратавала, іх было відаць. Я нагнаў іх на палове дарогі. Далей мы беглі разам. Далёка ззаду, дзесьці ля мяжы, стралялі вінтоўкі, і тут я заўважыў на снезе цёмныя плямы. Я схіліўся над імі. Гэта была кроў. Я пабег наперад і параўняўся з Сымонам, які ішоў апошнім з братоў. «Хто паранены?» – спытаў я яго. «Ігнат, яму трапілі ў руку». Калі мы прайшлі 2/3 адлегласці да вялікага лесу, зноў пачуліся стрэлы, больш блізкія і выразныя. Я азірнуўся. За паўночнага ўскрайку памежнага ляска высыпалі салдаты. Абышлі лясок навокал і заўважылі, што мы сыходзім палямі. Кінуліся за намі раз-пораз, страляючы наўздагон, але адлегласць была занадта вялікая, і іх стрэлы не сягалі нас. Мы набліжаліся да лесу. Я ішоў хуткім крокам побач з Сымонам. «Адкуль іх столькі?» – спытаўся я ў яго, маючы на ўвазе нашых пераследнікаў, якіх налічыў каля 10. «Вартоўня побач», – адказаў Сымон. Мы вайшлі ў лес. Крыху адпачылі. Ігнат скінуў сябе ножку і кажух, а Базыль стаў перавязваць яму руку. «Добра, што ты іх затрымаў», – сказаў мне Сымон. «Мы б не сышлі. Яны адпачыўшы, а мы такі кавалак дарогі зрабілі». За 200 крокаў ад ускрайку лесу я ўгледзеў вялікі прысыпаны снегам стос. Мне ў галаву прыйшла ідэя. Я падышоў да стоса і скінуў зверху разам са снегам верхні слой галля. Гэта быў звалены кучай хлуд. Я дастаў з кішэні запалкі і падпаліў яго знізу. Агонь весела памчаў па сухім, прасмаленым галлі, і неўзабаве перада мной палала вялікае вогнішча. Я вярнуўся да братоў. Перавязка Ігната была скончаная. Яго апранулі. Параненую руку замацавалі на вялікім ваўняным шале, перакінутым праз шыю. Братаву ножку ўзяў Базыль. «Навошта ты гэта зрабіў?» – спытаў мяне Сымон, паказаўшы на вогнішча. «Падумаюць, што мы тут спыніліся і збаяцца заходзіць у лес». «І тое праўда», – адказаў Сымон. Пагоня была ўжо на палове дарогі да лесу і, зрэдча страляючы, імкліва прасоўвалася наперад. Спачатку мы скіраваліся ў гушчар, а потым, узяўшы паўднёвы напрамак і зрабіўшы паўкола, выйшлі на ўзлесак, за паўкіламетра ад месца, дзе пакінулі вогнішча. Я выразна бачыў чырвонаармейцаў у поле. Цяпер яны разгарнуліся і наступалі ланцугом. Вогнішча збіла іх з панталыку. Яны не ведалі, што і думаць. Спыніліся.
і пачалі залпамі страляць у бок узлеску. Базыль рассмяяўся. Яны да раніцы так забаўляцца будуць, абы ім толькі патронаў хапіла. Ускрайкам лесу мы пайшлі на поўдзень, а потым на паўднёвы захад. Стрэлы даляталі да нашых вушэй з усё большай адлегласці. Мая прыдумка вельмі мяне цешыла. Праз 2 гадзіны хады на поўдзень і паўднёвы захад Базыль павёў нас ярам наўпрост на захад, а 4-й раніцы мы перайшлі мяжу далёка на паўднёвы захад ад Волмы. На хутар мы вярнуліся, калі ўжо віднела. У дарозе мы былі 13 гадзін. Ігнат ледзь дайшоў дадому. Ён быў знясілены ўшчэнт, хоць рана ягоная балела нямоцна і крывавіла мала. Дома ўсё завіравала. Распалілі ў печы, гатавалі ваду. Потым Мацей заняўся ранай сына. Костка была цэлая. Куля прайшла праз мышцы. Праз гадзіну мы прывялі ўсё да ладу. Схавалі тавар. Пачысцілі і развесілі вопратку сушыцца ля пячы. Акурат быў гатовы сняданак. Мы выпілі па шклянцы гарэлкі і прыняліся за ежу. Пасля сняданку браты пачалі аповед пра нашу прыгоду. Каментавалі ўсе дэталі. Расказвалі падрабязна, перабольшваючы маю заслугу, калі я двойчы затрымаў масалкаў. У хаце зрабілася весялей. Калі браты апавядалі пра вялізнае вогнішча, раздаўся смех. Толькі Мацей слухаў сур'ёзна, а потым урачыста прамовіў: «Ну, сынкі, падзякуйце уладдзю, што ён вас у чырвоных адбіў, бо, можа, нікога б з вас мае вочы больше не ўбачылі». На імгненні ён змоўк, а потым сказаў яшчэ сур'ёзней: «А цяпер паслухайце, якая будзе мая воля». Усе уважліва глядзелі на яго. «За мяжу вы больш не пойдзеце. Ніколі. Не хачу я дзеля золата сыноў загубіць. Не шукайце лісіных шкурак, лепш сваю скуру пільнуйце. Такая моя воля». Ніхто яму не пярэчыў. З таго часу браты больш за мяжу не хадзілі, хоць і настала адпаведная для такіх выпраў пара. Мінае дзень за днём, тыдзень за тыднем, а я ўсё яшчэ жыву на хутары у Даўрыльчукоў. Усё яшчэ дапамагаю ім па гаспадарцы. Самі яны мяне пра гэта не просяць, але я стараюся быць карысным. Зрэшты, праца я забіваю нуду, якая мяне мучыць. Становішча маё падаецца мне вельмі непрыемным. Я адчуваю сябе тут, як у пажыццёвым зняволенні. А магчымасць у любы момант пакінуць гэты зацішны куток яшчэ больш мяне дражніць. Мяне няспынна даймае спакуса сысці з хутара і вярнуцца ў мястэчка, дзе я таксама мог бы добра хавацца і хадзіць за мяжу ў партыі лорда. А можа, прынагодна раз-пораз я бачыў бы Фелю і мог бы з ёй паразмаўляць. Магчыма, яна і забылася пра тое здарэнне. Візіты маёй каханкі працягваюцца, і штовечар я нецярпліва чакаю ейнага прыходу. Толькі гэта падсаложвае мой побыт на хутары, і калі б не яна, я даўно б уцёк адсюль. Зрэшты, нават гэта мяне не задавальняе. Чаму яна так зацята маўчыць? Усё цягнецца ўжо 3-й месяц, але я не раблю спробаў яе пазнаць, калі яна так хоча, хай так будзе, мо яно і лепей. У другой палове сакавіка з захаду пазьмулі цёплыя вятры. У паветры адчувалася дыханне вясны. Туга моя узмацнялася. Разгублены я туляўся па хутары і доме. Мне карцела працаваць. Тады я ішоў у найбліжэйшы лес і доўга блукаў па бездарожжы. Часам лясамі пракрадаўся да мяжы і, стаіўшыся, назіраў за памежнікамі на прасецы. А потым вяртаўся на хутар. Пакрыёма я пачаў піць гарэлку, якую Сымон таемна ад усіх набываў у вёсцы непадалёку мужика, што гандляваў самагонам. Аднойчы з пляшкай у кішэні я пайшоў у лес. Дамоў я вярнуўся надвячоркам. Як жа ж я ўзрадваўся, убачыўшы лорда. Я радасна павітаўся з сябрам і адразу ж пачаў распытваць яго пра навіны. Мы размаўлялі вельмі доўга.
У нейкі момант лорд спытаў: «Не надакучыла табе тут?» «О, вельмі надакучыла», — сказаў я. «Ну, калі хочаш, то ёсць работа. Акурат для цябе. Крыху таго, рызыкоўная, але заробак добры. Якая работа?» — спытаў я. «Фігуркі вадзіць». Лорд сказаў мне, што Крумкач шукае кампаньёна, надзейнага і смелага хлопца, які хацеў бы разам з ім вадзіць праз мяжу ў Польшу уцекачоў з саветаў. Яго папярэдні супольнік трапіўся з таварам у Менску, калі пайшоў наведаць сваякоў, і яго пасадзілі ў надзвычайку, цяпер у ДПУ. Пра Крумкача ўжо была гаворка. Гэта ён калісьці на вечарынцы ў Сашкі Вэбліна пляшкай разбіў галаву Альфрэду Аленшуку за тое, што той гуляў цынкованымі стыркамі. Я з радасцю пагадзіўся на прапанову лорда. Мяне вабіла не столькі перспектыва добра зарабіць, колькі новая цікавая работа. А Крумкач быў вядомы сярод кантрабандыстаў як характарны хлопец, і з ім таварышавалі на роўнай назе самыя славутыя местачковыя варавы і старыя закапёршчыкі. Тым вечарам лорд у мястэчка не вярнуўся і застаўся на ноч у Даўрыльчукоў. За вячэрай ён абвясціў прысутным, што заўтра я выпраўляюся ў Ракаў. «Надоўга?» — спытаў Сымон. «Невядома. Можа, назаўжды». «Ці ж мы чым не дагадзілі?» — прамовіў Мацей. Я энергічна запратэставаў. «А ніякай крыўды ад вас я не ведаў. Я заўжды буду вас усіх добрым словам згадваць». «Што ж паробіш? Воля ваша. А калі спатрэбіцца, прыходзьце зноў. Выгода ў нас няма, але хлеба заўжды хопіць». Нягледзячы на тое, што лорд начаваў у адным пакоі са мною і што гэта было досыць рызыкоўна, мяне наведала ў апошні раз мая маўклівая каханка. Дзяўчына прабыла са мной доўга, але і гэтым разам не прамовіла ані слоўца. Раніцай я сярдэчна развітаўся з Даўрыльчукамі і разам з лордам рушыў у дарогу. Я шмат разоў азіраўся на ўсё меншыя пабудовы хутара ўдалечыні, і мяне агортваў сум. Дзіўнае сэрца чалавечае. Прыгнятае яго аднастайнасць, нудзяць адныя ж і тыя людзі, але як толькі пакінеш іх, адразу ж навальваецца туга. Сонца свяціла высока на небе. Снег раставаў. У цёплым подыху ветру адчувалася набліжэнне вясны. Мы шпарка ішлі наперад і ажыўлена размаўлялі пра розныя рэчы. Лорд сказаў мне, што хлопцы цяпер рэдка ходзяць за мяжу. Большасць перапыніла работу на восень. Сонька збегла з мястэчка разам з Ванькам бальшавіком. Іх бачылі ў Аляхновішах, калі яны сядалі ў цягнік на Вільню. Юрлін паехаў за імі, казаў, што заб'е і суку, і кабяля. Некалькі хлопцаў з партыі дзікіх трапіліся ў саветах. Я заўважыў, што мы ўсё яшчэ ідзём у кірунку Ракава. Лорд патлумачыў мне, што хутар, дзе жыве Крумкач, месціцца за 3 кіламетры ад мястэчка, але ў вельмі зручным месцы, таму для мяне гэта будзе жалезная маліна. Я спытаў у сябра, ці ведае Крумкач, што я буду з ім працаваць. Лорд сказаў мне, што учора размаўляў з ім на гэтую тэму і абяцаў яму, калі я пагаджуся, сёння прывезці мяне на хутар. За 2 кіламетры ад Ракава лорд павярнуў з дарогі направа, у лес. Мы доўга ішлі бездарожжам і ўрэшце апынуліся на ўскрайку вялікай паляны. У адным ейным рагу за яловай заслонай стаяла маленькая шарнелая хаціна. Да хацінкі туліліся нейкія каморы і хлеўчукі. Нам насустрач выбег вялікі чорны сабака і з шалёным брэхам кінуўся пад ногі. «Козыр, козыр, хадзі сюды!» З хаты выбег Крумкач і адагнаў ад нас сабаку. Мы прывіталіся. Крумкач выглядаў вельмі маладым. Ніхто б не падумаў, што гэта дасведчаны кантрабандыст і знакаміты правадыр фігурак. Ягоныя дзіцячыя блакітныя вочы смяяліся, і ад гэтага смехам напаўняўся ўвесь твар. Ён бегаў па падворку, ганяўся за сабакам і рабіў ураджанне пераростка фісуса.
Гледзячы на яго, мы засмяяліся. Лорд сказаў: «У гэтага заўжды паўсюль забава». Мы зашлі ў хату. Маленькае памяшканне, складзенае з нядбала вычасаных сякерай барвёнаў, выглядала панура. Побач з уваходам стаяла вялікая печ. Левы бок хаты аддзяляла доўгая перагародка. Падлога была глінабітная, сцены голыя, драўляная столь цёмная і падсмаленая. Але весялосць крумкача асвятляла пануры выгляд хаты. «Гельця! Мамулечка!» — крыкнуў хлопец. «У нас госці! Гатуйце жэрці! Шмат і хутка!» Я ўбачыў старую жанчыну. Маленькую, пульхную, з такімі самымі вясёлымі вачыма, як у сына. Поруч з ёй ішла маладая, бадай што 15гадовая дзяўчына, вельмі падобная на брата. Яны пачалі гатаваць нам ежу. «Мы толькі паснедалі», — вымаўляўся лорд. «Што там сняданак? Мы абед зробім. Смакоце будзе ціп-топ», — сказаў крумкач. Кантрабандыст пачаў дапамагаць, а так напраўду перашкаджаць маці і сястры, якія завіхаліся ля пячы. Потым ён выбег з хаты і праз пару хвілін вярнуўся з 4 бутэлькамі гарэлкі. «Кожнаму па пляшцы, а мамусі і гельцы па палове, бо вусоў не маюць». «А то ты маеш», — запярэчыла сястра. «Вугалём сабе намалюй». «Але займею, а табе дулю». Неўзабаве для нас прыгатавалі закускі, і мы пачалі піць гарэлку. Мне адразу зрабілася цёпла і весела. Не хапала толькі шчура. Я адчуваў, што гэта пачатак цікавай працы. Раздзел 5. Вечар быў цёмны. Дзьмуў цёплы заходні вецер. Неба густа засыпала зоркамі. Вочы ў цемры адрознівалі толькі 2 колеры. Чорнае неба з раскіданымі па ім зорнымі іскрамі і снежную бель, засеяную дзе-нідзе чорнымі абрысамі дрэў і кустоў. Палі заслала рэдкая шэрая каша слоты, і ногі або глыбока правальваліся туды, або раз'язджаліся ў розныя бакі. Гэта ускладняла нам дарогу. То тут, то там снег раставаў, утвараючы лужыны. Уначы мароз зацягнуў іх лёдам, стварыўшы мноства коўзанак для цёплага заходняга ветру. Калі коўзацца ветру надакучвала сваім лагодным подыхам, ён тапіў лёд і пускаў па лужыне дробныя лускі хваляў. Увечары мы з крумкачом выйшлі з хаты і скіраваліся ў лес. Пад курткамі у нас былі бандажы. Штосьці накшталт вялізных падвойных палатняных камізэлек, дзе мы неслі тавар. Асноўнай працай крумкача быў перавод фігурак праз мяжу, але прынагодна ён займаўся кантрабандай. Тавару ў дарогу ён браў няшмат, каб нічога не замінала свабодзе рухаў. Нашы бандажы былі запоўненыя іголкамі для шытва і грамафонаў, шавецкімі і рымарскімі шыламі. Акрамя таго, мы неслі па некалькі дзясяткаў брытваў кожны. Мы ішлі праз лес побач з крумкачовай хатай. У пэўным месцы крумкаш залез на галіну вялізнай ліпы і дастаў з ліпы рэвальвер. Гэта быў расійскі афіцэрскі наган самаўзвод. Тады я паказаў яму свой парабэллум. Потым мы скіраваліся лесам на ўсход. Козыр бег наперадзе. «Ты ходзіш за мяжу з сабакам?» — спытаўся я ў крумкача. «Так, козыр мяжу лепш за мяне ведае. Яму можна давяраць. Мы 3-й год разам працуем». Сабака, пачуўшы сваё імя, падбег да нас і зазірнуў у вочы крумкачу. «Ідзі наперад», — сказаў яму кантрабандыст. Козыр пабег і цяпер апярэджваў нас на 10 з гакам крокаў. Мы выйшлі на ўскраек лесу. Я ўбачыў адкрытую прастору. За 3 кіламетры ад нас была мяжа, за 200 крокаў дарога з волмы на ракаў. Мы селі на паваленае дрэва. Трэба было прычакаць вечара. Мы выпілі бутэльку гарэлкі і закурылі. Толькі калі сцямнела, мы палямі скіраваліся да мяжы. Боты нашыя не прапускалі вады, бо былі шодра змазаныя рыцынай. Ля самай мяжы мы хвілін 15 адпачылі, прыслухоўваючыся да таго, што адбываецца навокал. Козыр пабег наперад. Мы скіраваліся за ім.
Снег глуха хрустаў. Неўзабаве мы апынуліся на мяжы. Гэта было зразумела па шматлікіх слядах, якія пераціналі снежную бель з поўначы на поўдзень і наадварот. Дарога была вельмі складаная. Пакутліва было ўвесь час правальвацца, а потым зноў і зноў выбірацца з глыбокай снежнай кашы. У нейкім месцы Крумкач спыніўся. Я падышоў да яго. Што такое? Хочаш рызыкнуць? Спытаўся Крумкач у адказ. А ў чым рэч? Калі хочаш рызыкнуць, то мы можам пайсці дарогай. Я калі сам, то часта проста дарогамі хаджу. Добра, адказаў я, хадзем дарогай. А калі нейкі чорт нам трапіцца, то... Крумкач махнуў у паветры наганам. Неўзабаве мы выйшлі на дарогу, выбоістую і поўную ям ад конскіх капытоў. Яе часта пераціналі шырокія лужыны. Але ісці сюдою было лепш, чым па адкрытых палях. Прынамсі, ногі не гразлі ў слоце, затое было вельмі слізка. Здалёк мы заўважылі агні вёскі. Далятаў сабачы брэх. Крумкач спыніўся на дарозе. Пойдзем праз вёску ці абмінем яе. А там ёсць масалкі? Няма. Папярэднім разам не было. Ну то хадзем праз вёску. Неўзабаве мы перайшлі мост праз рачулку і зайшлі ў вялікую вёску, дамкі якой цягнуліся паабапал вузкай і пятлістай дарогі. Снег на гэтай вуліцы быў шэры, амаль чорны, перамешаны з брудам. Мы ішлі даволі хутка. У вокнах нізка пасаджаных ля дарогі хацін паблісквалі кволыя жаўтаватыя агеньчыкі. Дзе-нідзе з падворкаў даляталі чалавечыя галасы, заўжды ўзбуджаныя, набрынялыя злосцю. Збольшага людзі адгукаліся лаянкай. Крумкач падышоў да плота і выдраў з яго кій. Ён зрабіў гэта, напэўна, таму, што наперадзе зацята заходзіліся сабакі. Цяпер козыр не рваўся наперад, а трымаўся поруч з намі. Мы абмінулі яшчэ некалькі хат. У сярэдзіне вёскі нас акружыла некалькі сабак, ушчаўся брэх. Ударамі кія Крумкач адагнаў іх. Яны ўсё яшчэ брахалі, бегучы за намі следам на адлегласці. Козыр спакойна ішоў наперадзе. З брамы падворка выйшла двое мужчын. Калі мы наблізіліся да іх, яны пасвяцілі на нас кішэнным ліхтарыкам. Раздаўся голас. А вы куды? А табе справа? Адгукнуўся Крумкач. Я сакратар валвыканкама. Ну і добра. Ідзі сабе ў свой валвыканкам і спаць кладзіся, бо ты п'яны. Што? Нічога. З дарогі сыдзі. Крумкач хацеў прайсці, але сакратар валвыканкама схапіў яго за плячо. Тады Крумкач перацяў яго кіем па галаве, і ў гэты ж самы момант козыр падскачыў да горла сакратара. Другі мужчына хацеў уцячы, але я падставіў яму падножку, і ён паваліўся ў бруд. А Крумкач абходжваў іх кіем. Вуліцу ажывілі крыкі. Дзе-нідзе ў цемры запаліліся агні. Мы пакінулі мужикоў на дарозе і шпарка рушылі далей. Раздаліся жудасныя крыкі. «Трымайце іх! Трымайце, зладзеі, бандыты! Трымай!» У цемры пачуўся тупат. Да нас беглі людзі. Я пасвяціў ліхтарыкам назад, і мы ўбачылі дзесятак чалавек з кіямі ў руках, якія беглі за намі. «Пальні па іх пару разоў, каб пачулі», — сказаў Крумкач. Я смальнуў у іх некалькі разоў з машыны. Тупат узмацніўся, але цяпер крокі не набліжаліся, а аддаляліся ўсё хутчэй. «Спаборніцтвы ў іх», — сказаў Крумкач. Мы прыспешыліся. За вёскай пакінулі дарогу і палямі скіраваліся далей. Крумкач дапускаў, што сакратар валвыканкама патэлефануе ў суседнюю вёску, дзе расквартараваны заградзительны атряд, а тады, магчыма, будзе аблава. Зноў пачалася доўгая пакутлівая дарога праз палі. Асабліва цяжка было ісці па грудзі, бо зямля была яшчэ прамёрзлая, а зверху яе пакрывала ледзяная шкарлупіна, на якой нага не магла знайсці надзейнай апоры. Так мы ішлі даволі доўга. Потым зноў выйшлі на дарогу і прайшлі па ёй яшчэ кіламетраў 5. Потым павярнулі направа і палямі дабраліся да лесу. А 4-й раніцы мы выйшлі да самотнага хутара.
Крумкач пусціў сабаку наперад, а мы самі скіраваліся да пабудоў. Нічога не выдавала прысутнасці іншых людзей. Са зброяй у руках мы падышлі да акна, якое выходзіла на дарогу і не было закрыта аканіцамі. Крумкач пасвяціў у яго ліхтарыкам. Паміж белай фіранкай і рама я ўбачыў гаршочак з геранню, знак, што на хутары ўсё ў парадку і чужых няма. Крумкач пагрукаў у шыбу. Адказу доўга не было, а калі праз некалькі хвілін мой супольнік пачаў грукаць больш настойліва, з сярэдзіны пачуўся жаночы голас. А што трэба? Хто там? «Адчыні, Стася!» – адгукнуўся Крумкач. Чакай, зараз. «Можаш не апранацца, я цябе і так пазнаю». Праз момант фіранка адсунулася, а гаршочак знялі з падваконня. Крумкач спрытна заскочыў у акно і пралез у хату. Я пераняў ягоны прыклад. Крумкач паклікаў сабаку, і Козыр таксама заскачыў праз вакно. Гэта была кухня. Нейкі час мы стаялі ў цемры. Стася выбегла з хаты і зачыніла аканіцы. «Генюся не спіць?» – пытаецца Крумкач. «Мо яна мяне да сябе на печку прыме, пагрэцца да цёплых ножак». Ах ты, лайдачына! Лезь сюды, то я табе гарачыя вушкі зладжу. Бач ты, чаго яму захацелася, а малака? Я чую смех. Стася запальвае лямпу на стале. Левы бок кухні займае вялікая печ. Збоку з гары яна зацягнутая доўгай узорыстай заслонай, з-за якой на нас з цікаўленасцю пазіраюць чыесьці вочы. Мы здымаем курткі, а потым бандажы. Дастаем з кішэняў 4 пляшкі спірту. Адчыняюцца дзверы, і ў кухню заходзіць, прымружваючы вочы і чухаючы ягадзіцы, высокая мажная жанчына 45 гадоў. На ёй свабодны ружовы віцвілы халат, на босых нагах пантофлі. Гэта уладальніца хутара Мар'яна Зых, маці 6 дачок. Мужчын на хутары не было, калі не лічыць дурнаватага парабка Ануфрая. Ён быў ва ўзросце гаспадыні, а тут пражыў 10 з гакам гадоў. Яго трымалі для працы з коньмі і нарыхтоўкі дроў. Рэшту спраў па гаспадарцы уласнымі сіламі выконвала, як казаў Крумкач, бабская брыгада. Гаспадарка была невялікай, і жанчыны лёгка з ёю спраўляліся. Крумкачова маці была далёкай мар'янінай сваячкай. Мар'яна Зых трымала кропку паміж Новым дваром і Пятроўшчынай на паўднёвы захад ад Менска. У горадзе пасярэднікі шукалі людзей, якія хацелі нелегальна трапіць з саветаў у Польшчу. За шодрую плату іх дастаўлялі на Мар'яніну кропку, а адтуль Крумкач перапраўляў іх за кардон. Гэтай працэдурай ён паспяхова займаўся 3-й год, а прынагодна праварочваў і кантрабандысцкія справы. Мы распакавалі бандажы, і Мар'яна са Стасяй, старэйшай ейнай дачкой, разабралі і запісалі тавар. Потым гаспадыня пачала разлічвацца з Крумкачом. Яны вырашалі гэтыя пытанні на месцы. За ўвесь тавар ён атрымаў $370. Мне ён даў $20 за дарогу. Потым Стася і Мар'яна зрабілі нам сняданак. А пасля сняданку гаспадыня сказала: «Ну, хлопцы, ідзіце на гарышча, выспіцеся». «Яшчэ чаго?» – ускрыкнуў Крумкач. «На гарышча? Я на печку хачу». Ён скочыў на прыпечак, а адтуль даў нырца пад заслону на печку. Раздаліся крыкі, візгат і смех. «А кыш адсюль, бессаромнік!» Неўзабаве Крумкач, выправаджаны кулакамі, саскочыў на падлогу. Потым мы ўзялі 2 доўгія кажухі і ў таварыстве Мар'яны і Стасі, якая несла лямпу, выйшлі ў сенцы, адкуль на гарышча вяла драбіна. Крумкач забраўся ў гару і паклікаў сабаку. Козыр спрытна ускараскаўся па прыступках. Калі мы ўсе залезлі на гарышча, Мар'яна сказала: «Ліхтарыкамі там не свяціць і агню не запальваць». «Добра, добра», – адказаў Крумкач. Палову гарышча займалі снапы саломы. Крумкач дастаў збоку некалькі снапоў і сказаў мне залезці ў гэтую адтуліну. За мной пайшоў Козыр.
А Крумкач зноў зацягнуў снапы назад, каб замаскаваць уваход. Звонку яму дапамагала Стася, якая паднялася па драбіне за намі. Вузкім праходам мы прапаўзлі да канца гарышча. Там была свабодная прастора, дзе можна было схавацца нават 10 людзям. Маленькае акенца ў даху закрываў кавалак чорнай ваўнянай хусткі. Тудою, у выпадку небяспекі, можна было ўцячы. Мы зручна разаслалі кажухі і неўзабаве заснулі. Набліжаўся вечар. Мы з Крумкачом у суправаджэнні Мар'яны, апранутай цяпер у доўгі жоўты кажух і ў юхтовых ботах з высокімі халявамі, кіраваліся ў бок блізкага лесу. Мар'яна атрымала ў руцэ доўгі кій, якім дапамагала сабе ісці. Козыр бег наперадзе. «Колькі іх?» – спытаўся Крумкач. 5. Адказала Мар'яна. «Хто такія?» Не ведаю. Я пра дакументы не пытаю, але нейкія падазроныя. Ты асцярожна. Чаму падазроныя? Ну, бо ветлівыя. І ўсё да мяне, проша пані тое, проша пані гэтае. Відаць, нейкія нігілісты ці гэтыя інтэлігенты. Мы ішлі лесам. У нейкім месцы з'явілася маленькая хацінка. З яе выйшаў сіваваты дзядок. Нягледзячы на сталы ўзрост, ён быў вельмі рухавы, жвава жестыкуляваў, размаўляючы з Крумкачом і Мар'янай. «Ну, Грыбок, як там у цябе? Усё ў парадку?» «А усё як заўжды». «Ты ежу ім занёс?» А як жа? «Ну, то хадзем разам». Мы паглыбіліся ў густы лес. Праз некалькі хвілін дарогі я ўбачыў дах зямлянкі. Спераду я ўгледзеў маленькія дзверы, замкнёныя на ржавы жалезны замок. Да гэтых дзвярэй Грыбок падыходзіць не стаў. Абышоў зямлянку навокал і з задняй сцяны дастаў некалькі дошак. Потым нахіліўся і сказаў: «Вылазьце! Зараз у дарогу пойдзеце!» Наверх пачалі выпаўзаць нейкія людзі. Апранутыя яны былі па-рознаму. Аднак, гледзячы на іх твары, я заўважыў на іх усіх аднолькавы выраз. Мне цяжка было акрэсліць яго, але складаўся ён з увагі даследчыка, халоднага позірку баксёра, дзіцячай наіўнасці, цікаўнасці чалавека, які бачыць перад сабой незвычайных людзей, у чые рукі ён перадае свой лёс, і ўрэшце з лагоднага смутку спакойных, абыякавых абліччаў. З вопраткі на іх былі старыя курткі і палітоны. Двое былі ў ботах, трое ў чаравіках. У аднаго мужчыны на галаве была салдацкая шапка ячменная каша, у іншага футровая шапка з вушамі. Двое насілі керанкі, а ў пятага была вялізная чорная папаха. Уборы гэтыя ім не пасавалі, яны выглядалі вайскоўцамі альбо спартсменамі, наўмысна пераапранутымі ў лахманы. Рукі ў іх былі спрытныя, зграбныя, спіны выпрастаныя. Калі яны вылезлі з зямлянкі, адзін з іх прывітаўся з Мар'янай. «Маё шанаванне, пані, сёння вырушаем у дарогу?» Так, гэтыя двое Яна паказала на нас. перавядуць вас праз мяжу і здадуць на кропку. Усе з цікаўнасцю паглядзелі на нас. З вачэй фігурак пазіралі радасць і страх. Іх, напэўна ж, здзіўляла, што перад імі такія маладыя хлопцы. Відаць, кантрабандыстаў яны ўяўлялі вялізнымі жудаснымі здаравіламі. Сцямнела. Мы паволі ішлі вузкай сцежкай праз лес. Крумкач быў першы, фігуркі кіраваліся за ім. Я замыкаў групу. У лесе снег затрымаўся даўжэй, чым на палях, і калі мы сыходзілі са сцежкі, ён гучна ламаўся пад нагамі. Тады мы вярталіся на сцежку, якая неўзабаве вывела нас на ўзлесак, побач з якім бегла шырокая раз'езджаная санкамі дарога. Вечар быў цёмны і цёплы. З лесу даляталі дзіўныя гукі. Трашчала галлё, падаў з высокіх камлёў заледзянелы снег. Крумкач спыніўся, дастаў з кішэні пляшку спірту. Ударам далоні ў донца выбіў корак і, закінуўшы галаву, выпіў проста з рыльца.
Я заўважыў лёгкія ўсмешкі на тварах фігурак. Іх здзіўляла, што такі смаркач п'е. Крумкач перадаў мне пляшку. «Трымай, смактані і перадай далей». Я выпіў крыху, а потым перадаў бутэльку фігуркам, сказаўшы: «Па чарзе піце, для сугрэву». Яны пачалі піць, няздарна глытаючы спірт. Амаль усе давіліся. На 5 яны ледзь выпілі палову пляшкі. Мы з Крумкачом дапілі рэшту. Потым мой супольнік сказаў: «Хто хоча, можа закурыць. Далей курыць нельга». Закурылі ўсе. «Ці далёка да мяжы?» – спытаў мяне адзін з мужчын. «Далёка». «А мяжу моцна сцерагуць?» «Не, хаця гэта як каму. Перайсці можна заўсёды». Крумкача пыталі пра розныя рэчы, і ён вельмі неахвотна штосьці расказваў. Пасля кароткага перапынку мы рушылі далей. Цяпер мы ішлі палямі, якія дзе-нідзе ўжо былі вольныя ад снегу. Неўзабаве мы апынуліся на беразе Пцічы і скіраваліся ў бок новага двара. Ісці было цяжка, ногі гразлі ў мокрым снезе. Урэшце мы ўбачылі наперадзе невыразныя абрысы моста. Крумкач спыніўся і доўга прыслухоўваўся. Потым пайшоў далей. Мы ішлі за ім. Увайшлі на мост. Замёрзлыя дошкі глуха гулі пад нагамі. Не прачуваючы нічога кепскага, я паволі цягнуўся ззаду. І раптам з цемры наперадзе бліснуў агонь з вінтоўкі і грымнуў стрэл. Фігуркі застылі. Я скочыў наперад, выхапіў з кішэні парабеллум, бліснуў ліхтарыкам і ўбачыў Крумкача, які левай рукой трымаў за рулю вінтоўку, а правай цэліў з нагана ў грудзі чырвонаармейца. Спачатку я не мог адрозніць іх у цемры, бо чырвонаармеец ляжаў на зямлі, а сабака трымаў яго лапамі і зубамі. Пачуўся голас Крумкача: «Козыр, фу, адпусці яго». Сабака адскочыў у бок і застыў нерухома, гатовы ў любой момент зноў кінуцца на свайго ворага. Чырвонаармеец выпусціў з рук вінтоўку, а Крумкач выкінуў зброю ў раку. Плюхнула. «Падымайся», – сказаў салдату Крумкач. А калі той падняўся, кантрабандыст брыдка вылаяўся і сказаў: «Так вас вучаць, спачатку страляць, а потым крычаць стой? Мяне таварыш сабака напужаў, думаў воўк. Горш за цябе ваўка і не знойдзеш. Дулічы ведаеш?» «Ведаю». «Дарогу добра ведаеш? А як жа?» «Ну, то вядзі. Толькі глядзі, уцякаць станеш, смальну ў кумпал, і сабака за цябе возьмецца». «Я уцякаць не буду, завяду туды, куды вам трэба». Мы рушылі. Першым ішоў чырвонаармеец, потым Крумкач, потым фігуркі і ўрэшце я. Мы ішлі вузкімі, ледзь заўважнымі палявымі дарогамі і сцежкамі. Чырвонаармеец ішоў так, каб пазбегнуць непажаданых для нас сустрэч. Баяўся, каб мы яго не застрэлілі. Праз 1,5 гадзіны палёў мы ўбачылі з левага боку лес, а з правага агні ў вокнах хат. Гэта былі дулічы. Тут Крумкач загадаў салдату ісці перада мной, а сам павёў нас наперад. Я уважліва сачыў за шэрай постаццю чырвонаармейца. Праз гадзіну хады па бездарожжы мы выйшлі на добра пратаптаную лясную сцежку. Тут Крумкач спыніў наш паход і падышоў да чырвонаармейца. Паказаў яму сцежку і сказаў: «Варта было б табе ў кумпал смальнуць, бо страляеш без папярэджання, але я не хачу рук крывёю пляміць. Ідзі шпаршэй назад, скажы, што на цябе 100 бандытаў і 10 тыграў напалі. Атрымаеш ордэн за мужнасць. Но, пшол». Чырвонаармеец кіраваўся сцежкай у глыб лесу і неўзабаве знік у цемры. А мы рушылі далей. «Не фарціць нам», – падумаў я. «Сюды ішлі, нам заступілі дарогу, вяртаемся, тое самае». Фігуркі стаміліся, і кожныя некалькі кіламетраў прасіліся адпачыць. Крумкач зірнуў на гадзіннік і сказаў: «Занадта часта вы адпачываеце. Зараз я вам адпачыць дам даўжэй, а потым пойдзем на адным дыханні да самай мяжы. Час губляць нельга. Цяпер 2 гадзіна. Калі нас пагоняць на мяжы, то патрэбны час, каб у іншым месцы перамыкнуцца. Разумееце?»
Добра, пастараемся. Дарога ліхая, раздаліся галасы фігурак. Пасля доўгага адпачынку мы шпарка пашыбавалі далей. Крумкач вёў нас раз'езджанай дарогай, якая перасякала палі і лясы. Гэтым маршрутам я ішоў упершыню, але добра ведаў наваколле. Мы дабраліся да берага рачулкі. Гэта была другая лінія. Наша група павярнула направа. Я ўбачыў доўгі камель дрэва, перакінуты праз ваду. Козыр пабег на іншы бок рачулкі і разнюхваў у зарасніках. Неўзабаве ён вярнуўся да нас. Крумкач пачаў пераправу. Досыць хутка ён перайшоў па камлі дрэва на іншы бок. Потым фігуркі пачалі сядаць на дрэва і, абапіраючыся аб яго рукамі, паволі папаўзлі наперад. Я чакаю, пакуль пераправяцца ўсе. Сціскаючы ў руке парабелум, аглядаю шырокі адкрыты абшар паміж рачулкай і лесам. Мне ўсё здаецца, што на ўскрайку леса стаяць нейкія людзі. А мо там і праўда хаваецца партыя кантрабандыстаў, чакаючы найлепшага моманту для пераходу другой лініі і рачулкі. Пераправа скончылася. Мы паволі ідзём праз лес. Я заўважаю, што нашы падапечныя вельмі нервуюцца. Мы намагаемся ісці як мага цішэй. Крумкач адправіў сабаку наперад. Урэшце мы дабіраемся да мяжы. Наш праваднік спыняецца, і мы доўга стаім нерухома. Я чую нейкі шум. Ён усё выразней далятае да маіх вушэй. Крумкач паволі кіруецца наперад, набліжаючыся да густой групы елак. Мы збіраемся ў кучу і доўга стаім, прыслухоўваючыся. А шум то ўзмацняецца, то сціхае зусім. Або кантрабандысты ідуць, або зялёнкі, думаю я, стаіўшыся ў схованцы. Мне здаецца, што шум абмінае нас здалёк і кіруецца ў бок мяжы. А мо гэта дзікія? І раптам злева перад намі наўскос раздаюцца адзін за адным некалькі стрэлаў, рэха ад якіх разыходзіцца па лесе. Потым чуюцца галасы: «Стой! Стой! Рукі ўгору!» Спачатку заб'юць, а потым крычаць «Стой!» будуць, думаю я, услухоўваючыся ў перапалах. Крумкач выходзіць з нашай схованкі і шэптам гаворыць: «Не стаім, ідзем ціха». Ён кіруецца наперад, мы ідзем за ім. Зброю я трымаю напагатове, а шум злева не сціхае. Я чую стрэлы, крыкі, тупат. Мяркую, гэта адбываецца за некалькі сотняў крокаў ад нас. Мы выходзім на памежную прасеку і бачым, як на снезе разбегаецца ў розныя бакі мноства слядоў. Гэта сляды жывёл і людзей, кніга мяжы, з якой, калі ўмееш чытаць, можна даведацца процьму цікавых рэчаў. Мы пакінулі ў гэтай кнізе свае сляды і паглыбіліся ў лес з польскага боку. З раніцы мы прывялі фігурак у гумно на ўскрайку мястэчка. Я застаўся ля варот, а Крумкач пайшоў у дом габрэйкі, якая трымала кропку. Праз чвэрць гадзіны ён вярнуўся. Разам з ім ішоў стары габрэй. Мы зайшлі ў гумно, і Крумкач звярнуўся да сабраных там людзей. «Вы ў Польшы. Гэта кропка. Тут вам усё патлумачаць. А ў чым патрэба, дапамогуць. Вырашайце далей вашы справы, як сабе хочаце. Жадаю удачы». Фігуркі падышлі да нас. Адзін з іх, найстарэйшы, спрабаваў даць Крумкачу, а потым і мне, некалькі залатых манет. Крумкач грошаў не ўзяў. Я таксама. Мой супольнік сказаў: «Нам ужо заплацілі. Вы заплацілі за ўсю дарогу на кропцы ў Менску. Мы з вас скуры здзіраць не хочам. Нам хопіць таго, што мы зарабляем. Але ж гэта не плата. Мы цэнім вашу працу, мы ўдзячныя. Ну, у нас ёсць на гэта грошы». «Тады іншая справа», – адказаў Крумкач. «Калі так, то ганіце бабкі». Ён узяў працягнутыя яму 60 рублёў золатам і даў мне 30. Потым мы выйшлі з гумна і бакавымі вулкамі скіраваліся ў Слабодку. Калі мы падыходзілі да крумчаковай хаты, ужо віднела. Неба румянілася ўсё больш. Абвяшчала ўзыход сонца. Раздзел 6. Вясна.
Знікла белая сцежка, пролягла чорная, але кантрабандысты рэдка хадзілі за мяжу. Ночы былі кароткія, дарогі вельмі цяжкія, мяжу і памежжа добра пільнавалі. У параўнанні з залатым сезонам цяпер працавала толькі 10% кантрабандыстаў. Тавар пхалі за мяжу нерэгулярна, выбіраючы найлепшыя ночы. Старыя партыі надоўга перапынілі работу. Затое хадзілі паўстанцы, маладыя недасведчаныя кантрабандысты, якія зусім не разбіраліся ў гэтай працы. Трапляліся паўстанцы вельмі часта, але ім на смену адразу ж прыходзілі новенькія, якім заманулася зарабіць пару рублёў на гарэлку. Разам з Крумчаком я быў за мяжой 5 разоў. Мы па-ранейшаму вадзілі ў Польшу фігурак. Супольнік сказаў мне, што тыя 5, якіх мы перавялі праз мяжу падчас першай работы, гэта афіцэры. «Адкуль ты ведаеш?» – спытаў я. «У мяне чуйка такая. Я рознага народу сотні перакінуў, кожнага наскрозь бачу, што ён за птушка». Трэцім разам мы прывялі на кропку 2 жанчын з 2 дзецьмі і іх спадарожніка, пажылога мужчыну. З імі мы мелі шмат клопату. Жанчыны стаміліся, дзеці плакалі. Мы вымушаны былі зрабіць днёўку ў лесе і толькі на другую ноч перайшлі мяжу. На 4-й раз мы прывялі ў Польшу папа з жонкай і дачкой. Яны вельмі баяліся. Поп увесь час паўтараў: «Каб толькі мае даражэнькія ўсё ў парадку было». «У нас заўжды ўсё ў парадку», – адказваў яму Крумкач. Акрамя пераводу фігурак мы зараблялі таксама кантрабандай. На кожнай вандроўцы мы зараблялі ад 60 до 150 рублёў золатам. Пасля вяртання за мяжы мы звычайна адпачывалі 2 ці 4 дні і зноў выпраўляліся ў дарогу. Крумкач вырашаў нашы справы, купляў тавар. Я або сядзеў дома, чакаючы ягонага вяртання, або блукаў па лясах, якія ўбраліся ў зялёныя вясеннія шаты і выглядалі цудоўна. Калі мы вярнуліся з-за мяжы 5-й раз, Крумкач пайшоў у мястэчка, а я лёг спаць. Супольніка майго не было дзень і ноч. Мяне гэта занепакоіла, бо ён абяцаў вярнуцца ў той самы дзень пасля абеду. На наступны дзень яго таксама не было, і ўвечары я збіраўся быў пайсці на кропку, каб даведацца, што з ім сталася. Але над вячоркам да мяне прыйшоў Шур. Ён был страшна ўзбуджаны, яшчэ ніколі я не бачыў яго такім знерваваным. «Што з табою? Дзе Крумкач?» «З Крумкачом справа дрэнь, не ведаю, ці выжыве. Яго адправілі ў шпіталь, лорда арыштавалі». «За што?» «Заступіўся за Крумкача, хамы, гады, жлабы!» – лаялся Шур. З ягонага хаатычнага аповеду я даведаўся наступнае. Учора апоўдні Крумкач і лорд пайшлі выпіць у рэстаран да Гінты. З нашых хлопцаў там не было нікога. Салон поўніўся паўстанцамі. Яны былі п'янымі і ўздымалі скандалы. Разам з імі піў Альфред Аленчук. У іх быў нейкі супольны інтэрас. Калі лорд з Крумкачом селі за столік збоку, паўстанцы пачалі чапляцца да маладзёна. Іх пад'южваў Альфред, які не забыў Крумкачу удару пляшкай на сашкавай вечарынцы. Адзін з паўстанцаў, абсалютна п'яны, кінуў Крумкачу ў твар кавалак селядца. Крумкач падскочыў да яго і прыклаў кулаком. За супольніка заступіліся іншыя паўстанцы, пачалася бойка. Біліся на кулаках, бутэлькамі і крэсламі. Некаторыя паўстанцы схапіліся за нажы. Крумкача павалілі на падлогу. Тады лорд дастаў рэвальвер, некалькі разоў стрэліў у паветра, а калі пачалася паніка, крэслам біў уцекачоў. 2 сур'ёзна параніў. Яго арыштавалі. У Крумкача некалькі нажавых ран. Альфред уцёк, як толькі пачаўся скандал. Гэты аповед страшна мяне ўразіў. «Што цяпер будзе?» – спытаў я ў Шура. «Не ведаю, Крумкач цяжка паранены, мой не выжыве, а лорд сядзіць цяпер і за зброю, і за цяжкія цялесныя». «Кепска», – сказаў я. «Кепска, браце», – пацвердзіў Шур. «Цяпер адным махам і ты, і я без працы засталіся.
бо партыю лорда чэрці пабралі. Шур не адказваў і доўга думаў, а потым сказаў: «Гэта мы яшчэ пабачым». Ён тупнуў нагой. Ягоныя рукі сціснуліся ў кулакі. «Я ім гэтага не дарую ніколі. І Альфрэдчуку таксама», – казаў, стрымліваючы гнеў мой сябра. Потым Шур змоўк і доўга глядзеў перад сабой. «Гарэлка ёсць?» – спытаў ён. «Ёсць, давай». «Жлабы, гады!» – зноў лаяўся кантрабандыст. Я прынёс пляшку. Сябра выпіў залпам амаль палову, потым закурыў папяросу і, плюючы направа і налева, сказаў: «Нічога, ты не хвалюйся, мы рады дамо і лорду дапаможам. А да Крумкача трэба маці адправіць, хадзем да яе». Мы зайшлі ў хату. Шур каротка расказаў маці Крумчака пра тое, што адбылося з ейным сынам. Старая спехам апранулася і ў суправаджэнні Шура выйшла на двор. На развітанне Шур сказаў мне: «Ты далёка не сыходзь. Калі я ўсё ў мястэчку вырашу, прыйду да цябе». Ён вярнуўся назаўтра ўвечары, ужо п'яны. Сардэчна прывітаў мяне і сказаў: «Так, братка, пачнем работу, злупім з іх скуру». «Каму? Якая работа?» «Паўстанцам. Я ім халера аніводнай партыі не прапушчу. Усіх пакладу. Галоўнае клёва трымацца». «А дзе Крумкач?» – спытаў я ў Шура. «Яго павезлі ў шпіталь у Вільню. Трэба будзе аперацыю рабіць. Маці з ім паехала». «А лорд дзе?» «Яго адправілі ў Івянец, да суддзі следчага». «А пра якую работу ты мне казаў?» «Стоп, зашмат балбатні, я потым табе ўсё выкладу дакументальна». Мы выпілі пляшку гарэлкі. І Шур загаварыў. «Пакуль на мяжы працавалі нашы фартоўцы, усё ішло маё шанаванне. З'явіліся паўстанцы, ходзяць за пару капейчын. Адзін у аднаго работу адбіваюць, адзін на аднаго сыплюць. Можна сказаць, не фартоўцы, а хамы. Машыністы ў іх таксама гады. З імі нават дзікія знацца не хочуць. Клікалі сама да сябе машыністам, то ён сказаў, што лепш галодным сядзець будзе або жыдам ваду насіць, чым са жлабамі інтэрасы мець. Тое самае і бульдог ім сказаў. Калісьці кантрабандыст мужиком быў, а цяпер Альфонс хуліган набыў шпанюга. Цяпер за пляху гамыры паўстанец найлепшаму з нашых пяроў боку содзіць, як за Альфрэда Крумкачу. І ведаеш, што я цяпер прыдумаў? Мяне вельмі зацікавіла прамова Шура, і я спытаўся: «Акурат хачу хутчэй сцяміць, да чаго ты вядзеш?» «Я хачу паўстанцам партыі разбіваць і тавар забіраць. Калі так рабіць доўга, то гандляры перастануць ім тавар даваць. Зразумеў?» «А як ты даведаешся, кудою яны ідуць? Я ўсё ведаць буду ад іх машыністаў, або ад хлопцаў з партыі, або сам прасачу, спраўлюся. Будзем крыць іх або тут, або на памежжы, або ў саветах». З усё большым запалам Шур пачаў расказваць, як ён збіраецца весці работу. Я падтакваў і ўстаўляў свае заўвагі. Незадоўга да свайго сыходу ён сказаў: «Пазбавілі нас, халера, добрых хлопцаў і працы, але і мы ім пакажам, па чым фунт перцу». Праз некалькі дзён вярнулася з Вільні Крумкачова маці. Ейны сын памёр у шпіталі, і яны з дачкой выплакалі сябе вочы ад тугі па ім. Калі я глядзеў на іхнюю роспач, мяне агортвала ўсё большая нянавісць да паўстанцаў. Я нецярпліва чакаў вяртання з Шура, але ён дзесьці запаветраў, і я ўжо непакоіўся з-за яго. Урэшце, праз некалькі дзён ён прыйшоў. Радасна прывітаўся са мною. Даўно пайшла работа, але ў мяне не было адпаведнага хлопца, за трэцяга. Трэба, каб паўстанцы яго не ведалі. Знайшоў. Ажно у Радашкавішы ездзіў. Што за ён? Янка Далакоп. Ты яго не ведаеш, клёвы мужик, надзейны і баявы. Да ўсялякай работы спраўны і не жмінда. Ведаеш, дзе я яго пакінуў? Дзе? У Петрака філосафа. Сёння ўвечары мы прынясем сюды мноства розных рэчаў. Я буду жыць у мястэчку і ўсё разведваць, а вы тут. Трэба з Крумкачовай маці пагутарыць. Мы паклікалі старую і спыталіся, ці пагодзіцца яна трымаць нас у хаце, бо мы хочам зрабіць у яе кропку.
Яна радасна пагадзілася. Шчур сказаў, што мы будзем добра ёй плаціць, Але я так проста, без нічога. сказала старая. Вы ж яго сябрамі былі. Жывіце, як у сябе дома. І яна заплакала. Вы, мамуся, не плачце, сказаў Шчур. Яшчэ пажывём. Не трэба адчайвацца. З кропкі будзеце працэнты мець. Калі доўга і шчасліва працаваць будзем, на пасах для гэльцы назбіраеце. Я забыўся напісаць, што Козыр, сабака Крумкача, загінуў падчас бойкі з паўстанцамі. Кінуўся на іх, абараняючы свайго гаспадара. Падраў ім рукі, ногі, твары, але адзін з паўстанцаў, лежачы на падлозе, успароў яму ножом жывот. Таксама я забыў згадаць, што Юлік Вар'ят памёр у шпіталі ад сухотаў. Пра гэта праз Шчура мне паведаміў Пятрок Філосаф. Увечары ў таварыстве Шчура прыйшоў Янка Далакоп. Ён быў сярэдняга ўзросту, досыць мажны і спрытны. Валасы ў яго былі бялявыя, спераду яны павыпадалі, утварыўшы вялікую лысіну. Ён увесь час усміхаўся і мружыў пранізлівыя шэрыя вочы. Яму магло быць каля 40 гадоў. Далакоп часта паціраў рукі і паўтараў: «Пайшла! Першая катэгорыя». Супольнікі прынеслі 2 вялікія пакункі. Мы распакавалі іх на гарышчы, дзе ў нас была схованка і куды было лёгка залезці з даху паветкі, не будзячы ані Крумкачовай маці, ані Гэлі. Адсюль, у выпадку небяспекі, можна было ўцячы праз адмыслова зробленыя адтуліны ў даху. І з усіх бакоў нас абступаў лес. У пакунках было мноства рознага адзення. Акрамя таго, я знайшоў там матэрыялы для нескладанай грыміроўкі. Пасля ўпарадкавання ўсіх рэчаў мы зрабілі нараду. «Зброі ў нас мала», — сказал Шчур. «2 машыны на 3, але заўтра будзе больш. Адкуль?» — спытаў я ў яго. «Адкуль?» — Шчур усміхнуўся. «Сам даведаешся. Заўтра ідём на першую работу». Далакоп пацёр рукі. «Пайшла работа. Першая катэгорыя. Каго крыем?» — спытаўся я ў Шчура. «Аленчукоў», — урачыста адказаў ён. «Ды ладно табе», — не паверыў я. «Каб мяне халера! Дзе крыем?» «Пад мастком насупраць вялікага сяла. Яны пойдуць тудою з таварам». «А ты адкуль ведаеш?» «Я ўжо ведаю. Яны ходзяць тудою кожны 4-5 раз, і цяпер пайсці павінны. А пра тое, што выходзяць яны заўтра, я даведаўся ад аднаго блатняка, шумавы мужык. Мо ад Ёсіка Гусятніка?» «Ад яго. Але аленчукі ж заўжды ходзяць узброеныя, а ў нас толькі 2 машыны на 3. Таму мы іх амутнём іх першымі. Трэба зброю здабыць. Я ўжо ўсё абмазгаваў», — сказаў Шчур. Мы абмеркавалі падрабязнасці заўтрашняй акцыі. Шчур развітаўся з намі і пайшоў назад у мястэчка, а мы з Далакопам паклаліся спаць. Вечар быў цёмны і ціхі, як тады, калі я ўпершыню пайшоў за мяжу з Юзафам Трафідам. Месца было то самае, толькі цяпер я не сядзеў разам з партыяй кантрабандыстаў у канале і за спіною ў мяне не было ножкі. Як я пісаў на пачатку, дарога ў гэтым месцы ішла па высокім насыпе. Пад ім быў доўгі на некалькі метраў канал для паводкавай плыні. Аленчукі павінны былі зайсці ў гэты канал і там схавацца на нейкі час, каб адпачыць. Так рабіла амаль кожная партыя, машыніст якой вёў хлопцаў гэтай дарогай. Мы гэта добра ведалі. Калі мы прыйшлі сюды, то уважліва агледзеліся. Збоку паморшчыны цягнулася чорная, узараная вялікімі скібамі ралля. З гэтага боку побач з уваходам у канал схавацца было нельга. З іншага боку насыпу, дзе мяжа, вузкай паласой укліньваўся луг. Тут таксама нельга было выгадна схавацца і мець навідавоку уваход у канал. Таму размясціліся мы наступным чынам. Па адхонах насыпу над каналам выкапалі 2 выцягнутыя ямы па 25 сантыметраў глыбінёй кожная. Мы з Далакопам паклаліся ў гэтыя ямы з боку паморшчыны. Шчур размясціўся з боку мяжы. Пад намі быў канал, а падняўшы галовы, мы маглі бачыць уваход у яго.
Мы праверылі, ці добра схаваліся. Потым залезлі ў канал, выкурылі па некалькі папярос і толькі тады занялі свае пазіцыі. Час цягнуўся паволі. Шмат разоў мне здавалася, што я чую крокі з боку паморшчыны, што бачу цёмныя постаці людзей, але гэта быў падман. У правай руцэ ў мяне быў парабелум, а ў левай вяроўка, другі канец якой трымаў шур, лежачы з іншага боку насыпу. Калі побач з каналам з'явяцца людзі, я павінен пацягнуць за вяроўку адзін раз, а калі яны ўлезуць у канал, моцна пацянуць тройчы. Тады шур павінен скочыць уніз і запаліць ліхтарык ля выхаду, асвятліўшы адтуль увесь канал. Далакоп тым часам павінен збегчы ўніз з нашага боку і таксама асвятліць канал ліхтарыкам. Далейшы ход работы мы абмеркавалі дэталёва, і кожны добра ведаў, што павінен рабіць. Мы са шуром павінны захоўваць маўчанне і адгукацца толькі ў надзвычайных выпадках, каротка і змяняючы галасы. Асабліва важна гэта было для шура, які дагэтуль заставаўся легальным і мог, жывучы ў мястэчку, здабываць усю неабходную нам інфармацыю. Шур быў апрануты ў куртку з паднятым каўняром і ў кепе з вялікім нізка насунутым брыльком. Свой твар ён аздобіў вялізнымі прыклеенымі вусамі, таму выглядаў вельмі камічна. У мяне таксама былі прыклееныя маленькія чорныя вусікі. Час паўзе. Я ляжу ў схованцы поруч з далакопам і, павярнуўшыся да паморшчыны, думаю пра мноства спраў. Непадалёк адсюль, побач з мяжой, знаходзіцца капітанская магіла. Я падымаю галаву і гляжу на насып у тым кірунку. У змроку я не магу адрозніць нічога ўдалечыні. Дзесьці брэша сабака. Я намагаюся вызначыць, дзе. Там хтосьці крочыць. У паморшчыні мігцяць агні, іх некалькі. Калі глядзець на іх доўга, то здаецца, што яны мяняюць месцы. Сплываюць гадзіны. Нікога няма. Я гляжу на фасфарычныя стрэлкі гадзінніка. Набліжаецца 11-я. І раптам я пачуў невыразны гук, быццам абцас ударае аб камень. Я зірнуў направа і прыслухаўся. Мне здавалася, што гэта гудуць крокі. Потым усё сціхла. Падман? А можа, сёння зусім не пойдуць, або пайшлі іншай дарогай? Раптам я чую выразны лёгкі шум крокаў. Ідуць. Мільгае радасная думка. Дакладна ідуць. Усім тулавам я прыхінуўся да зямлі, а галаву падняў, намагаючыся прашыць позіркам патанулы ў змроку абшар. Але слых у такую цёмную ноч мой найлепшы служка, і я ўсё выразней адрозніваю чалавечыя крокі. Локцем я штурхаю далакопа і руляй парабелума паказваю ў цемры туды, адкуль чую крокі. Ён доўга слухае, а потым станоўча ківае галавою. Я чую, што ён рыхтуе ліхтарык. І нож. З ножом у руцэ ён будзе абшукваць аленшукоў у канале. Крокі набліжаюцца, гукі ўсё выразнейшыя. Тады я цягну за вяроўку адзін раз. Шур лёгка адказвае мне. Чуйнуе. А крокі ўсё бліжэй. Я ведаю, што гэта не зялёнкі, бо адсюль да мяжы даволі далёка. Гэта аленшукі або іншыя кантрабандысты. І тут я бачу, як з цемры ў 10 кроках ад мяне вынырвае постаць. За ёю з'яўляецца наступная. Я апускаю галаву, каб кантрабандысты не заўважылі майго твару. Іх 5. Яны падыходзяць да насыпу. Спыняюцца побач з каналам. Доўга стаяць нерухома, а потым адзін з іх імкліва забягае па стромым схіле ўгару і пераходзіць на іншы бок. Гэтага я не чакаў. Што такое? Мо яны не палезуць у канал? Я гляжу на 4 чалавек унізе і на ўваход у канал. Навокал пануе цішыня. А можа, яны хочуць праверыць той бок насыпу і канал? Тут я не памыліўся. Праз некаторы час я бачу, як з канала за некалькі метраў ад мяне паказваецца цёмная фігура з шэрым прастакутнікам ножкі за спінай. Я чую ціхае пс-пс-пс. І 4 фігуры кіруюцца ўздоўж насыпу
да канала. Сэрца радасна б'ецца ў мяне ў грудзях. Усё складваецца дасканала, так, як мы і задумвалі. Нізка нахіляючыся, аленчукі ўваходзяць у канал. Я тройчы моцна торгаю вяроўку, і Шур падрываецца на ногі. Некалькі вялікіх скачкоў, і ён знікае за насыпам. Далакоп сігае ўніз з нашага боку. Я збягаю за ім. Амаль адначасова бліснулі ліхтарыкі з абодвух канцоў канала. Залілі яго яскравымі промнямі. Потым я пачуў халодны спакойны голас Далакопа. Ручкі ўгору, раз, два, і кабані гу-гуа. Першая катэгорыя. Ого, падумаў я, дык вось ты які. Я ўключыў свой ліхтарык, а Далакоп, бліскаючы ножом у руцэ і нізка нахіліўшыся, выйшаў наперад. Мы са Шуром у гэты час асвятлялі канал з двух бакоў. На нас былі шырока расхрыстаныя курткі, якія перагароджвалі выхады і хавалі святло ліхтарыкаў. Вось Далакоп абшуквае першага з краю. Я пазнаю Альбіна. Наш супольнік дастаў у яго з кішэні рэвальвер, магазіны і яшчэ штосьці. Ніяк не магу разабраць здалёк. Усё гэта Далакоп хавае да сябе ў кішэне. Потым ён абшуквае Адольфа. Гэтаксама абмацвае яго і забірае зброю. Потым прыходзіць чарга Альфонса, потым Амброзі і, урэшце, Альфред. Кантрабандыст штосьці гаворыць, я не чуў яго. У адказ адгукнуўся Далакоп. Па якім праве? А па такім, што мне так падабаецца, а калі мне спадабаецца, то я табе зубы выдзюбу або касу ў бок засаджу. Понял? Далакоп агледзеў аленчукоў і звярнуўся да іх. Скідаем ножкі мігам, бо я вас падганю. Цяпер Далакоп у левай руцэ трымаў ліхтарыка, у правай зараджаны парабелум, які ён забраў у Альфреда. Браты паспешліва скідалі са спін ножкі. Тады Далакоп гучна сказаў: «А цяпер марш на мяжу, гуськом, я буду ззаду. Хто азірнецца, атрымаю пілюльку. Для ачысткі сумлення. Вылазь. Пайшлі». Першая катэгорыя. Шур пагасіў ліхтарык і вызваліў выхад. Аленчукі адзін за адным вылазілі з канала і кіраваліся ў поле. Далакоп ішоў за імі. Шур залез у канал, і мы пачалі выкідваць адтуль ножкі. Яны былі цяжкія. Я звязваў іх па дзве. Дзве Далакопу, дзве мне, а Шуру, які быў слабейшы за нас, я пакінуў адну. Мы чакалі вяртання Далакопа. «Чума ён іх абрабіў», — сказаў я шэптам Шуру. «Старая фірма, жыган. Я ведаю, каго для такой работы браць. Такіх, як ён, на памежжы няма». Неўзабаве пачуліся лёгкія крокі, і з насыпу спусціўся Далакоп. «Дзе ты іх кінуў?» «Паўкіламетра іх вёў. Мо да самай мяжы. Я гэтых мясцін не ведаю, а потым цішком назад хапанулі страху. Да самай Масквы маршыраваць будуць. Думаюць, што я ззаду іду». Мы вярнуліся на маліну. На страсе у святле ліхтарыка Далакоп пачаў даставаць рэквізаваныя ў аленчукоў рэчы. Там было 5 рэвальвераў, 3 парабелума і 2 наганы, 5 ліхтарыкаў, шмат набояў і запасных магазінаў. Акрамя таго, было некалькі кашалькоў. Шур агледзеў іх. Крыху польскіх і савецкіх грошаў, але былі і даляры таксама. Дакументаў не было. Кантрабандысты не бяруць у дарогу пашпарты. «Ведаеш што?» — сказаў Шур. «Палову грошай мы аддамо Крумкачовай маці, а палову дашлём лорду ў турму. Яны ад аленчукоў пацярпелі. Хай прынамсі нейкі прыбытак будзе». «З паршывай авечкі хоць поўсці касмыль», — сказаў Далакоп, «а для нас будзе тавар і машыны». Мы пачалі распакоўваць ножкі. Тавар быў дарагі: лак, гемза, французскія перламутравыя гузікі, батыст, шаўковыя панчохі, усё найлепшага гатунку. «Ну-ну, добры мы куш урвалі», — сказаў Шур. «Куды ты гэта апыліш?» — спытаў яго Далакоп. «А чорт яго ведае. Прадаць ёсць куды, але шмат згубіць давядзецца». І тут мне прыйшла ў галаву адна думка. «Ведаеш што?» — сказаў я Шуру. «А можа, паспрабуем занесці тавар бамбіня? Яна даўно на волі, а справу сваю ладна падмазала». «Гэта ты добра прыдумаў», — адказаў Шур. «Тут трэба аддаць за паўдарма, а там мы яшчэ і 100% заробім. Ну і...»
Ён падмірнуў мне: «Бамбісю сваю бачыш. Хораша, што ты згадаў. Мы вырашылі прычакаць цёмных начэй і перакінуць за мяжу адабраны ў Аленчукоў тавар. Шчур пайшоў у мястэчка, а мы з Далакопам засталіся на маліне». Раздзел 7. Мы добра ўзброеныя. У мяне 2 парабелумы. Адзін мой уласны, а другі адабраны ў Аленчукоў. У Шчура таксама 2 парабелумы, а ў Далакопа 2 наганы. Аўтаматычнай зброі ён не давярае. Мы нясем тавар Аленчукоў, складзены ў 3 вельмі цяжкія ножкі. Тавар мусіў быў скіравацца ў саветы і ў саветы ідзе, толькі са спазненнем на 1 дзень і на іншую кропку. Ноч вельмі цёмная. Мы ідзём пераважна лесам, паволі, асцярожна, хоць нікога і не баімся, бо на кулю з засады з кустоў можам адказаць дзясяткам куль. Наша асцярожнасць прадыктаваная хутчэй жаданнем заспець знянацку усе магчымыя засады. Мы асцярожныя да празмернасці, але ў выпадку патрэбы будзем змагацца да канца. Побач з мяжой мы спыніліся, селі на зямлю і знялі боты. Потым пасунулі іх за паясы халявамі долу. Далей пашлі ў шкарпэтках. Рухаліся бясшумна, як духі. Я добра ведаю гэтыя мясціны і іду апошні. Далакоп ідзе за Шчуром. У мяне ў руках 2 пісталеты. Запасныя магазины адцягваюць левую кішэнь. Крок за крокам, паціху, паволі мы ідзём наперад. Абмінаем кусты, дрэвы, кучы галля. Паступова вочы прызвычайваюцца да цемры і ўжо бачаць далёка вакол. Абмінаем сцежкі, якімі ходзяць бальшавіцкія салдаты па тылах мяжы. Доўга і засяроджана прыслухоўваемся, а потым пераходзім небяспечныя месцы. Зноў ідзём, зноў лес і зноў сцежка. У нейкім месцы Шчур спыняецца за 2 крокі ад сцежкі. Знянацку кленчыць. Мы робім як ён. Спачатку я нічога не чую, але праз імгненне да маіх вушэй далятае невыразны шум. Спачатку я не мог зразумець, што адбываецца. Потым чую шоргат крокаў. Зялёнкі ідуць. Часам яны спыняюцца, і тады пануе дзіўная неспакойная цішыня. І зноў шоргат ног. Бліжэй, бліжэй. Я раптам заўважаю цёмныя фігуры, якія сцежкай паволі напаўзаюць на нас. Мы маўчым. Я падымаю пісталеты ўгару і цэлю рулямі наперад. Я магу зрабіць з імі ўсё, што мне заманецца. У мяне 18 куль напагатове. Я магу выпусціць іх за некалькі секунд. Гэтых 2 памежнікаў я магу ператварыць у разадранае кулямі мяса. Яны крочаць паволі, ляніва, спыняюцца насупраць нас. Адзін з іх лёгка кашлянуў. Шчур зусім побач з імі. Калі б захацеў, мог бы схапіць іх рукою за шынялі. Некаторы час яны стаяць, прыслухоўваюцца, не заўважаюць нічога навокал і кіруюцца далей. Я адчуваю штосьці накшталт шкадавання і пагарды да іх. Водгулле крокаў аддаляецца ўсё больш. Шчур падымаецца і ідзе наперад. Мы ідзём за ім, бясшумна, як цені, як здані. Мы спрытныя, дасведчаныя, пранырлівыя, смелыя, добра ўзброеныя, упэўненыя ў сабе. Прыемна працаваць у такіх умовах з такімі калегамі. Я захапляюся гэтым вар'ятам Шчуром. Раней я думаў, што ён здольны толькі ўчыняць звадкі, але ён вядзе нас так асцярожна і ціха, што ў мяне проста слоў няма, каб выразіць гэтае захапленне. І разам з тым ён дэманструе зухаватую адвагу. Напрыклад, другую лінію мы перайшлі па мосце. Ніхто яго не пільнаваў, а калі б там хтосьці і быў, то ён заўважыў бы нас толькі побач з сабою. А тады мы чуем, што па дарозе едзе воз. Паварочваем з тракту і спыняемся каля ельніку. Гэта не адзін воз. Вазы расцягнуліся цэлым абозам, едуць у бок мяжы, можа, на лясныя работы.
За некалькі кіламетраў ад мяжы мы зноў надзяваем боты і палявымі дарогамі кіруемся наперад, намагаючыся скараціць шлях. На світанку мы падыходзім да хутара Лёні. Нарэшце я яе ўбачу. Я так часта думаў пра яе. Мы спыняемся ў лесе побач з хутарам. Чакаем узыходу сонца. Віднее проста на вачах. Цяпер мы выразна бачым дарогу і двор. Бачым, як парабак запрагае коней і едзе ў поле. Потым я заўважаю, як дзеўка, цягнучы вялікі цэбар, пайшла ў хлеў. Чужых людзей побач з хутарам не відно. Я пайду, пагляджу, адгукаюся я да Шчура. Добра, а калі што такое, смалі з комінаў і плітуй да нас. Мы падтрымаем. Гід! Шпарка без ножкі я іду да хутара. Заходжу на двор, потым падымаюся на ганак і праходжу ў сенцы. Рук з кішэняў я не дастаю. Там у мяне пісталеты, знятыя з асцерагальнікаў. Сенцаў праз прачыненыя дзверы зазіраю на чорную палову дома. Бачу Лёню. Павёрнутая да мяне спінай, яна мыецца ў вялікай мядніцы, пастаўленай на зэдлік пасярод пакоя. Намыленымі рукамі яна трэ твар і шыю. Я падкрадваюся да яе. Лёня змывае твар вадою. Як толькі яна выпростваецца, я хапаю яе за талію і падымаю ўгару. Яна ўскрыкнула і вырвалася ў мяне з рук. Мядніца пляснулася на падлогу. Разлілася вада. Гэта я, Лёня! Яна хапаецца рукой за сэрца. Як ты мяне напужаў? Адкуль ты ўзяўся? З Польшы. Тавар падвярнуўся. Я хацеў цябе праведаць і прыйшоў з калегамі. Колькі іх? 2. Лёня паспешліва выціраецца рушніком і адказвае на мае пытанні, весела ўсміхаючыся і радасна бліскаючы вачыма. У цябе ціха? Абсалютна. Мяне цяпер не чапаюць. Відаць, ведаюць аднекуль, што я закрыла кропку. А для мяне тавар прадасі? Ты я ж для цябе ўсё зраблю. Не забыў мяне? Хадзі сюды, паздароўкаемся. Яна адкідвае рушнік на лаўку і абдымае мяне за шыю. Лёня пахне мылам і мятай. Яна цягне мяне за руку на іншую палову дома. Там хлопцы чакаюць, кажу я ёй. Хай пачакаюць крыху. Я цябе даўжэй чакала. Потым я іду ў лес і прыводжу супольнікаў на хутар. Лёня ўжо апранулася. Яна запрашае нас у пакой за перагародкай, дзе мы раней пакавалі бандажы. Цяпер мы дастаём тавар з ношак, парадкуем яго на стале і падлічваем. Бамбіначка, і калі ж вы для нас спіхняце гэтае шмаццё? Пытаецца Шчур. Табе гарыць? Так, бабкі патрэбныя. Як вы прадаць хочаце, за золата ці за даляры? А мо абмяняць на футра? Прадай за даляры. Калі так, то заўтра да вечара ўсё абраблю. Сёння не паспею. Давядзецца вам у мяне начаваць. Каб толькі нас не накрылі. Не накрыюць. Адкуль яны даведаюцца? А як тады, суладзям? Тады вас чакалі. Вас засыпаў хтосьці з местачковых хлопцаў, і Макараў зрабіў засаду. Вас 4 дні чакалі. Днёўку мы зрабілі на гарышчы, бо адтуль добра праглядаліся ўсе бакі. І калі што такое, лёгка было ўцячы. Удзень Лёня паехала ў Менск, а ўвечары 5 ношчыц перанеслі ўвесь тавар на месца. Я прабавіў час у хаце, а супольнікі мае на гарышчы. «Сёння мы можам вяртацца», — сказаў я Лёне. «Тавар перанеслі, а ў цябе дакладна ёсць для нас грошы». Лёню гэта раззлавала. Куды ты нясешся? Мы амаль год не бачыліся, а табе гарыць. Паспееш. Што ў цябе за справы дома? Ну? А ніякіх? Ну, то заўтра пойдзеш. Грошай я ўсіх не атрымала. Заўтра забяру рэшту. З габрэямі па-рознаму бывае. А вам трэба манету ў руку даць. Так. Бачыш, я ведаю, як найлепей зрабіць. Хлопцы спалі на гарышчы, а я правёў ноч з Лёняй.
Назаўтра з раніцы яна паехала ў горад. Вярнулася пасля абеду і выплаціла нам $2950. З гэтых грошаў я ўзяў $250 і даў ёй. Гэта табе за працу і маліну. Яна весела рассмяялася. Які ты добры. Ты дай са сваіх грошай, з долі, а не з агульных. Добра, сказаў я, я дам табе палову таго, што мне належыць, а калі хочаш, то і ўсё. Лёня з удаваным здзіўленнем кіўнула галавой. Бач ты, багацей, але ты за мяне не хвалюйся. Я свой працэнт ад габрэяў маю, а гэтыя вашыя чыстыя. Калі хочаш узяць за даляры шкуркі, то заробіце яшчэ больш. Нам і гэтага заробку хопіць, сказаў Шур. Нам лішнія клопаты не патрэбныя. Мы падзялілі між сабой атрыманыя грошы. Увечары, пасля шчодрай вячэры, усе развіталіся з Лёняй і рушылі ў зваротную дарогу. Калі будзе яшчэ што, прыходзь, сказала мне Лёня. Кропкі я цяпер не трымаю, але для цябе заўжды тавар прадам. Ноч была цёплая. Прыемна было ісці палямі і лясамі, не маючы за спінай ножкі. Быў пярэдадзень нейкага свята. Па вёсках дзеўкі спявалі манатонныя беларускія песні. Мы ідём лугамі, палямі і лясамі, сцежкамі, імхамі, дарогамі. Увесь час на захад. Туды, куды коціцца наўскос, з гары долу, з усходу на захад, вялікі воз. Мы добра падабраліся. У нас ёсць зброя, просьма грошай і надзея на здабыццё яшчэ большых капіталаў. Нашто яны мне? Ці ж я ведаю? Грошы мне зусім не патрэбныя. Я магу задаволіцца абы чым. Цяпер сярэдзіна траўня. Шур у мястэчку вырашае нашыя справы, чуйна і спрытна ветрыць, ці пойдзе за мяжу якая-небудзь партыя паўстанцаў. Далакоп цэлымі днямі адсыпаецца на гарышшы на нашай маліне ў маці Крумкача. А я з 2 пісталетамі ў кішэнях цягаюся па дарогах і лясах. Часам я забрыдаю вельмі далёка. Сам не ведаю, што мяне гоніць, не магу зразумець. Можа, туга? Але па чым? І жэрці ёсць, і гарэлка, і адданыя сябры. Вясна буяе. Сонца гарачымі промнямі паліць зямлю. Лес гудзе, шуміць і спявае. Зямля прытомнее, цяжка дыхаючы. Я кружу па лясах здалёк ад мястэчка. Часам да мяне далучаецца далакоп, але толькі па вечарах, бо ён не любіць сонца, і мы зазіраем у навакольныя вёскі. Там у нас шмат знаёмых хлопцаў і дзяўчат. Мы здабываем іх прыхільнасць гарэлкай і цукеркамі. Далакоп хлопец непераборлівы, задавольваецца абы чым, яму абы толькі баба была. А ўдзень ён цынічна кпіць з дзевак, якіх увечары і ноччу цярпліва і працавіта абмацвае на прызбах і гумнах. Ён, напрыклад, гаворыць так: «Мой хутар пачынаецца вышэй за калені, а заканчваецца ля пупка. Гэта першая катэгорыя, ніякай розніцы, а рэшта тое не лічыцца». Далакоп умее размаўляць з дзяўчатамі і, нягледзячы на тое, што сам ён брыдкі цынік, карыстаецца ў іх вялікім поспехам. У кожнай навакольнай вёсцы ў яго па некалькі каханак. Я неаднойчы чуў, як ён расказвае дзяўчатам такія жорсткія, сальныя і заплюгаўленыя жарты, што аж напляваць хацелася. Яны на яго лаяцца, б'юць кулакамі, затыкаюць вушы пальцамі, але слухаюць і ліпнуць да яго. Калі ночы вольныя, на маліне далакоп не спіць. Прыходзіць толькі з раніцы, есць абы што і кладзецца спаць, а потым зноў выпраўляецца на інспекцыю па вёсках. Я доўга спаць не магу, таму ўдзень я самотны. Тады я блукаю па лясах. Гадзінамі ляжу на мяккім мху, гледзячы ў бірузовае прадоннае неба, па якім прабягаюць лёгкія аблачынкі або перавальваюцца вялізныя клубы хмар. Аднойчы я доўга валэндаўся па лесе, што непадалёк ад Душкава. Хацеў абысці вёску Выганічы і вярнуцца на маліну. І тады, стоячы на ўскрайку лесу, я заўважыў на дарозе з мястэчка пару, юнака і дзяўчыну. Юнак кагосьці мне нагадваў.
Я адступіў у лес і стаіўся ў кустах. Калі пара наблізілася да мяне, я пазнаў Петрака-філосафа, які вёў пад руку нейкую незнаёмую мне дзяўчыну. Я ніколі раней не бачыў яе ў мястэчку. Сціпла апранутая, чорныя валасы і бровы, бледны твар. Яна была вельмі маладзенькая, магчыма, нават малодшая за Петрака. Мне здавалася, што я дзесьці бачыў яе твар. Спачатку я хацеў падысці да іх, але, запрыкмеціўшы падабенства дзяўчыны да нейкага з мінулага, спыніўся. Яны параўналіся са мною і, ціха размаўляючы, пайшлі далей. А я глядзеў ім услед і ўсё думаў. Урэшце я згадаў капітанскую магілу і здань. Той самы твар або надзвычай падобны. Я бачыў гэтае аблічча ў ліхаманцы у паўзмроку, але яно засталося ў маёй памяці. Я сачу за імі здалёк, не наважваючыся падысці. Штосьці мяне стрымлівае. Яны падышлі да душкаўскага маёнтка і развярнуліся. Я сачу за імі з адлегласці. Потым забягаю лесам наперад і хаваюся ў прыдарожных кустах. Яны набліжаюцца да мяне, і я чую голас дзяўчыны. А вы, пане, напішыце ў Варшаву, мо там ёсць нейкія навіны. Не, пані Ірка, пустое ўсё гэта. Я хачу з дапамогай газет звярнуцца да эміграцыі. Яны б маглі з'ехаць у Германію або Францыю. Мо хто са знаёмых штосьці ведае пра іхні лёс. Далей размовы я не чуў. З гэтага ўрыўка я зразумеў, што Пятрок намагаецца адшукаць сваякоў і размаўляе пра гэта з дзяўчынай па імені Ірына. А хто яна такая? Я ведаў, што перада мною загадка, разгадаць якую без дапамогі Петрака мне не пад сілу. Яны аддаліліся ад мяне і зніклі за пагоркам. Я крочу палямі ў кірунку лесу, за якім месціцца наша схованка. Дома Геля рыхтуе нам вячэру. Мы маглі б есці ў хаце, але на гарышчы свабадней, бо няма чаго бянтэжыцца. Таму я складаю ежу ў кош, выходжу з хаты і падымаюся на гарышча. Далакоп зірнуў на мяне прымружаным вокам і прыкінуўся, быццам спіць. «Чалавеча, калі ж ты выспішся?» – кажу я задуменна. «Ну а што? Што мне рабіць? Уначы з бабамі бадзяецца, а ўдзень дрыхне, уставай есці!» Мы яму духмяную яешню, падсмажаную з кавалкамі грудзінкі, гарачыя бліны, тушанае мяса, капусту, выпіваем пляшку гарэлкі. Потым закурваем. Да захаду сонца яшчэ далёка. «Шур заходзіў», — гаворыць Далакоп. «Прынёс 10 буслоў гаміры і 2000 папярос». Што казаў? «Паўстанцы сядзяць ціха, у дарогу не ходзяць, а аліншукі заявілі на цябе, што ты іх абрабаваў па дарозе з Ракава ў Аляхновічы». Вось дык ладна, быць не можа. Шур казаў, таксама лаяўся. Першая катэгорыя. Яны ж не маглі мяне пазнаць. Я ані слоўцам не адгукнуўся, яны мяне і не бачылі зусім. Шур сказаў, што гэта яны з понтам налева. Самі не ведаюць, хто іх абрабіў, а на цябе заявілі са злосці. Гэта Альфрэдава работа. А што, пераймаешся? Ніхто ж не паверыць, што ў іх тавар па дарозе на станцыю забралі. А мне на іх пляваць, працадзіў я са злосцю. Хай заяўляюць. Я папрашу Шура, каб ён абавязкова даведаўся, калі яны зноў на мяжу пойдуць, і на вытыш іх вазьму. О, вось гэта я разумею. Гэта па-нашаму, сказаў Далакоп. Дык што казаў Шур? Будзе работа? Пакуль няма нічога. Шур сказаў, пацярпіце. Хай надыдуць цёмныя ночы. Тады работа пачнецца. Першая катэгорыя. Мне нудна. Ну то хадзем да бабішаў. Я тут у адной вёсцы такіх кабецін ведаю, што халера чалавека бярэ. Першая катэгорыя. Сонца села. Мы выправіліся на прагулку ў адну з суседніх вёсак. Селі на вялікі камень, побач з апошняй хатай на ўскрайку, і здалёк назіраем за вечаровым рухам у вёсцы. Вось пастухі гоняць з пашы астатак кароў у пыльнай хмары. Нас абмінае мужык.
У яго здаравенны калматы кумпал і вялікія пачарнелыя і дэфармаваныя ступакі. «Памагай Бог Валянціне!» – крычыць яму далакоп. Мужик паварочвае да нас змакрэлы твар. «Га? Дзякую!» І пайшоў сабе далей. «Бачыш, які кулямёт?» – гаворыць далакоп. «Дзе кулямёт? Ну, на плячы ён цягне». «Дык гэта ж вілы. Менавіта беларускі кулямёт. Адразу 5 дзірак робіць. Ну, а беларуская гармата як тады выглядае?» «Сякера!» – кажа далакоп. «Дасі ў лоб, конь скапыціцца». З лугу да нас набліжаецца група дзевак з граблямі ў руках. Спадніцы ва ўсіх высока падаткнутыя, кашулі змакрэлі ад поту. Трасучы цыцкамі, яны парадам праходзяць міма нас, пакідаючы па сабе густую завесу пахаў. Поту, сыру, цыбулі і гною. Нас яны агледзелі ўважліва і пайшлі далей. Падкрэслена, калышучы сцёгнамі. «Ганка, у цябе каса расплялася!» – крычыць далакоп. Адна з дзевак дакранаецца рукой да карка. «Не ззаду, спераду!» – кідае далакоп. А што б цябе трасца ўзяла? Адказвае Ганка. Іншыя дзяўчаты шырока усміхаюцца, дэманструючы ружовыя дзясны і цэлыя атрады здаровых белых зубоў. «Прыходзьце, хто хоча да акуліны! Забава будзе!» – гукае ім услед далакоп. Добра. Адгукаецца адна з іх. Мы далей сядзім на камені. Насоўваецца цёплы вясновы вечар. Апускаецца змрок. Далакоп устае і, сціскаючы кулакі, пацягваецца так, што аж на косткі трашчаць. «Но, хадзем, забава будзе першая катэгорыя». Мы ідзём вузкай крывой вуліцай у глыб вёскі. Усё тут натуральнае. Холад, голад і сморад. Жанчыны таксама. Калі прыгожыя, то прыгожыя. Калі брыдкія, то брыдкія. Ва ўсёй вёсцы вы не знойдзеце ані гарсету, ані парыка, ані штучных зубоў. Толькі крыху румянаў, пудры і памады. І тое ў некалькіх заможнейшых хацінах. Раздзел 8. Ноч цёплая і ціхая. Неба расквечанае мноствам зорак, якія асвятляюць вялікі абшар. Я сяджу на краі колькіметровага абрыву, ля падножжа якога праходзіць тракт з Ракава на Менск. У левай руцэ ў мяне кішэнны ліхтарык, а ў правай зараджаны парабеллум. Я уважліва гляджу ў бок моста, што за 100 крокаў ад мяне. Чую шум вады, але ні моста, ані рачулкі не бачу. Вада там бяжыць па каменні. Мы чакаем паўстанцаў, якія будуць вяртацца гэтай дарогай з саветаў, несучы футра. Яны павінны, як нам думаецца, перайсці па камянях рачулку, а потым, пракапанай праз доўгі падгорак дарогай, выйсці на вялікую паляну. Гэтая дарога стварае свайго кшталту яр шырынёю 4-5 метраў і даўжынёю ў некалькі дзясяткаў крокаў. Я сяджу з аднаго боку, а Шур насупраць, ля ўвахода ў гэтую штучную цясніну. Гэта зручная пастка на партыю, якую мы пераследуем ужо 2 тыдні і якая ўжо 3 разы сыходзіла з нашых рук. Дзіўна ім шансуе. Гэта нас злуе, і мы ўпарта палюем на іх далей. У гэтым яры мы робім засаду ўжо 3-ю ноч. Цяпер сярэдзіна жніўня, лета заканчваецца, мы 4-й месяц палюем на паўстанцаў. І перахапілі ўжо больш за 10 партый. Дакладна больш, чым памежнікі па абодва бакі мяжы за цэлы год. Малыя партыі, якія заходзяць саматугам, мы не чапаем зусім. Занадта малая здабыча для нас. Мы спыняем вялікія партыі, што носяць дарагі тавар. Некалькі партый мы разбілі ўшчэнт, бо гандляры ўбачылі, як часта яны сыплюцца і перасталі даваць ім тавар. Часам мы дзейнічаем у змове з машыністамі гэтых партый або з іх удзельнікамі, якія дамаўляюцца са Шуром у абсалютнай таямніцы ад супольнікаў. Менавіта яны дакладна паказваюць нам свае дарогі і кропкі, а мы ладзім на іх засады ў саветах. Удаючы падпольнікаў, чэкістаў і сексотаў, бяром іх жыўцом, першым яны паспеюць зразумець, што здарылася і хто мы такія.
Я апрануты ў чорную скураную куртку, цёмна-сінія нагавіцы са скуранымі лампасамі, а на нагах у мяне боты з высокімі халявамі, а на галаве шапка з чырвонай зоркай. Гэтак сама апрануты далакоп. Шур надзеў вайсковы шынель і фуражку без адзнак. 1 гадзіна ночы. Мне вельмі хочацца спаць, але я змагаюся са сном і уважліва гляджу ў кірунку моста. І тут ззаду я чую лёгкі шум. Я нахіляюся да зямлі і рыхтую пісталет. Чуецца ціхі свіст. Двойчы. Я адказваю. Збоку з-за дрэваў з'яўляецца Шур. Ён сядае побач са мною і шэпча. Відаць, ужо не пойдуць. Відаць, першая даўно мінула. Я сыходжу ў глыб лесу, здымаю куртку, кладуся на зямлю, накрываю курткай галаву і закурваю папяросу. Хаваю папяросу ў рукаво і вяртаюся да Шура. Ён таксама закурвае. Мы доўга сядзім моўчкі і курым, чуйна прыслухоўваючыся да таго, што дзеецца навокал і аглядаючы абшар наперадзе. Мы сядзім на краі стромы. Перад намі сцелецца і губляецца ў сівым паўзмроку шэрая паверхня дарогі. Далакопа з намі няма. Ён у засадзе на іншым беразе ракі, у групе кустоў побач з мостам. Мы ўлічылі, што партыя можа пайсці іншай дарогай, бо злева ад моста ёсць брод. Калі далакоп заўважыць партыю на тым бродзе, ён паведаміць пра гэта нам, і мы заступім ім дарогу спераду, у некалькіх кіламетрах ад гэтага месца. Пакуль мы сядзелі на абрыве, асцярожна зацягваючыся папяросамі, я заўважыў унізе рух. Выглядала гэта так, быццам частка дарогі бясшумна папаўзла ўгару. Я хутка нахіліўся, пачуліся лёгкія ўдары металу аб метал. Гук паўтарыўся. Напэўна, гэта лязгае зброя. Я падымаю з кален парабеллум і кладуся на край стромы. Шур кленчыць побач са мной з рэвальверам напагатове. Праз некалькі секунд мы бачым, як унізе проста пад намі ідуць два узброеныя чырвонаармейцы. Іх сівыя шынялі зліваюцца з шэрым фонам дарогі. І калі б не рух, мы маглі б іх не заўважыць. Лёгкі бразгат зброі паўтараецца няспынна пры кожным іх руху. Крокаў мы не чуем зусім, бо іх ногі патанаюць у дарожным пыле. Мы глядзім уніз, пакуль не губляем іх з вачэй. Пайшлі, ціха кажу я Шуру. Ён доўга не адказвае мне, а потым шэпча: «Не, стаяць!» Я пайду пагляджу. Я падымаюся і паволі, робячы вялікі паўкруг між соснамі на вяршыні стромы, выходжу на край паляны, праз якую ідзе сцежка да мяжы. Я не бачу ані супрацьлеглага, зарослага лесам канца паляны, ані мастка на дарозе. Але мне здаецца, што чую, як аддаляецца лязгат зброі. Я кладуся на зямлю і гляжу на дарогу так, каб мой погляд наўскос захопліваў цёмны фон неба. Так поле зроку павялічваецца. Мне здаецца, што я бачу, як аддаляюцца чалавечыя фігуры. Я вяртаюся ў лес і іду да стромы. Там, між разлезлымі каранямі сасны, я пакінуў брызентавую торбу з 6 пляшкамі спірту, літрам лікёру і тузінам шакаладак. Шукаю месца, паволі ідучы між дрэвамі. У левай руцэ у мяне ліхтарык, у правай парабеллум, і тут, ля краю стромы, побач з камлём старай сасны, я бачу шэрую пляму. Мне здаецца, што гэта мая торба, я нахіляюся, каб падняць яе. Пляма з нячэўку пасоўваецца назад, і я чую крык: «Кто это? Руки вверх!» Доўгім скачком я кідаюся назад у бок, кленчу і выпускаю з выцягнутай улева рукі сноп промняў ліхтарыкам. Бачу 2 галавы ў будзёнаўках з чырвонымі зоркамі наперадзе. 2 рулі вінтовак цэляць у тое месца, дзе я толькі што быў. У гэта самае імгненне з берага абрыву бліскае яшчэ адзін ліхтарык і гучыць голас Шура: «Руки вверх!»
Я згасіў свой ліхтарык і саскочыў са стромы, якая ў гэтым месцы была невысокая, на дарогу проста паміж чырвонаармейцаў. Парабелум я трымаю на пагатове. Шчур свеціць на нас зверху. «Вы хто такія, псякрэў?» – пытаюся я, лаючыся па-руску. «Чырвонаармейцы? А што вы тут, чорт бы вас драў, робіце? З чырвонага вяртаемся, у засадзе там былі. Адкуль вы, з мяжы? Ну, так. А хто вам дазволіў па тылах цягацца і засады рабіць? Палітрук? У вас чырвонаармейскія кніжкі ёсць? Няма. А адкуль мне да чорта лысага ведаць, што вы напраўду чырвонаармейцы? Вы, таварыш, не лайцеся. Вы права такога не маеце. А чаго вы тут сноўдаеце і кантрабандыстаў нам пужаеце? Мы па дарозе ж ішлі вельмі ціха». Шур, не выключаючы ліхтарыка, таксама саскочыў уніз. Унізе ён выключыў ліхтарык, і на некаторы час, пакуль вочы не прызвычаіліся, нас агарнула непраглядная цемра. «Час у вас ёсць?» – спытаў мой супольнік у чырвонаармейцаў. «Ёсць. То дапамажыце нам. Трэба ціха. Нас могуць пачуць. Цяпер палова на другую. Да трэцяй яшчэ можна пільнаваць». Адзін з чырвонаармейцаў звярнуўся да мяне. «Таварыш, на тым баку ракі ў кустах хтосьці сядзіць». «Адкуль вы ведаеце? Мы бачылі. Там закурылі папяросу. Запалка бліснула». Я зразумеў, што яны заўважылі далакопа і сказаў: «Гэта наш чалавек. Вы Макарава ведаеце?» «Чулі. Гэта ён». А мы падумалі, кантрабандысты, чакалі, што на поле выйдуць, але яны не вылазілі, таму мы і пайшлі далей, бо ў кустах чорт яго ведае, хто можа сядзець. «Вы правільна зрабілі», – сказаў я салдатам. «Калі б заспелі яго знянацку, ён мог бы адкрыць агонь». Шур забірае з сабой аднаго чырвонаармейца, а я іншага. Мы вяртаемся на свае месцы і пільнуем далей. Я ціха размаўляю з салдатам. Сам ён з Барысава, расказвае мне многа падрабязнасцей пра сябе і пра сваю службу. Гаворыць, што ў адным месцы падпольнікі возам перакідваюць тавар у Менск. Абяцае дапамагчы зладзіць на іх засаду. Пытаецца, якой фірмы ў мяне рэвальвер. Ён упершыню бачыць такую зброю. А трэцяй уначы мы згортваем засаду. Шчур адгукаецца ціхім падвойным свістам і разам са сваім таварышам спускаецца са стромы. Мы таксама збягаем з пагорка і выходзім на дарогу. Потым дамаўляемся на сустрэчу з чырвонаармейцамі ў нядзелю, а 9 увечары, побач з кустамі, што справа ад дарогі на тым баку рачулкі. На гэтым мы развіталіся. Чырвонаармейцы рушылі ў бок мяжы, а мы пайшлі шукаць далакопа. Ён выйшаў з кустоў нам насустрач. «Што ў цябе чуваць?» – спытаў я. «Былі тут масалкі. Двое іх было. Панюхалі і пашлі. Я быў думаў, што варта было б дзьмухнуць па іх з коміна, але шухеру ўздымаць не хацеў». «Яны бачылі, як ты курыш», – сказаў Шур. «Асцярожней, так нельга». Стромкімі вузкімі сцежкамі мы скіраваліся ў глыб лесу. Шмат разоў мы мянялі накірунак. Перайшлі балота. Урэшце, калі пачало віднець, спыніліся ў нейкім добра схаваным месцы. Там зрабілі днёўку. Перш-наперш паснедалі. Па малай лусці хлеба, па вялікім кавалку сала, па паўпліткі шакаладу і па некалькі глыткоў спірта на кожнага. Разагрэтыя рухам і алкаголем, мы кладзёмся спаць. Я пільную першы. Мы робім так заўжды, ахоўваем сон калег па 2 гадзіны кожны. Засынаць нельга. Я стараюся не класціся. Сяджу, стаю, хаджу побач з нашай схованкай, але не кладуся, бо заснуць можна міжволі. Спірт і сала на сыходзе. Хлеба няма ўжо некалькі дзён. Ёсць шмат шкурак, куніцавых, лісіных і вавёркавых. Але ж ежы няма. Мы стаім на днёўцы. Я пільную, падтрымлівае вогнішча. Запікаю ў ім бульбу, якую накапаў у полі ля смалярні. У мяне на каленях сядзіць вялікі руды кот. У яго здаравенная галава і пашкуматаныя ў розных месцах вушы.
Відаць, што гэта валацуга з паклікання, такі сабе каціны канкістадор. Я ачышчаю ад солі таненькія скрылькі сала і кармлю ката. Ён есць неахвоча. Гэты кот прыйшоў да мяне учора, калі я сядзеў у засадзе. Маё месца было ў неглыбокім рове ля самага мастка. Шур сядзеў у зарасніках з іншага боку дарогі. Далакоп на супрацьлеглым канцы паляны. Тудою павінна была прайсці большая партыя кантрабандыстаў. Машыніст і праваднік якой меліся несці вялікую суму грошаў. План дзеянняў быў просты. Калі партыя выйдзе з лесу, далакоп павінен сачыць за ёю, незаўважна рухаючыся ззаду. Калі партыя выйдзе на мост, я павінен асвятліць іх ліхтарыкам і крыкнуць «Стой! Рукі ўгору!». Потым тое самае павінен зрабіць Шур з іншага боку дарогі. Трэба было ўгледзець правадніка і машыніста, і калі б уся партыя кінулася на ўцёкі, пераследаваць толькі іх, бо яны хаваюць даляры. Час сцягнуўся, было вельмі цёмна. Я сядзеў у самым гушчары кустоў, што абраслі ў скраек лесу і даўно нячышчаны роў. У левай руцэ я трымаў ліхтарык, у правай пісталет. Мне абрыдла ўвесь час прыслухоўвацца і ўглядацца ў начную цемру. Я прымружыў вочы, упэўнены, што і так пачую набліжэнне партыі. Знянацку у рове пачуўся шум. Я ледзь не падарваўся на ногі. Хацеў быў спачатку пасвяціць туды ліхтарыкам, але так можна было рабіць толькі ў скрайнім выпадку. Я ўсё яшчэ кленчыў на дне рову. Высунуў улева рулю пісталета і падрыхтаваўся страляць. І раптам адчуў, як штосьці дакранулася да майго калена. Гэта быў кот з каротка абрубленым хвастом. Мяне здзівіла, што ён апынуўся на высілках у нетрах вялізнага лесу. Разам з катом мы прасядзелі ў засадзе да раніцы. Потым я забраў яго на нашу дзённую маліну. Цяпер мы супольна пільнуем сон Шура і далакопа. Незадоўга да наступлення цемры мы пачалі па чарзе чысціць зброю, каб не было некалькіх разабраных рэвальвераў адначасова. Я пачаў пераказваць хлопцам свой сон. Мне прыснілася, што я ў лясным гушчары, стаю між камлямі вялізных сосен і азіраюся на ўсе бакі. У нейкі момант заўважаю, што дрэвы пачынаюць рухацца. Мяне ахоплівае жах. Здаецца, дрэвы хочуць мяне раструшыць. Я хачу абараніцца. Бачу на зямлі вялікі рэвальвер, падымаю яго, ён зараджаны. Я сціскаю яго ў руке і пазіраю наўкола. А дрэвы ўсё шчыльней заціскаюць кола. Я кірую пісталет і страляю ў чырвоныя быццам крывавыя камлі. Кулі здзіраюць з іх кару, агаляючы белыя сакавітыя валокны. Дрэвы заціскаюць круглавіну яшчэ мацней. Урэшце я апынаюся ў каменных бязлітасных абдоймах, пакрытых шурпатай карой веліканаў, якія трушаць мае косткі. Рукі мае выцягнутыя ўгару. У правай руцэ я трымаю рэвальвер. Я адчуваю, што гіну. Мне не хапае паветра, а абдоймы ўсё заціскаюцца. Над сабою я бачу маленькую блакітную пляму. Гэта неба. У апошні раз я узводжу курок і страляю. Гук стрэлу будзіць мяне. Я бачу супольнікаў і з вялікай палёгкай выдыхаю. Далакоп лаецца, пакуль ён спаў, на ім занялася шапка і абгарэлі і так рэдкія валасы. Шур, які стаяў на варце, не заўважыў, як вугельчык з вогнішча скочыў на шапку таварыша. А ведаеце, што я сніў, гаворыць далакоп, гасячы шапку і абмацваючы галаву. Мне лес кланяўся. Я кланяўся. Ажно да зямлі кланяўся. І малыя дрэўцы, і вялікія. Шур коротка сапнуў. Не ведаю, ці здзівіўся ён сну далакопа, надаючы яму нейкае значэнне, ці паставіўся да яго абыякава. Але калі я расказаў пра свой сон, Шур сур'ёзна сказаў: «Будзе нейкая заваруха, асцярожна». Увечары мы заселі ў засаду. Я размясціўся ў рове. Ката пасадзіў сабе на калені. Ён ціхенька вуркоча. Мне згадваецца дом, сям'я,
полымя ў пячы. Думкі мае бягуць удалечыню, а разам з імі пралятаюць гадзіны. У нейкі момант я ачомаўся. Выразна і вельмі блізка чуваць шум крокаў. Я ціхенька вылаяўся, непакоены тым, што ледзь не заснуў, скідаю ката з кален, незадаволены ён сігае ў цемру. Гатовы скочыць наперад, я сціскаю ў левай руцэ ліхтарык, а ў правай парабеллум. Нагадваю сабе, што пераследаваць трэба машыніста, ён высокага росту, або правадніка, ён маленькі, замыкае партыю. Зрэшты, яго будзе лавіць далакоп, які пойдзе за імі следам. Я уважліва ўглядаюся ў глыб ночы. Левую нагу я паставіў на край рова. Бачу, як рухаецца наперад цёмны сілуэт. Я прапускаю яго далей. Крокі гудуць на мосце. Я дапускаю і слушна, што гэта кантрабандыст, якога выправілі прынадай. За дзесятак крокаў за ім ідзе рэшта партыі. Ідуць яны нядбала, шоргаючы нагамі і уздымаючы страшны шум. Менавіта таму, што яны не ўмеюць ціха хадзіць, мы называем паўстанцаў сланамі. Вось яны параўняліся са мной. Наперадзе я заўважаю цёмную постаць пастаўнага мужчыны. Машыніст, думаю я, і выпускаю ў цемру сноп яркіх промняў. Адначасова я крычу: «Стой! Рукі ўгору!» Дзіўная рэч адбылася. Раздаліся крыкі, і цёмная маса цел кінулася ў кусты на іншым баку дарогі, адкуль у той самы момант бліснуў ліхтарык і раздаўся голас Шчура. «Стой! Ляжаць!» Ззаду гэты загад паўтарыў далакоп, але паўстанцаў агарнула паніка. Вось яны ўжо бягуць, падаюць, налятаюць на дрэвы, паўзуць. Мы смалем з рэвальвераў, крычучы «Стой!» Але гэта толькі павялічвае паніку. Я свячу ліхтарыкам вакол, шукаючы машыніста, і раптам бачу ў 10 кроках ад сябе высокага плячыстага мужчыну, які плітуе за дрэвамі. Я кідаюся за ім. Каб змыліць яго і скіраваць на дрэва, ліхтарыкам я свячу ў бок. Але ён удала выварочваецца. Я даганяю яго, свячу ўніз на ягоныя ногі. Выбіраю адпаведны момант і скачу яму на пяты. Ён валіцца на зямлю. «Уставай», кажу я яму. Ён падняўся. «Рукі ўгору», сказаў я, настаўляючы на ягоныя асветленыя грудзі рулю рэвальвера. Знячэўку кантрабандыст робіць маланкавы рух. Я ледзь паспеў адступіць. Ён хацеў выхапіць у мяне рэвальвер. Я б'ю яго нагой у жывот. Ён кідаецца наўцёкі. Мяне захапляе ягоная смеласць. Каб не цвёрдае рашэнне не забіваць без крайняй неабходнасці, я б даўно яго застрэліў. А сапраўдны чекіст або сексот адкрыў бы агонь, нават не пускаючыся ў пагоню, калі б кантрабандыст адмовіўся спыняцца пасля першага папярэджання. Я пераследую ўцекача, зноў валю яго на зямлю. Загадваю яму падняцца. Кантрабандыст яшчэ раз паспрабаваў вырваць у мяне рэвальвер, а калі ў яго гэта не атрымалася, зноў кінуўся наўцёкі. Мяне гэта здзіўляе, я не магу зразумець, чаму ён так роспачна ўцякае, рызыкуючы жыццём. Яшчэ раз я кідаю яго на зямлю. Бяру ліхтарык у зубы, а левай рукой падымаю яго за каўнер. Парабеллум я трымаю ў правай руцэ. Выводжу паўстанца на дарогу, і мы ідзем у бок моста. Там бліскаюць ліхтарыкі маіх супольнікаў. Раптам мой палонны з усяе сілы прыкладае мяне кулаком у бок і кідаецца з дарогі направа. Мой ліхтарык падае. Добра, што не пагас. Я падняў ліхтарык і яшчэ адчуваючы боль у баку і рвануўся за уцекачом. Мяне агортвае ўсё большая злосць. «Стой, стой, бо заб'ю!» — крычу я на бягу. Ён уцякае. І тады, амаль датыкаючыся руляй парабеллума ягонага пляча, не спыняючыся, я цягну за ўзвод. Стрэлу не было. Са мною ўпершыню такое, я заўжды лічыў парабеллум надзейнай зброяй. Я паспешліва хаваю парабеллум і выцягваю з кішэні наган. У гэтым я упэўнены заўжды. Крычу «Стой!» Апошні раз кажу «Застрэлю!» Ён не спыніўся. Я стрэліў.
цэлячы ў левую руку вышэй локця. Паўстанец рухнуў на зямлю, як толькі прагучаў стрэл і пранізлівым голасам закрычаў: «Ога-га!» Мне падумалася, што гэта падобна да выбуху радасці або перагукання, але не на крык роспачы. А ён роў страшным голасам, які падхапіла і разнесла далёка па лясах рэха. «Ога-га!» Я адчуваю, што палатнею. Мне хочацца стрэліць яму ў лоб, каб перарваць гэты жахлівы крык. Навошта ён так галосіць? Не ад болю ж. З уласнага досведу я ведаю, што боль адчуваеш не адразу. Рана ў яго лёгкая. «Уставай!» — крычу я яму. Ён ані зварухнуўся, толькі яшчэ гучней загаласіў. Між дрэваў блізкае ліхтарык. Падыходзіць далакоп і нахіляецца над параненым. «Што з ім?» — пытаецца ён у мяне. «Не хацеў стаяць, некалькі разоў наўцёкі кідаўся, ударыў мяне. За рэвальвер мой хапаўся. Я яго раніў у перадплечча. А чаму ты адразу яму пігулкі не засадзіў? Знайшоў забаву. Ён бы з табой не гуляўся». Далакоп звярнуўся да параненага. «А ну, уставай, мігам, бо смальну праміж вачэй і абшукваць ужо труп буду». Паранены падняўся і, нахіліўшыся налева, пайшоў да дарогі. Мы наблізіліся да мастка ля паляны. Там на зямлі я ўбачыў двух людзей. Гэта былі паўстанцы, якіх Шур спаймаў у кустах, дзе яны намераваліся схавацца ад пагоні. У іх не было нічога. Мы пачалі вельмі старанна абшукваць майго палоннага. У яго мы знайшлі 10 рублёў золатам. Гэтая акалічнасць нас здзівіла. «Ты навошта ўцякаў, халера?» — лаяўся далакоп. «Кулю хацеў атрымаць». Мы спыталі сланоў, ці забяруць яны з сабой параненага, і адпусцілі іх. Яны вельмі ўзрадваліся. Ведучы таварыша пад руку, паўстанцы сышлі па дарозе ў бок мяжы. Падчас гэтай сутычкі Шур хаваў твар у цені і не адгукаўся. Нягледзячы на грым, налепленыя рудыя вусы, ён баяўся, каб яго не пазналі. Маючы вольны час, я агледзеў парабеллум, каб высветліць, чаму ён не стрэляў. Прычына стала для мяне нечаканасцю. Пісталет быў у поўным парадку, але падчас валтузні са сланом я выпадкова паставіў зброю на засцерагальнік. Гэтым разам нам не пашанцавала. Ката я потым знайшоў у рове. Яго не напалохалі ані крыкі, ані стрэлы. Дасведчаны кацішша, якога цяжка было чым-небудзь здзівіць ці напужаць. Раздзел 9. Пяты дзень я сяджу адзін на маліне ў краснасельскім лесе. Шур і далакоп панеслі шкуркі за мяжу. Гэтага дабра ў нас было вельмі шмат, каб там прадаць іх. А я застаўся тут, каб сачыць за партыяй Казіка-павука, які вадзіў паўстанцаў. Нам перадалі, што ягоная банда звычайна двойчы вяртаецца з саветаў без тавару, а трэцім разам нясе шмат шкурак. Штука была ў тым, каб перахапіць іх акурат тады, калі ў іх будзе футра. Праз краснасельскі лес, дзе мы збіраемся абрабіць партыю павука, яны ходзяць 4 дарогамі. Калі добра назіраць за іх маршрутамі і лічыць чаргаванне дарог, прыкладна можна прыкінуць, калі і якой дарогай яны будуць вяртацца з саветаў са шкуркамі. Я неадрыўна сачу за перасоўваннем павуковай партыі і пакуль не прагледзеў аніводнага іх візіту. Штодня увечары і зранку я аглядаю сляды на тых 4 дарогах, якімі павукоўцы звычайна ходзяць праз лес. Потым заціраю іхнія сляды на брудзе, пяску, беразе рачулкі і дарозе, каб убачыць іх наступным разам. Сыходзячы з гэтага, я амаль беспамылкова вызначаю, якой дарогай пойдуць сланы наступным разам. Шур і далакоп абяцалі вярнуцца найпазней праз тыдзень. Прададуць шкуркі і прынясуць ежы, тытуню і спірту. Хлопцы пакінулі мне крыху сала, няпоўную пляшку спірту і некалькі плітак шакаладу.
На гэтым я павінен пратрымацца да іх вяртання. Неўзабаве пасля сыходу маіх супольнікаў пачалася залева. Дождж ішоў безупынна дзень і ноч. Я наскрозь прамок. З раніцы пачаў ставіць сябе будан, але ён атрымаўся цесны і працякаў. Тады я назбіраў кары і пачаў рабіць большы дах. Я працаваў доўга, абдумваючы кожную дэталь. Урэшце я скончыў з дахам і замацаваў яго на 4 кіях над вогнішчам, якое дождж увесь час заліваў. Потым, схаваны ад дажджу з гары, я даставіў 4 бакавыя сценкі. Дровы для вогнішча былі сырыя і дыміліся. Гэта і назаляла, і было небяспечна, бо дым мог выдаць маю прысутнасць у лесе. За кіламетр ад маёй схованкі я заўважыў складзеныя ахайнымі кубамі сухія бярозавыя дровы. З аднаго куба я зняў мокры верхні слой і пачаў насіць у сваю схованку сухое паленне. Я складаў яго пад дахам, каб не прамокла. Потым у мяне ўжо было шмат дрэва для вогнішча, і я добра схаваўся ад непагоды. Увесь гэты час кот быў са мной. Калі дождж ушух, ён стаў выбірацца ў лес. Вяртаўся мокры, цёрся аб мяне, грэўся ля вогнішча і спяваў мне сваю манатонную песню. Мне было весялей у яго таварыстве. Я размаўляў з ім, дзяліўся рэшткамі ежы, а ён ставіўся да ўсяго гэтага надзвычайна сур'ёзна. Але, не гледзячы на ганарлівую міну, мой таварыш с абрэзаным хвастом і пашарпанымі вушамі выглядаў як бяздомны валацуга, а не як самадастатковы хатні граміла мышэй. Увечары я ішоў у лес. Нацягваў на добра вядомых мне лясных сцежках ніткі, перагароджваў праходы лёгка замацаванымі галінамі. На берагах рэк і ручаёў побач з брадамі заціраў старыя сляды, каб пасля праходу партыі засталіся свежыя. А потым вяртаўся ў сваю схованку. Часам мне было вельмі цяжка знайсці яе ў начной цемры. Я падкідаў дроў у агонь, засланяў уваход у будан і расстаўляў навокал розныя перашкоды такім чынам, каб, набліжаючыся да майго схову, людзі ўзнялі шум. Потым я запякаў бульбу і еў яе з салам. Піў крыху спірту і, ўжо не падкідаючы нічога ў вогнішча, каб не было водсвету, клаўся спаць на смалістых, сагрэтым агнём яловых лапах. Дождж барабаніць па дашку і цурчыць, сцякаючы долу. Жар вогнішча напаўняе цяплом цесныя нетры майго будана. Зброю я трымаю напагатове, хоць і адчуваю сябе тут у поўнай бяспецы. Хто сюды дабярэцца ў змроку? Ноч, маці бедакоў, вымушаных хавацца ад іншых людзей, ахінула мяне сваім вэлюмам. З раніцы я іду вывучаць сляды на сцежках і патаемных праходах. Прыходжу да розных высноў і старанна занатоўваю іх у памяці. На наступны пасля сыходу маіх супольнікаў дзень я заўважыў, што партыя павука вярнулася ў Польшу. З таго часу на мяжу яны не хадзілі. Можа, ім перашкодзіла залева. Праглядзець іх з'яўленні я не мог. Нават калі б не заўважыў, як яны прайшлі ў саветы, іх вяртанне я павінен быў прыкмеціць. Я ведаю, колькі дробных партый прайшло ў саветы, а колькі вярнулася. Гэта заўважна па слядах і мноству акалічнасцей, якія ў сукупнасці даюць карціну жыцця на памежжы. Хіліцца да канца мой 6-й дзень у краснасельскім лесе. Спірту ў мяне зусім няма. Шакалад таксама скончыўся. Засталося яшчэ крыху сала. Я ашчаджаю яго і ўвесь час сяджу галодны. Печаная бульба без солі мне ўжо абрыдла. Партыя павука дагэтуль не пайшла за мяжу, таму нічога не прымушае мяне сачыць за ёю. Прасцей даведацца пра яе ў мястэчку. Узважыўшы ўсё, я вырашыў сёння ўначы рушыць за мяжу. Адзін дзень і адну ноч дажджу не было наогул, а цяпер зноў пацягнулася навала чорных хмар. Яны шчыльна закрываюць неба і наўкол робіцца цёмна. Будзе вялікая залева. Кату неспакойна.
Набліжаецца вечар, усё замірае і здаецца, што хмары з глухім рокатам коцяцца па небе. Я падкідаю ў агонь усе дровы і разводжу вялікае вогнішча. Грэюся і запякаю бульбу. Выграбаю яе ў бок. Дастаю з торбы апошні кавалак сала. Траціну аддаю кату, а сваю порцыю ем з картопляй. Цямнее. Я падымаюся, на развітанне гладжу ката, а потым выходжу са сваёй схованкі. Кот мяўкае, можа адчувае, што я пакідаю яго назусім. Я кіруюся лесам на цянькі ў бок дарогі на Затычын. Здалёк даносіцца глухі, цяжкі подых грымотаў. Яны набліжаюцца да мяне. Уздымаецца вецер і гоніць паверсе па вершалінах дрэваў, напаўняючы лес шумным стогнам. Апускаецца змрок. Я з цяжкасцю знаходжу дарогу паміж дрэвамі. Раптам у лес шугае доўгая зялёная маланка. Нізка быццам з-пад зямлі гучаць грымоты і цяжкімі хвалямі разыходзяцца ў цемры. Другая маланка, жоўтая, працінае паветра. Трэцяя, чырвоная, выбухае ракетай. Чацвёртая, залатая, рассякае цемру ўдалечыні. Пятая, белая, зрывае з зямлі ноч, і нейкі час я выразна бачу кожны камель, кожную галіну, кожны лісток. А потым маланкі бліскаюць неспынна, пераплятаюцца, выварочваюцца, імчаць адна за другой. Раскідаюць між дрэвамі плыні святла. Паветра вібруе, дрэвы дрыжаць. Навальніца. Вецер ламае галіны і кідае на зямлю дрэвы. Маланкі разбіваюць у друск наймагутнейшыя сосны, елкі і бярозы. Лес дрыжыць. Я ўсё іду наперад. З гары на галаву ляціць зламанае галлё. Дзесьці падаюць дрэвы. Уверсе мігцяць маланкі. Вусцішны шум лесу зліваецца са свістам ветру і гулам грымотаў. Я трымаю ў руцэ ліхтарык, але ім можна не свяціць. Бліскавіцы адсвечваюць мне шлях. Урэшце я выходжу на ўзлесак. Іду полем. Тут бяспечней. Не прыдушыць зламанае дрэва, не ўдарыць зламаная галіна. Пачынаецца залева. Палямі сплываюць рэкі. Неўзабаве я увесь мокры. Спрабую ўключыць ліхтарык, але ён паламаўся. Дастаю з кішэні зброю і з 2 рэвальверамі ў руках крочу наперад. Я намагаюся выйсці на тракт. Інакш у такое надвор'е мне не знайсці патрэбнага кірунку. Урэшце выходжу на дарогу. Доўга яе вывучаю, першым наважыцца ісці далей. Баюся заблукаць. Кіруюся наперад. Зброя напагатове. Я чвякаю па бясконцых лужынах. Побач з дарогай канаўкамі бягуць ручаі. Што цяпер робіць кот? Ад маёй схованкі ў лесе, напэўна, ані знаку не засталося. Я іду па тракце наперад. Абмінаю некалькі мастоў, лічу іх. Непадалёк павінен быць мост на другой лініі. Я спыняюся і слухаю, але хутка іду далей. Ці можна адрозніць што-колечы ў гэтай віхуры гукаў? Я заходжу на мост. Паволі, засяроджана трымаючы указальныя пальцы на спускавых кружках рэвальвераў, іду наперад. Можа, тут побач хтосьці ёсць? З нячэўку я ледзь не падаю. Яшчэ крыху і я абстрэліў. Я спыняюся і нагою дакранаюся да чагосьці мяккага. З возу зваліўся мяшок сена. Крочу наперад. Дарога цягнецца ўгару па слізкім адхоне пагорка. Ад мяжы мяне аддзяляе кіламетр. Крок за крокам я паволі брыду наперад. У нейкі момант я гляжу на фасфарычныя стрэлкі гадзінніка. 10-я гадзіна. Праз гадзіну, калі пайду шпарка, буду на маліне. Я адчуваю, што мяжа блізка. Збочваю з тракта налева і неўзабаве, апусціўшыся па пояс у ваду, пераходжу звычайна плыткі ручай. Яшчэ пару гадзін, і ён ператворыцца ў раку. Урэшце я падыходжу да мястэчка. Выходжу на Менскую вуліцу, потым на плошчу, а адтуль кіруюся на Слабодку. Хутка дабіраюся да нашай маліны. Забіраюся па даху паветкі наверх і грукаю ў дзверы на гарышча. Праз момант раздаецца голас далакопа.
«Хто там?» «Я, уладзь!» Дзверы паспешліва адчыняюцца, я запаўзаю на гарышча. На перакуленай да гары донцам скрынцы гарыць свечка. Побач сядзіць Шур. Перад ім расстаўленыя пляшкі і закуска. Шур радасна вітае мяне. «Быццам ведаў, калі прыйсці. Мы пра цябе размаўлялі. Я хацеў быў па цябе сёння ісці, але была пільная справа ў мястэчку, таму я гэта адклаў на заўтра. Дайце мне выпіць і паесці», кажу я супольнікам, бо я згаладаў. Я з пехам куляю шклянку гарэлкі і ем тоўстыя лусты вяндліны. Потым, заспоіўшы крыху голад, я зняў з сябе мокрае адзенне, бялізну і абутак і пераапрануўся ў сухое. Шур расказвае, што павук пасля таго першага разу зрабіў перапынак, бо ў гандляроў няма тавару і яны чакаюць падвозу з Вільні. «Дык я дарэмна там сядзеў?» – кажу я Шуру. «Не, гэта прыдасца. Ты лепш вывучыў, як сланы ходзяць». Потым Шур дае мне 1960 даляраў. Мая доля з апошніх нашых работ. Цяпер, разам з тым, што я зарабіў за мінулыя разы і аддаў на захаванне Петраку, у мяне было 4000 даляраў. Для мяне гэта вялікая сума. Я мог бы зрабіць так, як мне раіў некалі Сашка, кінуць работу і з'ехаць у вялікі горад, каб там пасяліцца. Я думаю пра гэта, але Шур перарывае мае разважанне. Ён выкладвае нам праекты будучай працы, запаляецца, пагражае кулакамі паўстанцам і заахвочвае нас сваім імпэтам. Мы выпілі яшчэ сівухі за ўдачу і кладзёмся спаць. Праз залеву Шур не пайшоў у ракаў і застаўся з намі на ноч. Ён сказаў, што параненага мной паўстанца таемна лікуюць у мястэчку і што партыя, з якой ён ішоў, вярталася без грошаў і без правадніка. Мы курылі і доўга вялі ціхія размовы. Над намі шалела навальніца. Я заснуў. Той ноччу мне сніліся сланы, не афрыканскія і не індыйскія, а нашы, памежныя. Тыя, якіх старыя фартоўцы пагардліва называюць паўстанцамі. Я высочваў іх, гнаўся за імі, хапаў іх. Мне дапамагаў у гэтым вялікі руды кот с адсечаным хвастом і пашкамутанымі вушамі. Раздзел 10. Аднойчы Шур прыйшоў на маліну раней, чым мы чакалі. Залез на гарышча, зачыніў за сабою дзверцы і урачыста прамовіў: «Ведаеце што, хлопцы? Ну, кажы хутчэй», – сказаў Далакоп. «Пятрок філосаф з мяжой развітваецца, увечары едзе ў Вільню. Хоча пабачыцца з табой», – сказаў мне супольнік. Ён знайшоў сям'ю, учора атрымаў ліст ад маці, быццам п'яны ходзіць, сёння пачаў збірацца ў дарогу. Мужаньскі ягоны гаспадар ледзь не плача, прызвычаіўся стары да яго, як сына палюбіў. Шур змоўк. Доўга думаў, а потым дадаў: «Ведаеце што, хлопцы, мо і мы ў Вільню на пару дзён драпанём. У нас столькі шкурак, трэба іх апыліць, ну і гульнём крыху. Як вам такая ідэя?» «Пайшла першая катэгорыя, да я хоць зараз!» – адгукнуўся Далакоп. Тады сказаў я: «І я згодны. Зрэшты, і праўда, трэба штосьці са шкуркамі зрабіць». Шур пайшоў у мястэчка, каб паразмаўляць з Петраком у справе нашага падарожжа ў Вільню. Вярнуўся ён надвячоркам з 2 новымі вялікімі валізкамі. Мы спакавалі ў іх усе шкуркі і пачалі прыводзіць да ладу адзенне, каб выглядаць крыху прыстойней. «Пятрок таксама едзе начным цягніком?» – спытаў я ў Шура. «Так, ён едзе адзін. Мы сустрэнемся ў цягніку па дарозе». Мы развіталіся з Гэляй і ейнай маці, пакінуўшы ім шмат грошай. Яны не хацелі браць, кажучы, што гэта замнога. Але Шур сказаў, што гэта іх працэнт ад нашай работы. Вярнуцца мы абяцалі праз тыдзень. Потым, як толькі настаў вечар, мы з валізкамі рушылі ў бок Ракава. Бакавымі сцежкамі, абыходзячы мястэчка лугамі і садамі, мы кіраваліся да дарогі на станцыю.
Спыніліся мы ўжо ў прыгарадзе непадалёк ад Віленскай вуліцы. «Чаго мы чакаем?» – спытаў я шчура. «Фурмана. Як ён нас тут знойдзе?» «Ён знойдзе. Мы дамовіліся. Гэта Янкель-парк». «О, тады іншая рэч». Праз некалькі хвілін я пачуў грукат колаў. Воз набліжаўся да нас. Пачуўся голас фурмана: «На, дзеці, на!» Шчур уключае ліхтарык і робіць ім вялікае кола ў паветры. Коні спыняюцца. Мы залазім на вялікі моцны воз, прыстасаваны да гэтых цяжкіх дарог. Янкель-парк нейкім дзіўным чынам мяне пазнаў. Можа, бачыць у цемры як кот, бо я не адгукнуўся. «Маё шанаванне, уладзю! Добры вечар, Янкель!» Воз кранаецца з места і коціцца ў густы змрок. Мы едзем незвычайнай, досыць выгоднай дарогай на Аляхновічы, што ідзе ўздоўж мяжы з Ракава праз Кучкуны і Дубрава, але дарогай на Бузуны і Воўкаўшчыну. Ліхая гэта дарога. Мне ўвесь час здаецца, што мы зараз перакулімся. Воз хістаецца, падскоквае ўгару, а коні імчаць праз палі, лугі і лясы, мінаючы хутары і вёскі. «На, дзеці, на!» Мне згадваюцца паездкі з Сашкам і жывіцам, і туга сціскае сэрца. Мы праязджаем Дуброву і звычайнай дарогай, апераджаючы шматлікіх падарожных, нясемся далей. На плошчы перад станцыяй Янкель спыняе коней. Шчур і Далакоп застаюцца на возе, а я іду па квіткі. Я збіраўся купіць квіткі ў другі клас, але Шчур сказаў, што гэта прыцягне ўвагу, бо апранутыя мы неадпаведна. Я станаўлюся ў чаргу да касы і набываю 3 квіткі. Потым вяртаюся на прывакзальную плошчу. Воз стаіць ля карчмы. Супольнікі стаяць побач з ім і п'юць гарэлку і частуюць фурмана. «Хутка цягнік адпраўляецца?» – пытаецца мяне Шчур. «Праз чвэрць гадзіны. Ну, то хадзем». Шчур шодра плаціць фурману, ад сябе дае 20 даляраў і гаворыць: «На фарт». «Дай Бог шчасця», – адказвае фурман. Мы бяром валізкі і абыходзім вакзал. Ісці праз залу чакання мы не хочам. Там можа быць паліцыя і знаёмыя з мястэчка. З адваротнага боку цягніка мы сядаем у адзін з вагонаў 3-го класа і займаем вольнае купэ. Цягнік кранаецца з месца. Шчур выходзіць з купэ. Ён пайшоў шукаць Петрака. Неўзабаве яны разам вяртаюцца да нас. Я вітаюся з філосафам і дапамагаю яму размясціць рэчы на паліцы. Мы размаўляем пра просьму рэчаў. Час сплывае незаўважна. Шчур і Далакоп паклаліся спаць, а мы ўсё гаворым. Пятрок хоча аддаць мне грошы, якія я пакінуў у яго, але я прапаную яму ўзяць у мяне на захаванне яшчэ 2900 даляраў, каб разам было 4000. Ён неахвотна пагаджаецца. Зранку мы прыязджаем у Вільню. Шчур сказаў, што мы спынімся ў розных гатэлях, каб не прыцягваць да сябе ўвагі агентаў паліцыі. Пятрок даў мне адрас сваёй маці на Звярынцы і папрасіў наведаць яго ўвечары. Шчур пасяліўся ў шараговым гатэлі побач з вакзалам. Туды мы аднеслі ўсе рэчы. Я спыніўся ў гатэлі на вуліцы Вялікай. А Далакоп вальяжным рухам паклікаў фурмана. «У гатэль вязі!» «У які?» «Першая катэгорыя. Ёсць Брысталь, купецкі палас, у найлепшы!» Вялікі горад спачатку мяне вельмі ўразіў. Я быў проста ашаломлены. Мяне раздражняў вулічны рух, аглушаў шум. Больш за 2 гады ў глухім закутку не мінулі бясследна. Мноства бяссонных начэй, заўсёднае свідраванне цемры вачамі, пастаяннае хаджэнне пад кулямі, нязменная чуйнасць стварылі ўва мне іншага чалавека. Я змяніўся нават фізічна. Ужо даўно я не бачыў сябе ў вялікім люстэрку. І калі цяпер, з ног да галавы апрануты ва ўсё новае, я зірнуў на сябе, то здзівіўся. Я ўбачыў чужога мне чалавека. Асабліва дзіўнымі былі твар і вочы. Халодныя, апантанныя,
а ў іх зеўраюць незвычайныя прадонні, якіх раней не было. З таго часу я не люблю ўзірацца людзям у вочы і стараюся, каб мой погляд быў спакойны і лагодны. Дзівяць мяне людзі. Яны без патрэбы нервуюцца, робяць столькі лішніх бязмэтных рухаў. Вельмі разгубленыя і няўважлівыя, яны з любой нагоды злуюцца і крычаць. Усе вельмі сквапныя і баязлівыя. Паўсюль і ва ўсім намагаюцца мяне ашукаць на капейкі. Я даю сябе абдурыць і ў думках смяюся з гэтага. Дзень і ноч я гуляю. Мне ледзь хапае часу на сон. Гуляю, гэта значыць, ем і п'ю ў разнастайных рэстаранах, хаджу ў кіно і тэатры, купляю прадажных жанчын. Гэта танны тавар і пасярэднікаў поўна паўсюль. Мне прапануюць спатканні з какоткамі, з дзяўчаткамі, ледзь не з дзецьмі. Жанчыну ацэньваюць як кабылу. За раз, за гадзіну, за ноч. Колькі разоў мне рабілі такія прапановы, ад якіх я адмаўляўся з агідай. Круцяцца вакол мяне і камісіянеры. Зветрылі грошы. Цяпер я спазнаю горад з абсалютна іншага, невядомага мне раней боку, і бачу, што людзі ў ім жывуць страшна. Горш, чым на памежжы. Тут няспынна і на кожным кроку віруе бязлітасная барацьба. І гора ў ёй слабому альбо бездапаможнаму. Учора, каля 1:00 ўначы, я вярнуўся ў гатэль. Разам са Шуром і Далакопам мы бавіліся ў адным з дарагіх таемных лупанарыяў. Мне абрыдла ўсё, і п'яныя расфуфыраныя бессаромныя жанчыны, і душныя пакоі, і алкагольны смурод. На хвілінку я выйшаў на двор. Ноч была цудоўная. Зоркі блішчалі так прыгожа, як і там, на памежжы. Вялікая мядзведзіца раскінулася на чорным нябесным фоне. Усё гэтаксама прыгожа, як і там. Не стае толькі шуму лесу, і вакол мяне ні палі, ні дрэвы, а панурыя халодныя дамы, у якіх жывуць такія ж самыя панурыя змрочныя людзі. Я вярнуўся ў пакой, развітаўся з супольнікамі і жанчынамі. Куды ты так рана? Толькі ж гулянка пачалася і ўжо у сухую заканчваеш. Я бачу п'яныя мутныя вочы супольнікаў і іх бяздумныя ўсмешкі. Бачу змакрэлыя твары жанчын. Пудра сплывае ў іх па шчоках. Мне галава баліць, кажу я і выходжу з лупанарыя. Паволі брыду праз горад. Вуліцы пустыя, мінакоў мала. На скрыжаваннях маячаць цёмныя фігуркі паліцэйскіх. Мяжа, думаю я, і зялёнкі. І тут памежныя прасекі, калючы дрот, пастарункі, засады. Толькі тут кантрабандай займаюцца легальна. Тут возяць у розных формах і пад рознымі адгаворкамі хлусню, прыгнёт, крывадуша, хваробы, садызм, пыху, ашуканства. Тут усе кантрабандысты. Паўстанцы. Я паволі іду вуліцамі. Апрануты я добра, таму паліцэйскія не звяртаюць на мяне ўвагі. Непадалёк ад гатэля, дзе я жыву, з бакавой вуліцы, мне насустрач выходзіць дзяўчына. Адзенне на ёй лядачае. Нейкае імгненне яна аглядае мяне, а потым залётна ўсміхаецца і гаворыць: Можа, пойдзем? Я бачу малады твар і быццам бы прылепленую да яго прафесійную ўсмешку. Чаму так позна на вуліцы? Пытаюся я. Не зарабіла. Кепскі час да першага кліента. То хадзем. Я праводжу яе ў свой гатэльны пакой. Заспанаму афіцыянту загадваю прынесці графін гарэлкі, піва і халодных закусак. Дзяўчына сквапна есць, і мне гэта падабаецца. Яна напраўду была галодная. Я выпіваю шклянку гарэлкі. Калі мая госця паела, я загадаў ёй пакласціся на ложак з боку сценкі. Дзверы я замкнуў на ключ і схаваў яго ў шуфлядку начнога століка. Большыя грошы ў мяне былі схаваныя ў сакрэтнай кішэні піджака. Я кладуся ў ложак, запальваю папяросу, а потым засынаю. Уначы мяне будзяць асцярожныя рухі дзяўчыны.
Я адразу ж прачынаюся, але не так, як гарадскія жыхары, якім на гэта патрэбны час і намаганні волі. Я адначасова чуйны і прытомны, але ўдаю, што сплю. Адразу ж адчуваю нейкае падступства. Думаю, мяне, сястра, знянацку не возьмеш. Я ведаю, што яна хоча вылезці з ложка, таму быццам у сне я паварочваюся на левы бок, так, каб бачыць увесь пакой і, закрываючы рукой твар, чакаю, што яна будзе рабіць далей. Яна вылезла з ложка, падышла да стала, ціхенька наліла з графіна ў шклянку вады і п'е, назіраючы за мной. Потым госця вяртаецца ў ложак і нахіляецца нада мною. Я дыхаю рэгулярна і гучна. Яна доўга прыслухоўваецца, а потым ціхенька высоўвае шуфлядку начнога століка і дастае з яе кашалёк. З вялікага стоса купюр бярэ некалькі 10-злотавых. Кладзе кашалёк назад у шуфляду і засоўвае яе на месца. Потым падымае з падлогі свой чаравік, складвае купюры ў некалькі столак і моцна заціскае іх у мысок. Потым апускае чаравік на падлогу і асцярожна праслізгвае на сваё месца. Паціху прабіраецца пад коўдру і прыслухоўваецца, ці сплю я. Але я сплю і сам сабе смяюся. З раніцы я умыўся і старанна апрануўся. Лёля, яна сказала, што яе так завуць, таксама апранулася. Я замовіў шчодры сняданак і запрасіў яе за стол. Я быў з ёю вельмі ветлівы. Завіхаўся ля яе. Штохвілінна пытаўся, а можа, Лёля яшчэ чагосьці жадае? Дзяўчына ела паспешліва і сквапна. Потым яна сказала: Ну, мне ўжо хопіць. Ну, то да пабачэння, пані Лёля. Я падаю ёй руку. Госця адразу ж адгукаецца варожым і пісклівым голасам. А за ноч? За ноч? Пытаюся я. Так, за ноч. Ты што сабе думаеш? Я уважліва гляджу ёй у вочы. Яна пачынае адступаць да дзвярэй, я падыходжу да яе і зрываю з ейнай нагі чаравік. Сілаю выдзіраю засунутыя ў самы мысок грошы. Разгортваю іх. Там 70 злотых. Я даю ёй 10-злотавую купюру, а рэшту хаваю ў кішэнь. Вось табе за ноч. Яна хацела была яшчэ штосьці сказаць, але я рукою паказаў ёй на дзверы. Лёля імкліва выйшла ў карыдор. Крыху пазней да мяне завітаў далакоп, і мы разам скіраваліся ў гатэль, дзе жыў Шур. Шкуркі на ложку, шкуркі на стале. Мноства шкурак ляжыць на крэслах, падлозе, падваконнях. Тут ёсць лісіцы жоўтыя, белыя і срэбныя, ёсць куніцы, выдры, каракулі, палшкі, найболей куніцы палшкоў. Занесла сюды і 300 скурак венгерскіх катоў, 15 пачкаў па 20 штук у кожнай. Занесла таму, што каты звычайна ідуць ад нас у саветы. Гэта адзіныя шкуркі, якія кантрабандысты носяць у Расію. У пакоі, акрамя нас траіх, ёсць яшчэ 3 габрэяў. Гэта гандляры. Яны дзеляць тавар па гатунках і уважліва аглядаюць кожную шкурку. Дзьмуць у футра, спрабуюць рукамі абодва бакі, глядзяць на святло. Урэшце, увесь тавар падзелены. Паміж Шуром і гандлярамі пачынаецца торг. На сваё здзіўленне я даведваюся, што абробленыя шкуркі – таннейшы тавар. Пазней Шур сказаў, што ў Еўропе не цэняцца рускія спосабы абробкі футра. Мардэры мы прадалі па $12,5 за шкурку, а феі па $20 за пачак, 20 шкурак. Гэтага тавару найбольш. Потым мы вызначаем цану венгерскіх катоў, таксама па $20 за пачак. Габрэі гандлююцца, клянуцца, каб я так дзяцей сваіх не бачыў, як я на гэтым інтэрасе страчу. Урэшце, за ўсё яны плацяць $7500, пакуюць тавар у мяхі і выходзяць з пакоя з Шура. Грошы мы падзялілі на траіх па 2500 на кожнага. А потым выправіліся ў горад, каб спырснуць інтэрас. Я пайшоў на абед да Петрака. Яго я застаў дома.
З Петраком-філосафам адбылася незвычайная перамена. Хлопец зіхаціць шчасцем. Увесь час смяецца, жартуе, пра мяжу ані згадвае. Дома ў яго маці я адчуваю сябе нязграбам. Баюся варухнуцца, каб чагосьці не перакуліць, не разбіць. Усе са мною ветлівыя і далікатныя, але ў іхніх вачах я чытаю зацікаўленне. І менавіта гэта бянтэжыць мяне найбольш і псуе настрой. Я знайшоў вольную хвілінку і сказаў Петраку: «Маю да цябе інтэрас». Калі мы апынуліся ў яго пакоі адны, я даў яму на захаванне $2000 з маёй апошняй долі. Цяпер у яго разам з папярэднімі грашыма захоўваецца $6000 маіх даляраў. Тады Пятрок сказаў: «А што б было б, калі б гэтыя грошы зніклі? Калі б у мяне іх скралі?» Я паглядзеў яму ў вочы і сур'ёзна сказаў: «Я зусім бы не шкадаваў. Калі б мне спатрэбілася, я б шмат зарабіў. А калі табе трэба будзе, ты скажы мне». «Не падумай нічога дрэннага», – запярэчыў Пятрок. «Я жартую. Ніхто не ведае, што гэтыя грошы ў мяне, і ніхто іх у мяне не скрадзе». За абедам я пачуваюся няёмка. Стол адлівае белізною. У пакоі стаяць кветкі. За сталом сядзяць элегантныя паненкі, сяброўкі Петраковай сястры Зосі і нейкія фанаберыстыя панічы. Я тут лішні, не ўмею казаць пустых фраз, не магу дастасавацца да агульнага тону гэтай кампаніі. Гэта адчуваецца, і мой змрочны настрой пагаршаецца. Выдыхнуў я тады, калі абед скончыўся, і я змог пакінуць сталовы пакой. Пасля абеду мы сядаем на лавачцы ў найдалейшым закутку саду. Закурваем. Доўга маўчым. І я пытаюся ў Петрака: «Ты шчаслівы?» Некаторы час ён маўчыць, здзіўлены гэтым пытаннем, а потым адказвае мне: «Так, я шчаслівы. А не сумуеш па хлопцах, па мяжы? Падумай, цяпер залаты сезон. Ночы доўгія, глухія і чорныя, золата плыве праз мяжу. Хлопцы прабіраюцца палямі і лясамі, робяць днёўкі на гумнах і гушчарах, п'юць, гуляюць, штодня нешта новае, штоноч нейкая сутычка. Я доўга гавару, але праз некаторы час заўважаю яго здзіўлены погляд і змаўкаю. Разумею, што ён зусім мяне не слухае. А Пятрок гаворыць: «Ведаеш што, я зусім пра ўсё гэта забыў». «Зусім? Так. Я не думаю пра такое, што ў гэтым цікавага?» Тады я падымаюся і кажу: «Мне ісці трэба, чакаюць». Мы развітваемся, ён цісне маю руку і пытае: «Калі ты прыйдзеш?» «Не ведаю. Прыходзь заўтра, абавязкова». «Магчыма». Ён выходзіць са мной на вуліцу, а потым вяртаецца да сваіх. Я іду ходнікам побач з домам і праз адчыненыя вокны чую яго вясёлы смех. Зусім не такі, як звычайна. Сакавіты, шчыры, поўны жыцця і імпэту. Не наш ён. Я іду па вуліцы. У галаве поўна неслухмяных думак. Шкада чагосьці. На душы так цяжка, быццам я незваротна нешта страціў. Я іду шукаць супольнікаў, а потым мы паедзем у рэстаран, нап'ёмся і скончым вечар у дзевак. Усё гэта пачынае нудзіць мяне. Мне абрыдлі і папойкі, і хлуслівыя людзі, і горад, у які праўду завозяць кантрабандай праз самыя розныя кардоны, як мы правозім тавар. Усё тут штучнае, бліскучае і вельмі складанае. Але пад гэтым хаваюцца звычайны бруд і аніякага зместу. Там я жыў напоўніцу. Там людзі шчырыя і пад мізерным покрывам слоў хаваюць залатыя думкі, а ў грудзях маюць жывыя пачуцці і палкія сэрцы. Тут аніводнай шчырай думкі, аніводнага шчырага слоўца. Тут усе паўсюль і заўжды удаюць, граюць ролі ў велізарным фарсе, камедыі. Паўсюль тэатр, дома, на вуліцы. Тут жанчыны пад прыгожымі строямі і вытанчанай, часта бруднай бялізнай масуюць скалечаныя убогія целы. Там
Пад убогай вопраткай і беднай ільняной бялізнай схаваныя гарачыя моцныя целы, што кахаюць без падману, бо патрабуюць, а не для прыбытку або цікаўнасці. Я пачынаю сумаваць. Планую прыспешыць вяртанне на памежжа. Адгаворка добрая, трэба скарыстацца залатым сезонам і разабрацца з паўстанцамі. Заўтра я пагутару пра гэта з хлопцамі. Раздзел 11. Аднойчы з выпадковым знаёмым, які добра ведаў вясёлую падшэўку горада, мы зайшлі ва ўстанову, дзе было некалькі прыгожых жанчын. Са здзіўленнем я ўбачыў там Юрлінаву Соню. Падумаў быў спачатку, што гэта памылка, але неўзабаве пераканаўся – гэта яна. На ёй была зялёная шаўковая сукенка з глыбокім дэкальтэ. Рукі ў яе былі аголеныя. Выглядала яна молада і прывабна. Соня была вясёлая. Я падышоў да яе, і яна мяне не пазнала. «У вас ёсць свой пакой?» – спытаў я ў Соні. Так. «То хадзем». Калі мы апынуліся ў маленькім пакойчыку сам-насам, я заўважыў, што яна хмурыць лоб і уважліва мяне разглядае. Я спытаў у яе: «Як вас завуць?» Лаўра. «Добра, значыць, для іншых ты будзеш Лаўрай, а для мяне ты Соня». А ты хто такі? «Я з Ракава. Хадзіў з табой і з Юрліным за мяжу. Потым мяне не бралі, бо на балоце пад гаранямі я мужикоў страляў». Ага, ведаю. Дык ты ўладзя. Я цябе пазнаць не магла, так ты змяніўся. «А ты уцякла ад мужа з Ванькам-бальшавіком». «Дзе Ванька?» У Соні на вочы навярнуліся слёзы. Ён мяне кінуў, халера. Забраў усё, што ў мяне было, і ўцёк невядома куды. «Вяртайся да мужа. Юрлін цябе так кахае, ён цябе прыме». Каб зноў пад ключом сядзець або па лясах швэндацца. Хопіць мне мяжы, бокам яна мне вылезла. «Дык, значыць, тут табе больш падабаецца?» Так, што мне тут, кепска? Гаспадыня добрая. Ясі, колькі хочаш. Рабіць нічога не трэба. Апранаюся я так, як мне падабаецца. Госці мяне любяць». Я здзіўлена слухаў, як яна нахвальвала сваю прафесію. Потым Соня спыталася ў мяне: «Ты ў мястэчку будзеш? «Буду». То, мой залаценькі, не кажы там, што мяне тут бачыў. Не скажаш?» «Калі не хочаш, то не скажу, не мая гэта справа». Калі потым я развітаўся з ёю, яна зноў прасіла, умольна зазіраючы ў вочы, нікому пра яе не казаць. У ейным голасе я адчуваў страх. «Не скажаш, золатка?» Як сказаў, што не, дык значыць, што не, і канец. Ну, не сярдуй. Я развітваюся з Соняй. Яна просіць мяне заходзіць. Іду да далакопа. Супольнік разглядае новую серыю пакупак, а Шур, седзячы ў фатэлі, курыць папяросу і кпіць з яго. Далакоп звяртаецца да мяне. «Бач ты!» — ён паказвае рукой на Шура. «Насеў на мяне, як той Каспер на сушку. Усё яму кепска, усё яму не падабаецца». «Ну, на халеру табе гэта! Ну, куды ты гэта падзенеш? Завязу ў Радашкавічы, аддам маці». «І НССР таксама?» — пытаецца Шур. «Усё. Што яна будзе з гэтым рабіць? У гаспадарцы прыдасца. Першая катэгорыя. НССР замест меркі на картопле? Табе маіх грошаў шкада? Можаш іх нават спаліць або выкінуць. Мне і сваіх не шкада», — адказаў Шур. «Але на халеру табе ўсё гэта. Даеш зарабіць вознікам, афіцыянтам, калідорным, шлюндрам, гэта я разумею. Але навошта ты купляеш усё гэта, я не ведаю. Трэба даць зарабіць і фабрыкантам», — гаворыць далакоп і пырскае гучным смехам. «І ржэш, як конь, кабылу угледзеўшы», — сказаў Шур. Надыходзіць вечар. У пакоі цямнее. Мы не запальваем святла, маўчым. У нейкі момант Шур гаворыць: «Ведаеце што, хлопцы, ці не хопіць ужо? Цяпер залаты сезон, самая работа пайшла, а мы тут б'ем бібікі. Хопіць,
Завтра вяртаемся, кажу я упэўнена. І я вяртаюся, гаворыць Шур. То і я з вами, адгукаецца Далакоп, але трэба гульнуць на развітанне, дадае ён, каб іскры ляцелі, першая катэгорыя. Мы спыніліся на ўскрайку мястэчка і адпусцілі селяніна, які прывёз нас са станцыі Аляхновічы. Вы, хлопцы, пачакайце тут, а я пайду да гусятніка, даведаюся, што чуваць у мястэчку, сказаў Шур. Толькі вяртайся мігам, сказаў Далакоп. Шур знік у цемры. Яго не было амаль гадзіну, а калі ён урэшце прыйшоў да нас, то сказаў: «Ну, хлопцы, добра, што мы не адразу на маліну пайшлі. Там нас другі дзень чакаюць. Рэвізію зрабілі. Хтосьці данёс, што ты ў крумкача хаваешся. Пальцам псякрэў у неба тыцкаюць, а трапляюць. Пра мяне яны пакуль нічога не ведаюць, толькі цябе шукаюць. Ну і яго». Шур кіўнуў галавой на Далакопа, але хто ён, яны не ведаюць. «Што цяпер рабіць?» – спытаў я Шура. «Ведаю я адно месца. Маліна жалезная, толькі там ціха трэба. То вядзі туды». Абыходзячы ўздоўж берага ракі мястэчка, мы выйшлі ў поле. Потым доўга брылі вузкімі сцежкамі побач сысладшу. І далей, на цянькі, праз палі падышлі да вялікага, мураванага, ужо крыху разбуранага гмаха. «Што гэта?» – спытаў я Шура. «Вінакурня. Тут цяпер вёска паморшчына, а да мяжы рукой падаць. Я тут часта малініў тавар і сам адцежваўся». Шур падышоў да аднаго з вокнаў у задняй частцы закінутай вінакурні і лёгка выцягнуў з рамы вялікі жалезны круг, калісьці разгайданы і вырваны ломам. Потым ён расчыніў аканіцу і загадаў нам улезці ў сярэдзіну. Мы апынуліся ў невялікім памяшканні, адкуль дзверы вялі ў іншыя залы і ў саму вінакурню. У адным куце я ўбачыў вялікі кацёл, а ў іншым здаравенную бочку, ад якой ад бяды маглі б затанчыць две пары. Мы зазірнулі ў бочку. Там было многа сала, вядро і больш за 10 пляшак ад гарэлкі, рэшткі колішняй гаспадаркі Шура. У бочцы мы размясцілі прынесеныя з сабою рэчы. Потым Шур прынёс нам з рачулкі непадалёк вядро вады. І мы пайшлі ў лес да хутара крумкачовай маці. Я знайшоў тую ліпу, у якой мы схавалі зброю. Дастаў з дупла рэвальверы, набоі, нажы, паясы, торбы і ліхтарыкі. «Шкада, што вопраткі нашай няма», – сказаў Шур. «Так, усё засталося на гарышшы. А мо пойдзем на маліну?» – прапанаваў Далакоп. «Не павінны яны ўвесь час яе пільнаваць. Зброя ў нас ёсць, калі што даму рады». «Я так не думаю», – адгукнуўся Шур. «Хай ніхто не ведае, што мы вярнуліся. Найлепшае месца – дзікая маліна. А зрэшты, навошта нам маліна сталая? Цяпер працаваць трэба, а ў лесе кожная ёлка, кожны кусток прытуліць». Ён сціх. Доўга маўчаў, а потым урачыста прамовіў: «А цяпер, хлопцы, трэба ударыць на поўную, каб запомніла мяжа, якіх фартоўцаў мела». «Пайшла першая катэгорыя», – сказаў Далакоп, паціраючы рукі. Мне таксама зрабілася весялей. Шур сказаў, каб мы нікуды не выходзілі ў дзень, бо нас могуць заўважыць, а сам выправіўся ў мястэчка па неабходныя пакупкі і навіны. Мы з Далакопам выпілі пляшку гарэлкі і сталі рыхтавацца да сну ў вялізнай бочцы. Маліна тут была жалезная. Мы адчувалі сябе ў поўнай бяспецы, курылі і ціха размаўлялі пра будучую працу. Я выдумляю рознае на гэты конт, а Далакоп мне падтаквае. Пайшла першая катэгорыя. Раздзел 12. Залаты сезон і залатая восень усталяваліся на мяжы. Кантрабанда ідзе няспынна. Старых фартоўцаў амаль няма. Працуюць паўстанцы. Вядуць інтрыгі, пляткараць, сыплюцца па абодва бакі мяжы, збіваюць кошты за работу. Шур быў у мястэчку 2 дні. Даведаўся дакладна, якія партыі ходзяць за мяжу, якія ў іх кропкі, якімі дарогамі яны ходзяць па памежжы. Прынёс шмат цікавай і важнай інфармацыі.
У мястэчку засталося мала старых кантрабандыстаў, а вось ад паўстанцаў, несур'ёзных, пагарджаных цяпер ужо вельмі нешматлікімі фартоўцамі, проста віравала. Мяжа падавалася пустой, бясколернай. Я часта згадваў старых супольнікаў, і мяне агортвала туга па іх. Юзаф Трафіда не ходзіць за мяжу. Сашку Вэбліна забілі, Жывіца застрэліўся, Юлік Вар'ят памёр, Пятрок Філосаў з'ехаў, Болік Лорд сядзіць у турме, Крумкача забілі паўстанцы, Юрлін пасля соненых уцёкаў закінуў работу, кітаец загінуў у саветах, Гвост зарэзаўся брытвай неўзабаве пасля ўцёкаў з высылкі, Фелік Маруда трапіўся за мяжой на пачатку восені, бульдогарэў трыбунал прыгаварыў да высылкі, Ванька бальшавік пасля ўцёкаў з Юрлінавай Соняй у мястэчка не вярнуўся. Болек Камета цяпер водзіць дзікіх. Пасля забойства Сома ён іх 11-ы машыніст і 11-ы вар'ят. Інакш на такі гонар ён бы не заслужыўся. Мамант зламаў сабе на другой лініі нагу, калі саскочыў са стромага берага рачулкі на каменне. Вылікаваўся, але кульгае. Аленчукі ходзяць рэдка. Баяцца, каб іх не прыбралі за мяжою, бо ведаюць, што ворагаў у іх шмат. Дзікія надалей працуюць шторазу ў новым складзе. Некалькі з іх трапіліся ў Польшы, некалькі ў Саветах, некалькіх забілі або падстрэлілі, а рэшта працуе яшчэ гучней і весялей пад кіраўніцтвам слаўнага вар'ята Баляслава Каметы. Мы ніколі не рабілі засад на дзікіх, хоць гэта і было лёгка. Цяпер гэта адзіная сімпатычная нам партыя. Мы абрынуліся на мяжу з нячэўку. Адразу ж пачалі класці партыю за партыяй. Здаралася, што распраўляліся з 2 партыямі за адну ноч, а часам клалі некалькі разоў запар адну і тую ж партыю. Памежжа агарнула паніка, сланы дрыжалі, гандляры хапаліся за головы, ніхто не мог даўмецца, хто іх крые. Мы лупілі іх у Польшы і ў Саветах. Калі не маглі перахапіць партыю ў дарозе, то бралі яе на маліне. Мы назбіралі шмат тавару. Малініліся мы па лясах, гумнах і ў старых акопах у закінутай вінакурні. Шчур прадаваў партыі тавару кантрабандыстам з Рубяжэвічаў і са стоўбцаў. Мы рабілі засады так спрытна, што ўтрох затрымлівалі найбуйнейшыя партыі. Для гэтага мы улічвалі рэльеф, час дня, надвор'е, від кантрабанды, памер і характар партыі, яе звычкі і шмат іншых чыннікаў. Неўзабаве паўстанцы даведаліся, што гэта я разбіваю партыі і забіраю кантрабанду, бо мяне бачылі Салоўка і Алегант, якія цяпер ходзяць з паўстанцамі. Мяне бачылі ў таварыстве Далакопа, якога ў мястэчку не ведалі, і ў таварыстве Шура, якога, аднак, ніхто не пазнаў, бо ён быў у грыме. Па мястэчку хадзіла пагалоска, што пасля ўцёкаў я, каб падпомсціць Аленчукам, стаў падпольнікам. З таго часу, калі дзе-колечы траплялася партыя, гэта прыпісвалі мне. А Аленчукі перасталі хадзіць за мяжу і ўвечары баяліся нават з'яўляцца на вуліцах мястэчка. Толькі адна рэч заставалася для паўстанцаў загадкай, як я накрываю іх у Саветах і ў Польшы. У выніку нашай акцыі некалькі партый паўстанцаў скончылі сваё існаванне, а некалькі гандляроў перасталі даваць тавар для кантрабанды. А мы далей вялі сваю гульню. І чым цяжэйшая яна была, тым большы імпэт і зацятасць выклікала ў нас. Гэта патрабавала сапраўднага спрыту і ўпартасці. І ўсё разам стварала займальную азартную гульню, у якой мы неаднойчы ставілі на кон свае галовы, таму прайграваць было нельга. І мы не прайгравалі. Рабілі нязначныя памылкі, але хутка іх выпраўлялі. А карыстаючыся здабытым досведам і паслугамі местачковых інфарматараў, якія шчодра аплачваў Шур, дзейнічалі мы упэўнена. Была ў мястэчку партыя, якую мы не маглі перахапіць, хоць і рабілі на іх некалькі засад.
Яны заўжды сыходзілі. Гэта нас раздражняла, і мы вырашылі абавязкова іх пакласці. Не жадаючы ганяцца за імі наўслепа, Шур пайшоў у мястэчка па інфармацыю. Мы зноў пачыналі паляванні, а партыя зноў і зноў выслізвала з нашых рук. У склад гэтай партыі ўваходзіла 10 паўстанцаў, вадзіў якіх машыніст Віцэк Гетман, супольнік і прыяцель Альфрэда Аленшука. Гэтая акалічнасць яшчэ больш нас распаляла. Тавар яны насілі вельмі дарагі і ніколі не сыпаліся. Зрэшты, сама партыя ўтварылася нядаўна. Шур сказаў, што Альфрэд быў у змове з габрэем, які дае тавар гетману. Апошнім разам, бачачы, якімі дарогамі ходзіць гетманава партыя, мы зрабілі на яе засаду за 3 кіламетра ад мяжы. Вырашылі накрыць іх на зваротнай дарозе ў Польшу. Думалі, што яны будуць стомленыя пасля амаль 30-кіламетровага пераходу. Маліна ў іх была пад Менскам. Мы ведалі, што месца, дзе мы зрабілі засаду, партыя мінае на досведку, а мяжа была проста куплена на 2 бакі, таму ішлі пэўна. Агледзеўшы наваколле, мы заселі ў адкрытым месцы. Ззаду быў краснасельскі лес. За балотам і некалькімі пагоркамі была вёска Гарані. Далёка наперадзе раскінулася чорная палоска лесу. Адтуль павінна была выйсці партыя гетмана, і каб скараціць дарогу, лужком побач з рэчкай перасячы адкрыты абшар, а потым заглыбіцца ў краснасельскі лес і скіравацца да мяжы. Далакоп размясціўся пасярод лужка ў раскапаным намі паглыбленні за Вялікай Купінай. Шур затаіўся ў стажку, складзеным з некалькіх дзясяткаў снапоў на ўскрайку поля. Я засеў у кустах на беразе рачулкі. Такім чынам мы стварылі трохкутнік, кожная старана якога мела каля 50 крокаў. У гэты трохкутнік, як у сачок, трэба было запусціць партыю гетмана і тады ўжо браць іх. На засаду мы прыйшлі а 3:00 уначы. Іх чакаць было яшчэ рана. Мы выпілі спірту, выкурылі па 2 папяросы, я падрыхтаваў пісталет і гранату. У кожнага з нас было па 5 гранат, іх раздабыў у мястэчку Шур. Віднела. Я адрозніваў усё больш дэталей краявіду. Урэшце я смог заўважыць вузкую далінку і чорнае крыло лесу, з якога павінна была з'явіцца партыя. Навокал пуста. Шумяць дрэвы ў лесе непадалёк, ціха цурчыць рачулка, крадучыся між багністых берагоў. Я доўга ўзіраюся ў кірунку лесу, а потым позіркам шукаю сваіх супольнікаў. Яны дасканала схаваныя, я магу толькі здагадвацца, дзе яны сядзяць. У патрэбны момант яны быццам з-пад зямлі вырастуць. Маёй схованкі таксама не відаць, нават з адлегласці ў некалькі крокаў. І раптам мне здаецца, што я заўважаю удалечыні рух. Спачатку я думаю, што гэта падман зроку, але потым бачу, што наверсе даліны побач з лесам штосьці рухаецца, і вось я ўжо бачу людзей, якія крочаць у нашым кірунку. Яны крочаць хутка, бо хочуць як мага хутчэй прайсці праз адкрытае месца. Я гляджу туды, дзе схаваўся Шур і Далакоп. Заўважаю, што яны асцярожна падрыхтаваліся да скачка наперад. Я таксама займаю зручную пазіцыю, а людзі ўсё набліжаюцца. Цяпер я бачу іх абсалютна выразна, хоць не магу разгледзець кожнага паасобку, бо ідуць яны гуськом. Наперадзе размашыста крочыць гетман. Я ўжо магу разгледзець рысы ягонага твару. Сланы ўсё бліжэй. Я цярпліва чакаю іх. Раптам гетман паварочвае налева, пераскоквае рачулку і за 100 крокаў ад нашай засады забірае наўскос праз невялікі пагорак у кірунку лесу. Ён ідзе на цянькі, праз палі. За ім цягнуцца іншыя паўстанцы. Іх не 10, як звычайна, а 11. Партыя павялічылася. Я аслупянеў. Праз некаторы час зірнуў на калег. Заўважыў, што са снапоў паказалася галава Шура, а з-за Купіны на лузе вылез Далакоп. Мы з жалем глядзім, як аддаляецца партыя.
Бегчы за імі няма сэнсу. Гэта іх напужае, і яны разбягуцца ў розныя бакі. А нам важна схапіць усю партыю, а не пару чалавек. Шур і Далакоп ідуць да мяне. Шур пагражае гетманавай партыі кулаком. Ну, псякрэў. Ваша ўзяла, але нічога. Цяпер мы інакш станчым. У гэты самы момант Далакоп без слоў паказаў пальцам у кірунку даліны. Мы зірнулі туды. Я заўважыў выразны рух ля самага лесу. «Хлопцы, па месцах», — сказаў Шур, і бордзенька, пералезшы на іншы бок лужка, схаваўся ў капу. Далакоп схаваўся за купіну. Праз некаторы час я заўважыў, што здалёк на нас насоўваецца партыя сланоў. Ідуць яны нядбала, не гледзячы пад ногі. Адразу відаць, паўстанцы. Яны ўжо блізка. Я прысеў у зарасніках, гатовы да скачка. Нашы дапушчэнні слушныя. Гэтая даліна, лужок і сцежка каля ручая ўтвараюць дасканалую дарогу для кантрабандыстаў. І сланы на гэтую сцежку выходзяць. Ідуць поруч з зараснікамі, дзе хаваюся я. Я бачу іх ногі, лічу. Раз, два, і раптам заўважаю кароткую спадніцу і жаночыя ногі ў чорных панчохах. Гэта мяне вельмі дзівіць. Сланы прайшлі. Я высунуўся з зараснікаў і паціху скіраваўся за імі. У адной руцэ ў мяне парабеллум, у іншай граната. Сланы не азіраюцца і не бачаць мяне. Яны крочаць у бок зарослай травой купіны, як мы і меркавалі. Яны ўжо блізка. Раптам перад імі вырастае Далакоп. Я чую спакойны, халодны і рэзкі гук ягонага голасу. «Стой! Рукі ўгору!» Сланы кідаюцца назад. Збоку выскачыў Шур. Раздаўся ягоны зменены голас. «А не руш!» Я бачу, як некалькі паўстанцаў адступаюць. Тады я крычу: «На калені, бо кіну бомбу!» «Таварыш, не кідайце бомбы!» — крычыць хтосьці з паўстанцаў. Каб нас нельга было ўгледзець здалёк, мы вядзём сваіх палонных да лесу і там ставім іх спінамі да кустоў. Шур і Далакоп сталі на крылах групы кантрабандыстаў, перагароджваючы ім дарогу ў лес. Я хаваю пісталет і гранату ў кішэню, а з-за пояса дастаю завостраны з двух бакоў штылет. Гэта для таго, каб падчас вобшуку нейкі вар'ят не паспрабаваў вырваць у мяне з рук пісталет. Сланоў 7, у тым ліку адна жанчына. Я падыходжу да іх і пытаюся: «У каго ёсць зброя?» Усе маўчаць. Тады я паўтараю: «У каго ёсць зброя, хай скажа цяпер. Потым горш будзе». Яны маўчаць, стоячы з паднятымі ўгару рукамі. І тут я ўбачыў знаёмы твар. Я адразу ж згадаў кантрабандыста, якога параніў падчас начной пагоні ў краснасельскім лесе. Але тады ён ішоў з іншай партыяй. Злева стаіць Габрэй. Гэта праваднік. Я пачынаю з яго. Спачатку аглядаю яго бегла, а потым старанна. Знаходжу у яго 2 срэбных лісіц. Забіраю іх. «Таварыш, пусціце нас», — гаворыць мне Габрэй. «Я вам 30 рублёў дам. Паспееш. А грошы я ў цябе і без дазволу забяру». Штылетам я разразаю халявы ягоных ботаў і дастаю з адной з іх 5 100-даляравых купюр. Потым ірву брылёк ягонай шапкі і знаходжу там яшчэ 200 даляраў. «Разумнічак знайшоўся», — кажу я Габрэю, які жаласліва ўсміхаецца з бялелымі вуснамі. Я абшукаў правадніка і загадаў яму легчы на зямлю крыжам. Стаў абшукваць наступнага слана. Адкідаю ў бок мяшок са шкуркамі, які быў у яго за спінай. Апрача гэтага не знаходжу ў яго нічога. Выраз твару ў слана дзікаваты. «Адкрый рот», — кажу я яму. Тады ён сплёўвае ў далонь некалькі залатых манет. Я падміргваю яму і кажу: «Чые манеты? Гандляра?» «Мае, таварыш, мае». Я паклаў грошы ў кішэню ягонай курткі. У гэты момант раздаўся тупат ног і затрашчалі кусты. Кантрабандыст, які некалькі разоў кідаўся ад мяне на ўцёкі, і цяпер драпануў.
Далакоп скочыў за ім, дагнаў яго ў лесе і прывёў назад. Загадаў яму стаць на калені і злосна працадзіў: «Яшчэ раз так зробіш, я мазгаўню смальну, папярэджваю». Я падышоў да ўцекача і спытаў: «Што, залізаў тую рану?» Здзіўленымі вачыма паўстанец глядзеў мне ў твар. Тады я дадаў: «Асцярожней, братка, бо загінеш». Я старанна яго абшукаў, але знайшоў толькі з 10 рублёў срэбрам. Гэтых грошаў я ў яго браць не стаў. Некалькім сланам я таксама пакінуў схаванай пад кашулямі шкуркі. Ножкі паскідаў у кучу. Тавару шмат. Я падыходжу да жанчыны. Крыху саромеюся яе абшукваць. Яна перапужаная, але намагаецца ўсміхацца з палатнелымі вуснамі. Бачу, як яна дрыжыць усім целам. Я хутка павярхоўна абшукваю яе. Заўважаю, як падміргвае і ўсміхаецца Далакоп. Тады я пачынаю спакойны і уважлівы вобшук. Не знаходжу нічога. Гэта выглядае падазрона, бо мне здаецца, што дрыжыць яна не толькі таму, што баіцца мяне, але і таму, што баіцца за штосьці. У нейкі момант я заўважаю, што валасы ў яе завязаныя ззаду вялікім вузлом. Я дастаю з іх шпількі і грабеньчыкі. На землю штосьці выпадае. Некалькі соцень даляраў, шчыльна складзеных і загорнутых у кавалак чорнай панчохі. «Мудра!» — сказаў я ёй і згадаў лорда, бо гэты выраз быў у яго улюбёным слоўцам. Звычайна праваднікі не носяць пры сабе ўсіх грошай, а перадаюць іх частку на захаванне найбольш надзейным людзям у партыі. Пасля вобшуку я звярнуўся да сланоў, якія цяпер ляжалі на зямлі. «Устаць!» Усе паспешліва падняліся і уважліва углядаліся мне ў твар. Тады я сказаў: «Марш на прагулку» і ласкава запрашаю ў госці зноў, з таварам. Твары кантрабандыстаў павесялелі. Той, каго я некалі параніў, звярнуўся да мяне: «Таварышу, ці дазволіце вы мне пашукаць у лесе шапку? Я згубіў. Пойдзеш без шапкі. Вельмі трэба, марш у дарогу». Сланы шпарка скіраваліся ва ўказаным кірунку і неўзабаве зніклі ў лесе. А мы склалі тавар у 2 вялікія ножкі. Там было 42 мардэры і 5 аблямовак з паўчкоў. У адным мяшку мы знайшлі крыху харчоў і брудную жаночую бялізну. Далакоп прасмяяўся: «Элегантка, нават на работу запас бялізны бярэ, на выпадак, калі перапужаецца». А потым сказаў мне: «Не змог ты яе нармальна абшукаць. Трэба было галаком». Ён яе не распрануў, а ўсё знайшоў, адказаў Шур. «А ты праспрануў і нічога, акрамя касмылёў, не ўбачыў бы». Мы шмат зарабілі на гэтай партыі, якая нечакана трапілася нам у рукі. А потым Далакоп знайшоў у лесе згубленую паўстанцам шапку. Распаролі яе, але не знайшлі нічога. Дзіўны упарты тып, нашто яму тая старая шапка? Я думаў, у ёй грошы. Мы ідзём на маліну ў лес. Там разводзім вогнішча. Ямо, курым, п'ем спірт, але задавальнення не адчуваем. Гетманава партыя выслізнула ў нас з рук, і гэта псуе нам настрой. «Ну нічога, пабачым», — гаворыць, бліскаючы вачыма Шур. Мы ведаем, што ён мае на ўвазе. Адзін аднаго мы разумеем з паўслова, з паўпогляду, з аднаго жэста. Пачаліся дажджы. Ночы былі чорныя. Мы качаліся ў іх як у сажы, усё яшчэ пераследуючы партыю гетмана. Прадаўшы рэшту тавару, якога назбіралася ўжо шмат, Шур сказаў: «Ну, хлопцы, а цяпер возьмемся за гетмана. Ён, халера такая, у нас расколецца. Цяпер мы яго інакш браць будзем». «Як?» — спытаў я. «Як?» — ён паўтарыў мае пытанне. «А так, на маліне. Яны ў дарогу, і мы ў дарогу. Яны на маліну, і мы на маліну. Яны з маліны шусь, а мы цап за пысу. Патрасуць кішанёю халеры. Сармак або тавар». «Гэта клёва», — сказаў Далакоп, пляскаючы рукой аб калена.
Шур вяртаецца ў мястэчка, а мы з Далакопам малінуемся ў лесе. Мы знайшлі дасканалую схованку. Як будзе шухер, можна лёгка зваліць на ўсе 4 бакі. Увечары да нас прыбег Шур. Ну, хлопцы, у дарогу, пайшлі. Інстынктыўна знаходзячы дарогу ў абсалютнай цемры, мы кіруемся ў бок Менска, на маліну гетмана. Рушылі мы, калі сцямнела. Ішлі вельмі хутка, без адпачынку і апоўначы апынуліся побач з ягонай малінай. Шур ціхенька пералез праз агароджу і праслізнуў у гумно. Неўзабаве ён вярнуўся. Ну, хлопцы, жывем. Усё ў парадку. Мы рушылі да гумна. Пралезлі праз шчыліну пад масіўнымі варотамі, усярэдзіне цішыня і цемра. З левага боку гумна былі засекі, на якіх звычайна спалі паўстанцы. Справа стаяла сячкарня і стосамі ляжалі снапы. У адным куце я ўбачыў некалькі дзясяткаў мяхоў збожжа. Паміж імі і сцяной быў вузкі праход. Там мы і схаваліся. Шур сказаў: «Яны прыйдуць сёння, і сёння ж рушаць назад. Разумееце? Сюды яны нясуць дарагі тавар, а за мяжу возьмуць яшчэ даражэйшы. Шкуркі за 3 партыі тавару. Вось будзе работка. Толькі асцярожна, бо ў гетмана ёсць машына. Далакоп стане на варотах, а ты іх пакладзеш і абшукаеш. Забярэш трубу ў гетмана. Бабак не шукай. Яны іх маюць мала, а тавар будзе ў мяхах. Павінны ўжо прыйсці. Выйшлі яны раней за нас, а цяпер ужо 12-я. Хвілін праз 15 мы пачулі ля гумна крокі. Потым усё сціхла. Да гаспадара пайшлі, ціха сказаў Шур. Неўзабаве ля дзвярэй пачуўся шум. Бразнула засаўка. Зарыпелі вароты, зашоргалі па таку крокі. Маліншчык дастаў з-пад кажуха запалены ліхтар і паставіў яго побач з варотамі. Мы ўбачылі, як корпаюцца кантрабандысты. Іх было 11. Яны скідвалі ножкі і складалі іх ля ўваходу ў гумно. Слалі сена на таку і уладкоўваліся адпачываць. Маліншчык, гетман і яшчэ 2 кантрабандыстаў узялі тавар і выйшлі з гумна. Праз некалькі хвілін яны вярнуліся з 5 вялікімі ножкамі. У іх былі белыя і чорныя каракулевыя шкуркі, якія паўстанцы павінны былі занесці ў Польшу. Атрымлівалася па адной ножцы на 2, і цягнуць яе трэба было па чарзе. Лежачы на сене, сланы кураць папіросы. «Есці будзеце?» – пытаецца маліншчык гетмана. «Не. Зараз вяртаемся. Трэба да раніцы перайсці мяжу. Вып'ем і ў дарогу», – адказаў кантрабандыст. «Мо яблак крыху прынясеце? У вас антонаўкі добрыя», – пачуў я голас нейкага кантрабандыста. «Антонаўкі ў мяне цуд», – гаворыць маліншчык і, хаваючы ліхтар пад кажух, выходзіць з гумна. Цёмна. У змроку цьмеюць агеньчыкі папярос. Скупа перакідваюцца словамі людзі, кожнаму карціць адпачыць. Некаторыя дрэмлюць, і Шур асцярожна гаворыць: «Далакоп, з боку варот, ты ўсярэдзіну. Пайшла першая катэгорыя», – шэпча Далакоп. Мы выходзім з нашай схованкі і потімку рухаемся наперад. Я трымаю ў левай руцэ ліхтарык, а ў правай зняты з засцерагальніка парабеллум. Мы падыходзім да паўстанцаў. Я чакаю. Тут хтосьці чужы, чуецца голас з цемры. Тады я ўключаю ліхтарык і высоўваю наперад парабеллум. З боку варот і засека бліскаюць ліхтарыкі маіх супольнікаў. «Рукі ўгору! Раз, два, ну, бо праміж вачэй! Ляжаць тварам у зямлю!» – крычыць Далакоп. Усе змоўклі. Я бачу, як гетман цішком апускае руку і ведаю, што ён хоча адкінуць рэвальвер. Шур ідзе да варот і адчыняе іх. Выкідае вонкія ножкі са шкуркамі. Я абшукваю паўстанцаў, пачынаючы з гетмана, у якога забіраю зараджаны наган. «Таксама кіпцюркі маеш», – кажу я яму. Неўзабаве вобшук скончаны. У правадніка я знайшоў каля 1000 рублёў золатам. «Сюды хадзі», – кліча мяне Далакоп. Я іду да адчыненых варот, але на хаду азіраюся і кажу:
Да раніцы, каб ніхто мне нават не думаў з гумна выходзіць, бо калі каго за гумном спаймаем, застрэлім. Калі мы выйшлі на двор, я заўважыў маліншчыка з ліхтаром у руцэ. Ліхтар быў схаваны пад кажухом і адкідваў на зямлю дрыготкую пляму святла. Я падскочыў да мужика, выхапіў з ягоных рук кошык яблыкаў і паставіў яго на зямлю. Потым бліснуў маліншчыку ліхтаром у вочы і сказаў: «Ты арыштаваны. З гумна не выходзь, бо кульку схопіш». Я адамкнуў вароты і увапхнуў у сярэдзіну абамлелага ад страху мужика. Потым зачыніў вароты на засаўку. Мы з грабаром узялі па 2 ножкі, Шур адну і рушылі наперад. Нас атуліў густы змрок. Да раніцы мы ледзь здолелі дабрацца да нашай маліны ў краснасельскім лесе. Увечары таго ж дня мы перанеслі тавар у мястэчка, а Шур яго апыліў. А праз 2 дні мы зноў паклалі партыю гетмана. У мястэчку Шур даведаўся, што сланы ідуць на іншую маліну і прыбег да нас удзень. «Ну, хлопцы», — сказаў ён са злым бляскам у вачах, «сёння гетман са сваімі зноў валіць у дарогу. Ляснем іх тут, у мястэчку. Будзе атас 1 клас. Яны пойдуць з гумна Мальцісяка, з Загуменнай. Толькі рабіць шумам, дамо ім перцу панюхаць». Увечары мы зрабілі засаду побач з гумном, дзе павінны былі сабрацца паўстанцы з партыі гетмана. Калі зусім сцямнела, мы пералезлі праз агароджу і паклаліся ў баразне за 10 крокаў ад уваходу ў гумно. Было чуваць, як побач спыніўся воз, з якога выгрузілі тавар. Потым воз паехаў, і ў гумно пачалі сыходзіцца кантрабандысты. Яны прыходзілі па адным, па двое, мы чулі іх сцішаныя размовы. «Усе ўжо?» — раздаўся голас гетмана. «Янкі Пічкура няма», — адгукнуўся хтосьці. «Зараз прыйдзе, ён па спірт пайшоў», — адказаў іншы паўстанец. Праз некалькі хвілін мы пачулі паспешлівыя крокі. Нова прыбылы адчыніў вароты і зайшоў у гумно. Мы падарваліся на ногі і следам за ім уварваліся ў сярэдзіну. Амаль адначасова ўключылі ліхтарыкі і, высоўваючы наперад у пасмы святла рэвальверы, скамандвалі: «Рукі ўгору, сядзець!» Я абшукаў сланоў. Гэтым разам я зноў пачаў з гетмана і зноў забраў у яго наган. Калі за 3-м разам у цябе такую цацку знайду, ёю ж табе мазгі з даўбежкі і вышыбу. Я абшукаў усіх. Наўмысна рабіў гэта павольна. Тым часам далакоп выкідаў з гумна ножкі, а Шур цягаў іх па адной у поле. Потым я загадаў кантрабандыстам да раніцы не выходзіць з гумна і зачыніў вароты. Мы перанеслі тавар да пасера, якога Шур папярэдзіў яшчэ ўдзень. Праз паўгадзіны пасля гранды тавар ужо быў апылены. Мы не ўзялі і траціны яго кошту. Шур весела смяяўся. «Ох, як языкі мянціць будуць! Які хаю здымецца, але мы сваё зрабілі. А як надарыцца аказія, то і 3-й раз іх пакладзём». Некалькі дзён мы згубілі, збіраючы пахаваны ў розных месцах тавар і пераносячы яго да пасера. Перавялі ўсё ў грошы, і цяпер рукі ў нас вольныя. Мы вырашылі адпачыць некалькі дзён. Удзень мы з далакопам спім у вінакурні, а па начах бадзяемся побач з ракавам. Ходзім па лясах, па дарогах, а часам і ў мястэчка завітваем. Шур тым часам плануе будучыя работы. З ім мы сустракаемся па начах. Цяпер, акрамя тых 6000 даляраў у Петрака, я маю яшчэ 8500 даляраў і больш за 2000 рублёў золатам. Большую частку грошай я схаваў у патайніку крумкача. Далакоп таксама захоўвае там свае бабкі. Гэтае дупло ў старой ліпе мы называем нашым банкам. Неяк увечары мы са Шуром і далакопам пайшлі да маманта, які цяпер так страшна кульгаў, што вымушаны быў закінуць кантрабанду. Ён радасна павітаўся з намі, закрыў вокны фіранкамі і зачыніў аканіцы. Мы селі піць гарэлку. Мамант доўга да мяне прыглядаўся, а потым сказаў паволі, з цяжкасцю складаючы словы ў сказ: «А ты, праўда,
гэты. Што? — спытаў я. Падпольнік. Шур пырснуў смехам, а потым сказаў: у галаве ў цябе пакруцілася, маманця. Гэта ж мы ўсе кладзем паўстанцаў, разумееш? Крыем іх і там, і тут. Яго ж бачылі, калі ён іх стрыг, то цяпер языкамі чэшуць. Мамант кіўнуў мне галавою, а вочы ягоныя весела бліснулі. Гэта ім, братка, за ўсё, гаворыць далей Шур. І за крумкача, і за лорда, і за тое, што яны гіцлі, хамы, шкопы. Калі захочам, то мы аніводнай партыі за мяжу не прапусцім. Мяжа нашая, а не іхняя, нашая, і ўсё тут. Нас трое, а іх 300. І аніводны не пройдзе, аніводны. Наша мяжа. Мамант піў і ківаў галавою. Твар у яго быў быццам з каменю вычасаны, і толькі вочы, дзіцячыя, добрыя, весела смяяліся нам. А ў іх адбівалася мноства пачуццяў і думак, якіх ён ніколі не мог выразіць. Калі мы збіраліся сыходзіць, Шур паклікаў мамантаву жонку і сказаў ёй: «Не весела вам цяпер з мужам, га? Што паробіш, я не скарджуся. Хочаце краму адкрыць, або нейкі інтэрас мець?» Вочы жанчыны радасна бліснулі. Але на якія грошы? «Я дам 1000 рублёў», — сказаў Шур. «І я дам 1000», — прамовіў я за ім следам. «Я таксама дам 1000», — адгукнуўся Далакоп. Як я вам аддам? — спытала жанчына. «Не трэба зусім. Гэта яму». Шур паказаў пальцам на маманта. «Толькі вы пра яго дбайце, пра гэтага маманта, бо яго і дзіця пакрыўдзіць можа. А свет цяпер такі, слабага і добрага зубамі раздзяруць». Мы далі мамантавай жонцы 3000 рублёў і выйшлі з іх дома. Назаўтра Шур прынёс мне пасылку, якая прыйшла на ягоны адрас, але прызначаная была мне. Пасылачка была з Вільні, ад Петрака. Унутры быў ліст і маленькая скрыначка, у якой я знайшоў цудоўную бусоль Бізарда у скураным футурале. Я ніколі не думаў набываць бусоль, хоць гэтая рэч і была мне вельмі патрэбная. Цяпер я мог беспамылкова ў найцямнейшую ноч у абсалютна невядомай мясцовасці знайсці патрэбны напрамак. Увечары я доўга глядзеў на фасфарычную стрэлку і расчулена думаў пра Петрака. Як яму гэта прыйшло ў галаву? Думаў жа пра мяне. Купіў мне гэта. Раздзел 13. Пасярэдзіне краснасельскага лесу за 3 кіламетры ад мяжы раскінулася, перарэзаная наўскос трактам, вялізная паляна. З паўднёвага яе боку абрываўся ўніз вялікі цёмны густы зарослы дрэвамі яр. Тудою часта пракрадаліся паўстанцы, якія скарачалі сабе дарогу, паспешліва перасякаючы паляну і знікаючы ў густым кустоўі з супрацьлеглага боку. За 100 крокаў ад левага краю паляны неяк уначы вырас кусток, а за ім з'явілася нябачная здалёк ямка. За 10 з гакам крокаў злева на ўскрайку яра з'явіўся стажок сена. Я сядзеў у яме за кустом, а Шур хаваўся ў стозе. Далакоп стаіўся ў кустах непадалёк ад месца злучэння лесу і яра. Такім чынам мы стварылі сачок, штосьці накшталт таго, які мы зладзілі побач з горанню, выпадкова спаймаўшы ў яго замест гетманавай партыі 6 кантрабандыстаў і 1 кантрабандыстку. Праз гадзіну пасля світанку я заўважыў, як з лесу на тым баку паляны выйшлі людзі. Ішлі яны хутка, намагаючыся як мага хутчэй перасячы адкрытую прастору. Усе яны былі ў чорных кароткіх куртках і высокіх ботах. Вось яны праходзяць побач з маёй схованкай і набліжаюцца да кустоў на ўскрайку паляны. Я бачу, што на пярэймы ім ляціць Далакоп. У першае імгненне паўстанцы яго не заўважылі, потым ажно аслупянелі. Раздаўся голас Далакопа: «Рукі ўгору!» Паўстанцы кінуліся налева, адкуль з капы выскачыў Шур.
У абедзвюх руках ён трымаў рэвальверы. Ужо зблізку ён крыкнуў: «На зямлю, бо гранату кіну!» Усе кінуліся на зямлю. «Рукі ў бакі!» – крыкнуў Далакоп. Я абмацаў іх, шукаючы зброю. Потым загадаў падняцца і ўжо старанна абшукаў кожнага. Іх мяхі са шкуркамі я кідаў у кушу. У гэтай партыі былі толькі мажныя рослыя мужыкі. Добрыя былі б салдаты для чырвонай арміі, заўважыў я падчас вобшуку. Паўстанцы лісліва захіхікалі. Раптам з аднаго канца парты я пачуў голас алеганта. Дзіўна, што я раней яго не заўважыў. «Хлопцы, дык гэта ж Шур!» Алегант пальцам паказаў на Шура, які стаяў за некалькі крокаў ад стога. З ягонага твару акурат адваліліся кепска прыклееныя вусы, таму пазналі яго адразу ж. Я падбег да алеганта: «Зяпу завалі, бо зараз я табе не Шура, а ката пакажу». Алегант пачаў адступаць, плаксіва прыгаворваючы: «Паночку, таварышу уладдзю». Я абшукаў паўстанцаў і адпусціў іх, абвясціўшы: «Перадайце вашым Хойра-Камуракаве, што мяжа зачыненая, і я аніводнай партыі не прапушчу. Скажыце, што гэта за крумкача і за лорда, і за тое, што задаюцца за ленчукамі. Вы мяне зразумелі?» Раздаліся галасы паўстанцаў. «Зразумелі». Тады я сказаў: «Ну валіце! Бегма, бо смаліць буду! Сланы, рукі ў ногі!» Колькі разоў я стрэліў ім наўздагон, але так, каб не трапіць. Далакоп крычаў: «Го-го-го! Трымай фартоўцаў, жыганоў, хойракоў, спрытнюгаў!» Калі потым мы аднеслі тавар на маліну, Шур сказаў: «Ну, цяпер і мне гамон. Усё мястэчка ведаць будзе. Цяпер і я засвечаны». «Нічога, дамо рады», – сказаў Далакоп. А праз пару дзён на нас зладзілі паляванне. Мы былі пад Менскам на адной справе. Уначы пачалася залева. Да раніцы мы прайшлі з архірэеўскіх лясоў у старасельскі лес. Зрабілі там днёўку, побач з трактам на 17-й вярсце ад Менска. Змоклі да ніткі. Дзесьці каля 12-й дождж ушух, і мы расклалі вогнішча, каб сагрэцца і высушыць рэчы. Дым мог нас выдаць, але мы не звярталі на гэта ўвагі. Пільнавалі па чарзе і сушылі рэчы ля агню, куды кідалі вялікія палены са складзенага кубамі лесу. У нейкі момант побач з нашай схованкай прайшло двое пастушкоў. Хлопцы спыніліся на хвіліну, зыркаючы на нас цікаўнымі вачыма. «Ну, чаго там?» – крыкнуў Далакоп. «Шуруйце далей!» Пастушкі паспешліва зніклі ў кустах. А праз гадзіну, тады на варце стаяў я, пачаўся падазроны шум. Я павярнуў галаву налева, і раптам мой беглы позірк сустрэўся з позіркам схаваных у гушчары вачэй. Акрамя таго, я заўважыў чорную скураную шапку з чырвонай пяціконцавай зоркай. Я ведаў, што за мною назіраюць, таму не падаў выгляду, а ціха зняў пісталет з засцерагальніка і паставіў нагу ў вогнішча. Супольнікі паглядзелі на мяне са здзіўленнем. Рукою я даў ім знак хутка апранацца. Яны апрануліся хутка, не губляючы ані хвіліны, але са схованкі не выйшлі. Тады я рукой паказаў ім на кусты непадалёк, а там раздаваўся ўсё гучнейшы шум і сцішаны шэпт. Я нахіліўся і ціха сказаў хлопцам: «Гранаты, жыва!» Супольнікі дасталі загваздкі з 6 французскіх абарончых гранат і перадалі мне 2. Я хутка кінуў адну проста ў кусты перад сабою, а другую крыху далей. Адначасова са мною Шур і Далакоп кінулі гранаты направа і налева. Праз некалькі секунд грымнулі выбухі. Лес задрыжаў, у паветра ўзняліся фантаны зямлі, храбусцелі галіны. Раздаваліся крыкі, разыходзіўся тупат уцекачоў. Мы адразу ж скіраваліся на захад, намагаючыся не шумець. Доўгі час панавала цішыня, а потым адгукнулася вінтоўка. Потым узнялася густая страляніна. Мы не адказвалі ані стрэлам і несліся наперад. Праз нейкі час ззаду забрахаў сабака. «Кепска», – сказаў Шур, – «з сабакамі нас шукаюць. Калі быў шкіпінар або аміяк, можна было б на зямлю выліць. Скавер далёка б не пайшоў, а так, абы што,
заўважыў Далакоп. Мы выйшлі на ўзлесак, перад намі адкрываліся палі. Да мяжы было 12 вёрст, да найбліжэйшага лесу, праз які можна было б да яе выйсці больш за 4 вярсты, а сцямнее толькі праз 3 гадзіны. Таму выходзіць з лесу ў поле было небяспечна. Ускрайкам лесу мы скіраваліся на поўдзень, выйшлі на іншы бок тракту і павярнулі на ўсход. Цяпер ад пагоні нас аддзяляў тракт. У гэты момант нашы пераследнікі ішлі на захад, а мы на ўсход. Яны крочылі паволі, бо баяліся засады, а мы шыбавалі імкліва. Раз-пораз мы чулі сабачы брэх. Я ішоў першым. Каб не згубіць напрамак і не расцягваць з дарогі, я вёў супольнікаў па бусоле. Мы падышлі да канца лесу. Адтуль было відаць старае сяло і вазы на тракце. Я павярнуў на поўнач. Прычакаўшы адпаведнай хвіліны, калі нікога не было побач, мы перайшлі на іншы бок тракту і апынуліся ў той частцы лесу, з якой адступілі гадзіну таму. Цяпер мы былі з тылу аблавы, якая асцярожна пасоўвалася наперад за 2 кіламетры ад нас. Мы прайшлі наша згаслае вогнішча. Вось варонкі, якія пакінулі ў зямлі гранаты. З гэтага месца мы кіруемся на поўнач, а потым зноў забіраем на захад. Брэх сабак і шум пагоні ўсё выразнейшыя. Чуваць, як яны збочваюць на поўдзень. Вось ужо перайшлі тракт. Тады мы падыходзім да ўзлеску і спыняемся. Зноў перад намі палі, а да змроку яшчэ 2 гадзіны. Другі раз мы ўжо не абыходзім лес, бо ведаем, што наш хітрык заўважаць і зробяць засаду або развернуць аблаву назад, а сілы ў іх большая. Таму мы хаваемся ў кустах на ўзлеску і чакаем. Гранаты і рэвальверы ў нас напагатове. Час цягнецца без конца. Да вечара далёка. Праз гадзіну аблава абыходзіць лес і зноў набліжаецца да нас. Што некалькі хвілін брэшуць сабакі. Я гэтага сковера прыбяру, са злосцю цэдзіць Далакоп. Вы тут пачакайце. Ён засоўвае рэвальверы ў кішэні і дастае загваздкі з 2 гранат. Потым кіруецца лесам у бок аблавы. Цягам 15 хвілін усё ціха, але пагоня набліжаецца. Знянацку выбухае граната, і рэха разносіцца далёка па лесе. Другі выбух. Змоўк сабака. І тут уздымаецца гул вінтовак. Праз пару хвілін падыходзіць Далакоп. Трапіў у сковера, пытаецца Шур. Не ведаю, але яны дакладна спыняцца. Да змроку крыху больш за гадзіну. Мы выходзім у поле. Хутка крочым проста да лесу наперадзе. Калі за намі была ўжо траціна дарогі, ззаду грымнулі стрэлы. Я азірнуўся. Праз поле беглі салдаты з вінтоўкамі ў руках і, раз-пораз спыняючыся, стралялі па нас. Мы прыспешыліся. Пасярэдзіне нашага маршрута ляжала вёска. Каб скараціць дарогу і мець роўныя шансы з нашымі пераследнікамі, якія дакладна ж пойдуць праз вёску, мы збочылі ў вузкую гразкую вуліцу. Зброю мы не хавалі. У руках у нас былі гранаты і рэвальверы. Пасярод вёскі сабраўся натоўп. Нейкі сход. Натоўп акружаў воз, на якім стаяў мужчына і, жвава жестыкулюючы, прамаўляў. І тут хтосьці з тлуму заўважыў нас. Усе позіркі скіраваліся ў наш бок. Не звяртаючы на гэта ўвагі, мы імкліва крочылі наперад. Раптам мужык, які прамаўляў да сабраных, саскочыў з воза і пабег на найбліжэйшы двор. Шур надрыўна крыкнуў: «Трымай!» І Далакоп некалькі разоў свіснуў на пальцах. Натоўп пачаў радзець. Людзі разбягаліся ў розныя бакі. Ідучы далей пустой вуліцай, мы бачылі, як людзі цішком пазіраюць з вокнаў і з-за вуглоў хат. Мы дабраліся да іншага бока вёскі і пайшлі на цянькі праз палі. Здалёк няспынна гучалі стрэлы пагоні. Такім чынам салдаты хацелі даць знак вяскоўцаў, што нас трэба пераследаваць, але яны толькі нарабілі яшчэ больш страху, а мужыкі пахаваліся, хто дзе паспеў. Урэшце мы дабраліся да лесу. «Мы можам пачакаць іх тут», — сказаў Далакоп, сядаючы на ссечаную бярозу. «Бачу, яны ў пекла спяшаюцца».
Цяпер ужо ніхто з нас не можа свабодна паказацца ў мястэчку. Ходзім мы пераважна ўсе разам і толькі вечарамі. Шур прабіраецца да сваіх інфарматараў і збірае ў іх навіны пра дзейнасць паўстанцаў, пра сутычкі на мяжы, памежжы і ў мястэчку. Потым мы разам заходзім у крамы і купляем патрэбныя нам рэчы. Колькі разоў нас пазнавалі, але ані ў каго не хапіла смеласці заступіць нам дарогу. А потым мы выходзілі з Ракава і кіраваліся на Маліну ў паморшчынскай смалярні або ў навакольныя лясы. Найчасцей у лясы, там было найбяспечней. Мы зноў згубілі некалькі дзён на збор і перанос да пасера пахаваных па розных месцах тавараў. Зарабілі мы шмат. Грошы нас ужо не радуюць. Якая розніца, колькі іх у мяне, калі я не магу купляць за іх усё, што мне падабаецца. Большую частку, пераважна золата і драбнейшыя купюры, я складаю ў наш банк, у дупло старой ліпы. Учора Шур пайшоў у мястэчка сам. Мы чакалі яго на могілках. Ён прынёс некалькі пляшак спірту, шмат ежы і сказаў мне: «Ёсць для цябе навіна». «Якая?» «На Маліне, скажу». Ішоў дождж, таму, каб адпачыць, мы пайшлі на Маліну ў смалярні. «Дык што за навіна?» – перапытаў я Шура. «Не ведаю, ці казаць табе, ну кажы». «Добра, толькі ты не хвалюйся з гэтай нагоды. Заўтра у нядзелю у Фэлі заручыны». «Немагчыма. З кім?» Шур крыва усміхнуўся і паволі працадзіў: «З панам Альфрэдам Аліншуком». Мне заняло мову. Шур заўважыў, як мяне ўразіла навіна, і прамовіў: «Я таксама, братка, жахнуўся. Доўга пра гэта думаў, вельмі доўга. Так сабе разважаў, ну ці магчыма, каб такі мярзотнік узяў Сашкаву сястру ў жонкі і пасагам нажываўся, які Сашка коштам жыцця ўласнага ей зарабляў. Так я думаў і сказаў сабе: завалю яго. А потым я лепш разважыў і сказаў інакш: не трэба і нельга. І ты гэта зразумей. Ведаеш чаму?» Шур паправіў свечку, а потым падняў угару два пальцы і прымружыў вочы. На ягоным твары з'явілася крывая усмешка. А таму што яны абое рабое. Калі яна згодная за яго пайсці, хоць і ведае, што ён за ананас такі, то яна яго вартая. А ён варты яе, і пёс ім морду лізаў. А ты плюнь, і галавы сабе не дуры. Сашкава сястра не павінна была гэтага рабіць, а калі зробіць, то яна звычайная посцілка». Я доўга маўчаў, у галаве маёй усё віравала ад думак. Потым я моцна паціснуў Шураву руку і сказаў: «Маеш рацыю». Шур кіўнуў мне галавой і весела бліснуў вачыма. А праз нейкі час сказаў: «Ведаеш, што я прыдумаў?» Я запытальна зірнуў яму ў вочы. «Хадзім заўтра ўтрох на Фэльчыны заручыны. А што? Яны такіх гасцей не чакаюць. Вяршкі самыя збяруцца, а тут мы увальваемся з найлепшымі пажаданнямі да паненкі і да халуя ейнага. Вясёлага вам алілуя! Што скажаце?» «Давай», — весела сказаў Далако, — «першая катэгорыя». «Давай», — адгукнуўся і я таксама. Мяне апанавала злосць. Я гатовы быў нават на самы дзікунскі скандал. Шмат піў. Потым, калі хлопцы паснулі, доўга ляжаў, не ў стане заплюшчыць вачэй. Назаўтра, позна ўвечары, мы скіраваліся ў мястэчка. Падыходзіць да дома Вэблінаў было зручна з усіх бакоў. Мы пералезлі праз некалькі парканаў і апынуліся ў садзе. Адтуль можна было назіраць за рухам у доме і на двары. Пайшоў дождж, і на двары стала пуста.
Праз адчыненыя ярка асветленыя вокны да нас даляталі гукі грамафона. Я падкраўся пад адно з вокнаў і зазірнуў у сярэдзіну. Убачыў з 20 чалавек за накрытым да вячэры сталом. Фэля сядзела побач з Альфрэдам, які штосьці казаў ёй, міленька зазіраючы ў вочы. Ён увесь час усміхаўся, падкручваў пальцамі вус, але Фэльшын твар заставаўся спакойны і суворы. Акрамя іх у хаце я ўбачыў усіх братоў Аленчукоў, Караля і Зыгмунта Фабінскіх, Алеганта і Салоўку з гітарай на каленях. Было яшчэ некалькі мужчын, старэйшых і маладзейшых, верагодна Аленчуковых і Фэльшыных сваякоў. З дзяўчат былі Бэлька, якая памірылася з Альфрэдам, Андзя Салдат, Фэльшына стрыечная сястра Зося і яшчэ некалькі жанчын, вядомых мне толькі па твары. На стале стаяла шмат спустошаных пляшак. Кампанія была падпітая, але трымалася прыстойна. Да мяне падышлі Шур і Далакоп і таксама зазірнулі ў акно. Грамафон змоўк. Я заўважыў, што Людка Зубік гаворыць штосьці Салоўку. Відаць, просіць яго зайграць або заспяваць штосьці. Да яе далучыліся іншыя дзяўчаты. Відаць, як зарумяніўся Салоўка. Ён сеў на крэсле зручней, узяў некалькі акордаў на гітары і заспяваў. Але не нашу кантрабандысцкую песню, складзеную самою мяжою, а іншую, горкую і сумную. Стэп ды стэп кругом, сэрца кроіць жаль. Як апошні стогн, песня рвецца ўдаль. Як апошні стогн, песня рвецца ўдаль. Я не магу адарвацца ад акна. Песня захоплівае мяне, ахінае мяне ўсяго. Я ўбіраю яе душою, сэрцам, нервамі. І тут Шур кладзе мне руку на плячо. Хадзем. Я іду разам з ім у сенцы. Песня заканчваецца. І ў гэты момант Шур шырока расчыняе дзверы і ўваходзіць у пакой. Мы ідзём за ім следам. Усе пераводзяць на нас здзіўленыя позіркі. Я заўважаю рух сярод Аленчукоў. Альфрэд палез рукою ў кішэню. У гэты самы момант Шур бліснуў 2 пісталетамі, наставіўшы іх на прысутных у хаце гасцей. Мы таксама дасталі зброю. Звяртаючыся да ўсіх, Шур сказаў: «Мы прыйшлі сюды ад імя Фэльшынага брата Сашкі. Сашка быў маім сябрам, а памёр у яго на руках». Рухам галавы ён указаў на мяне. Дык вось, калі б ён быў цяпер жывы, то на заручыны сястры запрасіў бы нас, а не многіх з тут прысутных. А жанішок, Шур звярнуўся да Альфрэда, хай супакоіцца і трымае ручкі на відавоку, бо замест заручын мы вам парнае пахаванне можам зладзіць. Шур сядае за стол паміж Людкай Зубік і Зосяй насупраць Альфрэда. Усе маўчаць. І тут раздаецца голас Фэлі. Яна глядзіць мне проста ў вочы і гаворыць: Як жа прыгожа, пане ўладзю, са зброю ў госці прыходзіць. У мяне ў руках зброі не было, панура запярэчыў я. Я яе дастаў толькі тады, калі па яе Альфрэд пацягнуўся, бо ведаю, што ён з-за плота страляць не пасаромеецца. Гэта мяне абражае. Гаворыць Фэля, і па ейным ілбе прабягае доўгая вертыкальная зморшчына. А, дык панна Феліцыя такая абразлівая? Я і не ведаў, неяк зусім інакш меркаваў, бо вось бачу, што той, хто год таму пану Феліцыю курвай называў, пра што вам, дарагая Фелюся, добра вядома, цяпер ваш жаніх. А якая табе справа? Працадзіў сквозь зубы Альфрэд. Тут умяшаўся Шур. А такая справа, бо ён табе кум. Бурага ката на хрышэнне трымаў, адгукнуўся Далакоп. Не, цягнуў далей Шур, бо пысу табе абрабіў і ножку прадзіравіў. А вас хто запрашаў? Спытала Фэля. Тады я сказаў: вы мяне некалі запрашалі.
Я прыйшоў на падпітку, а вы з мяне пасмяяліся. Цяпер прыходжу цвярозы з прыяцелямі, а вам зноў не падабаецца. З бандытамі, кінуў Альфред. Не з такімі жлабамі, як ты, што з-за плота ў хлопцаў страляюць, у паліцыю даносяць, з падпольнікамі ў саветах сяброўства водзяць і нашых сыплюць, адказаў я. Вы самі нікому працаваць не даяце, гыркнул Альфред. Мы не даём працаваць такім жлабам, як ты, і не дамо. Скончылася для вас залатое дно, дровы вам сечь, ваду насіць і пялюшкі мыць, а не фартаваць, заявіў Шур. Праз цябе загінуў Крумкач, праз цябе загінуў Гвозд. Ты нацкоўваў на нас паўстанцаў, наводзіў чэкістаў. Таму запомні, для вас мяжа закрытая. І калі з сённяшняга дня спаймаю каго з вас 5, Шур па чарзе тыцкаў пальцам пра стол у грудзі Аленчукоў, за мяжой, то смальну праміж вачэй, бо вы мяжу паскудзіце. А калі спаймаю кагосьці з паўстанцаў, а я спаймаю, то таксама косткі пералішу. Перадайце ім. А цяпер хопіць балбатні. Мы прыйшлі сюды выпіць і пажадаць Фэлі шчасця, а свае інтарэсы мы іншым разам абробім. Шур узяў са стала вялікі графін і наліў гарэлкі ў 3 шклянкі, сабе, мне і Далакопу. «Ну, хлопцы, будзьма!» – сказаў ён весела. «Вып'ем за здароўе Феліцыі, сястры Сашкі Вэбліна, караля мяжы». Мы адным махам выпілі гарэлку. А цяпер, хлопцы, шклянкі аб падлогу, каб ніхто не піў з іх за здароўе Феліцыі Аленчук, Альфрэдавай жонкі. Твары прысутных у хаце выражалі шмат розных пачуццяў. Адны ледзь трымаліся, каб не разрагатацца, іншыя стойвалі ў сябе шал. Некаторыя былі перапужаныя, хоць і бачылі па нашых паводзінах, што мы не зробім прысутным нічога кепскага. На тварах Салоўкі і Алеганта я заўважыў сімпатыю да нас. Шур акурат падышоў да Салоўкі, узяў з ягоных рук гітару і сказаў: «Я спяваў Сашцы шмат разоў. Заспяваю яго сястры апошні раз». Ён крануў струны і заспяваў. Песенька была вельмі фрывольная і камічная. У ёй з гумарам апяваліся нядоля і рызыка кантрабандысцкай прафесіі. На некаторых тварах, асабліва ў дзяўчат, я заўважыў вясёлыя ўсмешкі. Шур даспяваў і сказаў: «А цяпер, моя дарагая Фэля». «Не твоя і не дарагая», – буркнуў Альфред пра стол. Шур прымружыў вочы і сказаў: «Што не моя, тут ты рацыю маеш, а што дарагая, то гэта моя праўда, бо яна пасаг мае, на які ты больш чымся на яе квапішся». «Чуе пёс сала», – адгукнуўся Далакоп. «Усё тут праўда, а найбольшая праўда, дык гэта ягоная, гэтага вала», – жартаўліва прамовіў Шур, пальцам паказваючы на Альфрэда. Фэля падарвалася з месца. Ці панове да нас надоўга? Высокім брыдкім голасам спытала яна. Калі так, то я пайду адсюль. «Не», – запярэчыў Шур, – «зараз пойдзем, а напрыканцы я б хацеў паднесці панні Фэлі шлюбны падарунак, бо і не чакаю, што яна нас на вяселле запросіць. А мы б і не прыйшлі», – дадаў ён, хвіліну падумаўшы. «Золата, значыцца, вам не трэба, бо Сашка яго шмат зарабіў для Альфрэда. Таму золата я не дам. Я зраблю вам, панна Феліцыя, іншы падарунак. Яго б і Сашка з радасцю прыняў бы». Шур перахіліўся праз стол і паклаў на сурветку перад Фэляй гранату. Далакоп зрабіў тое самае. Тады сказаў я: «А я падару вам, панні Фэля, штосьці іншае. Сувенір, які мне некалі пакінуў Альфред. Я не пабег з ім у паліцыю, а паказаў Сашцы. Цяпер перадаю вам». Я паклаў побач з гранатамі кулю, выпушчаную з Браўнінга, якую восенню 1922 года дастаў са сцяны дома Трафідаў пасля таго, як на мяне напалі. Усе маўчалі. Фэля здзіўленымі вачыма глядзела на гранаты перад сабою і кулю.
Некаторыя госці разам з крэсламі адсоўваліся ад стала. А Шур сказаў: «Ну, хлопцы, гайда ў дарогу, хай яны тут смярдзяць і дзяцей пладзяць, а нас чакае чорная ноч, чорная сцежка, зялёны лес і зялёная мяжа». Мы выйшлі з дома. У сенцах я пачуў Альфрэдаў голас: «Трэба ў паліцыю ісці, гэта што такое, гэта ж гранда, мы сведкаў маем». У наступны момант прагучаў спакойны, нізкі, поўны металічных адценняў голас Фэлі. А ну сядь, ты. Яна не паспела скончыць. Мы выйшлі на вуліцу і патанулі ў цемры лістападаўскай ночы. Я ішоў і ўсё думаў, якое слова прасілася Фэлі на вусны, калі яна звярталася да Альфрэда. Шмат бы аддаў, каб даведацца. Раздзел 14. Наша маліна вельмі небяспечная. Нас атачаюць ворагі. Навокал дарогамі, сцежкамі, лясамі, палямі і лугамі сноўдаюць зялёнкі, падпольнікі, мытнікі, сэксоты, чэкісты. А мы сядзім у дасканала замаскаваным схове ў глыбіні краснасельскага лесу і чакаем змроку. Кожная неасцярожнасць можа нас выдаць. А сярод белага дня супрацьстаяць колькасна большым сілам праціўніка нам зусім не ўсміхаецца. Таму мы паводзім сябе вельмі ціха і нават вогнішча не разводзім. У небяспечным месцы мы заселі таму, што хочам накрыць тут партыю паўстанцаў. Кропка гэтая дасканалая і добрая намі вывучаная. Удзень пайшоў дробны дакучлівы дождж. Была 2 гадзіна. Мы не спалі. Шур развёў невялічкі агонь у вялізнай яміне, з якой мы разам вывернулі вялізны, урослы ў зямлю валун. У агонь мы падкідалі толькі сухое дрэва. З 3 бакоў нашу маліну абступала балота, але сама схованка месцілася на сухім пагорачку. Навокал стаялі задуменныя, панурыя, сівыя ад старасці елкі. Чорнай каланадай яны імкнуліся высока ўгару. Дарогу да нас, акрамя балота, перагароджвалі вялізныя вываратні, густыя кусты і цэлыя кучы ламачча. У нейкі момант Далакоп падняўся з месца і сказаў: «Прайдуся крыху, прынясу вады». Шур кіўнуў яму галавою. Далакоп узяў кацялок і знік за дрэвамі. Мінула гадзіна, але ён не вяртаўся, і раптам з поўдня, з блізкай адлегласці мы пачулі 2 рэвальверныя стрэлы. Шур падарваўся на ногі. «Наган!» – сказаў ён каротка. Грымнула яшчэ некалькі стрэлаў. «Парабела!» – кінуў Шур, гэта Далакоп. Мы пабеглі наўпрост праз лес на гук стрэлаў. Праз 15 хвілін мы апынуліся на ўскрайку лесу. Здалёк віднеўся дах хутара. Злева, за некалькі сотняў крокаў ад нас, я заўважыў у траве штосьці цёмнае. З пісталетам у руцэ я кінуўся туды. На лузе ляжаў мужчына ў сялянскай вопратцы. Я падышоў да яго. Убачыў, як тырчыць угару рудая барада. Шнар на шчацэ і крывая злая ўсмешка на застылых мёртвых вуснах. «Гэта Макараў!» – ускрыкнуў я. Шур нахіліўся над целам падпольніка. «Круцель! Селянінам апрануўся!» – буркнуў ён. «А дзе Далакоп?» – спытаў я. Мы агледзеліся. Ускраек лесу і луг былі пустыя. Шур гукнуў: «Далакоп! Далакоп!» Адказу не было. Шур падышоў да трупа і падняў рэвальвер, што ляжаў поруч. Агледзеў яго і сказаў: «Далакоп мусіць быць непадалёк, магчыма, ён паранены. Інакш ён забраў бы ў яго машыну». Мы пачалі абшукваць узлесак. У нейкім месцы я заўважыў, што з-пад куста тырчаць боты. Я гукнуў Шура: «Хадзі сюды, ён тут». Супольнік падбег да мяне. Мы выцягнулі з-пад куста астылае цела. Шур перавярнуў яго наўзнак. Далакоп быў мёртвы. Шур
Доўга глядзеў на цела супольніка, а потым прамовіў: да нас поўз і сканаў. У грудзях далакопа было дзве раны ад куль. Няцяжка было зразумець, што тут здарылася. Далакоп выйшаў на ўзлесак, а ўбачыўшы на лузе селяніна, падышоў да яго, а не падазраючы, што гэта падпольнік. Калі яны наблізіліся адзін да аднаго, Макараў хутчэй за ўсё выхапіў з кішэні рэвальвер і загадаў далакопу, у якім ён адразу пазнаў кантрабандыста, падняць рукі ўгору. Макараў стрэліў яму 2 разы ў грудзі і кінуўся на ўцёкі. З апошніх сіл далакоп стрэліў у падпольніка некалькі разоў, трапіўшы ў сцягно, спіну і галаву. Апошняя куля была смяротнай. Тады далакоп папоўз у бок нашай маліны, дабраўся да кустоў і тут памёр. Ну так, клёва, сказал Шур, гледзячы на труп супольніка. Я зірнуў на яго са здзіўленнем і сказаў: аднясем яго на маліну. Я ўзяў цела далакопа пад пахі, а Шур падхапіў яго за ногі. І так паволі мы панеслі яго на нашу маліну. Мы паклалі труп на сечаныя яловыя лапы. Шур пачаў разграбаць яміну, у якой гарэў агонь, дастаючы галавешкі, вуголля, попел і зямлю. Ён рабіў гэта паспешліва, быццам у ліхаманцы. «Што гэта будзе?» – спытаў я ў яго. Мой супольнік падняў да мяне заліты потам і абсыпаны попелам твар, на якім дзікім бляскам гарэлі вочы. Магіла для далакопа, а як інакш? Пакінуць яго, будуць цягаць, рэзаць. Досыць ён гэтага ў жыцці нацярпеўся. Хай хоць цяпер яму спакойна будзе. Магіла будзе, што халера. Мне здалося, што Шур засмяяўся, але гэтага быць не магло. Хутчэй застагнаў. Ён капаў далей, выкідаў наверх груды зямлі, жвава працаваў рукамі і завостраным з аднаго канца калом. Урэшце яма стала глыбокай. Тады ён вылез з яе, выцер пот з твару рукавом і прамовіў: «Агледзь яго, забяры грошы і зброю. Грошы адашлеш ягонай маці ў Рубяжэвічы. Я табе адрас дам. Зараз вярнуся». Ён пайшоў у лес, а я падаставаў з кішэняў далакопа рэчы. Там былі 2 рэвальверы, 9 запасных магазінаў, шмат набояў, 4 гранаты, ліхтарык, кашалёк з грашыма і процьма рознай драбязы. Усё гэта я расклаў на вялікай хустцы. Вярнуўся Шур за бярэмкам вялікіх яловых лап. Імі ён пачаў высцілаць дно магілы. Потым вылез наверх і хрыпатым голасам сказаў: «Ну, трэба скончыць». Мы апусцілі на дно магілы цела далакопа. Шур спусціўся ўніз і паправіў яго там. Паклаў рукі ўздоўж цела, а мне сказаў: «Дай машыну, хай у хлопца будзе». Паклаў рэвальвер ля рукі далакопа і хутка стаў скідаць на нябожчыка яловыя лапы. Потым выбраўся з ямы і, схіліўшыся над магілай, прамовіў: «Ну, бывай, Янка». І хутка пачаў сыпаць уніз зямлю. Ён соваў яе рукамі і нагамі, і неўзабаве яма знікла. Паверхню Шур прытаптаў нагамі. «Мо камень на магіле пакладзём?» – спытаў я. Нейкі час Шур думаў, потым скрывіўся, махнуў рукой і сказаў: «Не трэба. Яму і так цяжка ў жыцці прыйшлося. Ты і не ведаеш». Ён замаўчаў. Я прывёў да ладу вогнішча. Зноў пачаўся дождж. Угары свістаў, плакаў, скутоліў вецер. Зрываў з дрэваў пажоўклае лісце і засцілаў ім магілу. Далакоп, наш верны супольнік, загінуў на сыходзе залатога сезона, як і Сашка Вэблін. І ўсё навокал было убранае з золата. Золата вісела на галінах дрэваў, і золата заслала ягоную магілу. Набліжаўся вечар, я развёў большы агонь.
Шур ачомаўся. Дастаў з торбы пляшку, выцер спіртам рукі і твар, заплямлены крывёю сябра. Выцерся хусткай. Потым закурыў, сеў ля агню і доўга задуменна глядзеў на полымя. Пляваў на вуглі і пра штосьці думаў. Сцямнела. Цемра затапіла лясы. Змрок спавіў усё жалобнай стужкай. Вецер узмацніўся, дождж не сціхаў, а зверху дрэваў усё ляцела на зямлю золата. Цяпер мы працавалі без усялякай сістэмы. Шур зусім не грыміраваўся. Сланоў мы перахоплівалі ў адкрытую. Працавалі з зацятай злосцю. Часу на адпачынак у нас амаль не было. Паўстанцы хадзілі ўсё радзей. Многія партыі зусім закінулі работу, а тыя, хто яшчэ працаваў, хадзілі далёкімі акружнымі дарогамі. Але і там мы іх знаходзілі. Была толькі адна партыя, якую мы ніколі не чапалі, хоць іх і было вельмі проста ўзяць. Гэта былі дзікія. Цяпер іх вадзіў Дысік Каток, 12-ты машыніст дзікіх і 12-ты вар'ят. Болека камету бальшавікі падстрэлілі ў засадзе. Уначы ён нарваўся на іхнія вінтоўкі і яго забілі некалькімі кулямі. Знікла памежная камета. Загінуў першы выпівака. Аднойчы я заўважыў, што у Шура ў галаве ўсё перакруцілася. Я пачаў уважліва за ім назіраць і пераканаўся, што мой супольнік едзе з глузду. Неўзабаве, пасля смерці Далакопа, мы спаймалі 5 сланоў. Забралі ў іх тавар, які яны неслі ў саветы. Шур распакаваў усе ножкі і павыкідаў з іх тавар у адну кучу. Потым стаў развешваць на елках яркія шалікі, панчохі, шведры, шлейкі, пальчаткі, лакаваныя паяскі. Такім чынам ён аздобіў некалькі дрэваў. Я назіраў за працай супольніка, не перашкаджаючы яму. А ён адышоўся на некалькі крокаў і, мармычучы штосьці сябе пад нос, аглядаў свае творы. Потым пацёр рукі і сказаў мне: «Ну як, чумаво?» «Так сабе, падыдзе». Шур узяў рэшту тавару і кінуў усё ў ручай непадалёк. Потым на маліне ён сказаў: «А ведаеш, што зрабіў адзін мужык з-пад кардуноў?» «Ну?» «Жмінда ён быў. Усё жыццё грошы збіраў. А калі ў старасці цяжка захварэў, то трымаў капіталы ў скураным мяшэчку, пад падушкай. Баяўся, каб ніхто з сям'і не забраў. А незадоўга да смерці пачаў глытаць залатыя манеты, адну за другой, як цукерачкі. І вось стаў гэтым золатам душыцца. Прыбеглі сыны, дочкі і жонка, хацелі яму перашкодзіць, а ён драпаецца, кусаецца, лаецца. Так і памёр. Я не ведаў, чаму і навошта ён мне гэта расказвае. А ён раз-пораз, найчасцей у найбольш неадпаведны момант, казаў мне: «А ведаеш, што здарылася ў Гервелях, Ушы, Дубраве? Або ведаеш, што зрабіў той ці гэты?» І расказваў мне дзіўныя гісторыі. І я зразумеў, што ў Шура ў галаве мэбля перакульвалася. Але ў чым менавіта ягонае вар'яцтва, я сцяміць не мог. Не адыходзіў ад яго ні на крок. Маленіліся мы пераважна пад адкрытым небам. Працягвалі пераследаваць сланоў, але неаднойчы кідалі тавар у лесе, дзе ён псаваўся і прападаў. Некалькі разоў увечары мы завітвалі ў мястэчка. Там мы куплялі правіянт. Шур наведваў сваіх інфарматараў і ад іх даведваўся, хто яшчэ ходзіць за мяжу. Наша работа памалела, бо паўстанцы амаль закінулі кантрабанду. Некаторыя нават баяліся без таварыства хадзіць па вуліцах. Мы трымалі ў страху ўсіх. Шур даведаўся, што адна партыя паўстанцаў ходзіць за мяжу не наўпрост з Ракава, а з Волмы.
У той бок яны носяць вельмі дарагі тавар, а вяртаюцца праз наш адрэзак. І вось іх праваднік, Бэрык Мнаганожка, перакінуўшы са сваімі хлопцамі 2-3 партыі, вяртаецца за мяжы сам, з далярамі за тавар. Ён насіў большыя сумы ад 5 тысяч да 10 тысяч даляраў, у залежнасці ад колькасці і вартасці тавару. Нам паказалі прыкладны адрэзак, які Мнаганожка вяртаўся з саветаў. Праз некаторы час мы высветлілі, што Бэрык пераходзіць мяжу і выбірае адну з 6 дарог. Побач з дубровай маладога Навіцкага, праз яр ля гумна Карабіновіча, аканома тамтэйшага маёнтка, непадалёк ад карчмы, што на дарозе з Волмы-Уракаў, і праз лес ля карчмы. Туды ён ішоў 3 дарогамі: лугам ля вёскі, левым крылом лесу або сцежкай, што перасякала яго на іншы бок. Беручы пад увагу розныя акалічнасці, мы ладзілі засады на нейкай з гэтых дарог. І ўсё марна. А потым Шур даведаўся ў мястэчку, што Бэрык зноў вярнуўся праз выбраны намі адрэзак. Шур страшна злаваўся. Пачаліся месяцовыя ночы. Калі неба ачышчалася ад хмар, было зручна сядзець у засадзе. Аднойчы мы зладзілі, як звычайна, засаду ў 2 кропках. Я засеў на сцежцы, што вяла праз самы лясны гушчар, а Шур стаіўся ў левым ягоным крыле. Мы меркавалі, што Мнаганожка будзе вяртацца адной з гэтых дарог. Была другая ночы. Кропкі нашай засады месціліся на вялікай адлегласці ад мяжы. Я уважліва глядзеў на абшар перада мною, каб не прагледзець вяртанне габрэя. Калі мне здавалася, што я бачу нейкі рух, я падымаўся і аглядаўся навокал. Пераканаўшыся, што гэта памылка, я зноў сядаў на ссечаную сасну. У нейкі момант я пачуў шум. Я пабег на гук, трымаючыся ўзлеску. Падышоўшы да месца засады Шура, я ўбачыў, што той абшуквае мужика, які гучна просіць адпусціць яго і прапануе яму 10 рублёў золатам. Мужик нёс у мяшку з 10 кілаграмаў авечай воўны і казаў, што ідзе да сваякоў пад Волму. Раптам мне ў галаву прыйшла думка. Калі Шур адпусціў мужика, я сказаў сябру, што, як мне здаецца, Мнаганожка ніколі не вяртаецца з саветаў адзін, а заўжды ідзе ў таварыстве мужика і бабы, якіх ён пускае першымі на адлегласці некалькіх дзесяткаў крокаў адзін ад аднаго, а за імі удалечыні шыбуе сам. Я нагадаў яму пра бабу, якую мы затрымалі колькі дзён таму ля гумна Карабіновіча. Не сказаўшы ані слова, Шур пабег туды, дзе толькі што знік селянін. Праз чвэрць гадзіны вярнуўся і сказаў: «Маеш рацыю, за ім босая ішла баба, а яшчэ далей хтосьці ў ботах, ёсць сляды. Дакладна, Мнаганожка, яны нас абдурылі». Ён сеў на паваленую ветрам бярозу і доўга сядзеў нерухома. Я закурыў і даў яму папяросу. Ён выкурыў яе, не адгукаючыся ані словам. «Мо пойдзем?» – спытаў я ў яго. Шур падняў галаву. У месяцовым святле я ўбачыў яго бледны худы твар і бліскучыя, злёгку прымружаныя вочы. «Пойдзем, гаворыш?» «Так, няма чаго тут сядзець». «Не пойдзем. Я адзін пайду. Ты застанешся». «Куды?» – спытаў я, не разумеючы. «На поўдзень пайду. Туды, куды птушкі паляцелі. Там у мяне свае. Я ведаю Кіеў, Харкаў, Ростов, Адэсу, Тыфліс. Пайду. Што мне тут? Няма нікога. Брат у мяне жыве ў Ростове. Брат, маці і сястра. Маці старая, брат за мяне старэйшы, а сястры 14. Можа, ім кепска. Пагляджу. Хай гэта ўсё трасца». Ён падняўся і пайшоў дарогай у бок тракту. Рэвальвер ён трымаў у руцэ. Забыўся яго схаваць. Я пайшоў за ім следам, ведаючы, што ў яго мазгах ужо варушыцца нейкая новая думка, якую аніяк не выбіць з ягонай галавы. Назаўтра мы перайшлі мяжу ў Альшанцы.
Калючы дрот на засецы я перарэзаў нажніцамі, якія цяпер увесь час нашу з сабою. Мы кіраваліся лесам да другой лініі. Ішлі добра вядомымі нам сцяжынамі, якімі з усходу на захад і наадварот перанеслі мільёны ў таварах, купюрах і золаце. Мы ведалі тут кожную дарожку, сцежку, палянку, кожны яр, ручай, амаль кожнае дрэва і кожны куст. Наведалі многія памятныя мясціны. Але ішлі моўчкі. Бясшумна плылі ў паўсвятле месяцовых промняў і ў змроку, што затапіў лясны гушчар. У руках мы трымалі рэвальверы. На падыходзе да старасельскага лесу мы выйшлі на тракт. Далей, адкрытай дарогай, дабраліся да скрыжавання. Там, на ўсе бакі свету, раскінулі рукі некалькі указальнікаў. Гэта была сярэдзіна дарогі з Ракава на Менск. Шур спыніўся ля слупоў. Сеў на маленькі парослы травой пагорак і дастаў з кішэні вялікую пляшку. Падняў яе на месяцовы прасвет і сказаў: «Даўно мы не пілі лікёру, га? Даўно. Дык вып'ем на развітанне. Відаць, не ўбачымся ніколі». Ён сцёр лак з пляшкі аб слуп указальніка і ударам рукі выбіў корак, а потым сказаў: «Ну, будь здаровы і шчаслівы, і ніколі не давайся хамам». Пачаў піць, выпіў палову пляшкі і даў яе мне. «За тваю удачу ва ўсім», — сказаў я яму. Я выпіў рэшту лікёру, а пляшку закінуў далёка ў поле. Мы закурылі. «Ведаеш што?» — сказаў Шур. «Што?» «Ты павінен перахапіць бэрыка многаножку, хоць бы адзін раз. Я не магу застацца, я павінен ісці, а ты зрабі гэта. Зробіш? Калі не перастане хадзіць, то абавязкова». Шур падняўся, агледзеўся навокал, а потым сказаў мне: «Ведаеш што? Жыў побач з каменем адзін мужык, меў інтэрас з панам. Аднойчы пан яго пакрыўдзіў. Мужык вырашыў абавязкова яму адпомсціць. Аднойчы да яго на падворак забег панскі сабака, а мужык акурат стаяў з касой у руцэ, замахнуўся і адсек панскаму сабаку нагу. Так і было. Разумееш? Я не ведаў, што ён мае на ўвазе і чаго гэта датычыць, але адказаў: «Разумею. Ну, то бывай. Мне час ісці». Ён моцна паціснуў маю руку і хутка рушыў у бок старога сяла. Я глядзеў яму ўслед. Ці азірнецца? Шур не азірнуўся. Там яго можа напаткаць нейкая прыгода, падумалася мне. У старым сяле звычайна жылі і спыняліся падпольнікі сексоты і чекісты. Мы заўжды абыходзілі яго здалёк. Я доўга чакаў, ці будуць страляць. Мо трэба будзе бегчы яму на дапамогу. Але было ціха. Я збочыў і паволі ішоў на захад. Я быў адзін, абсалютна адзін на ўсім памежжы. Дарога мая была сумная. Я з радасцю б выпіў, але гарэлкі ў мяне з сабою не было. У смалярні я пакінуў некалькі пляшак спірту, але гэта было далёка за мяжой. На досвідку я быў побач з мяжой. У альшанцы я залёг на балоце ў прагале між дзвюмя купінамі. Ззаду шумеў вялікі сасновы бор і цурцаў ручай. Наперадзе, за доўгай альховай паласой, праходзіла памежная прасека, пасярэдзіне якой цягнуўся калючы дрот, а ў ім, бліжэй да мяне, павінна была быць дзіра, якую учора ўначы я прарэзаў нажніцамі. Выйсці на прасеку нельга. Калі там, дзе колечы ёсць засада, а яна дакладна ёсць, то мяне можна падстрэліць нават з далёкай адлегласці. Я павінен спачатку іх высачыць. Я ляжу ў вільготным паглыбленні. У руках трымаю 2 знятыя з засцерагальнікаў пісталеты. Гляжу між дрэваў у бок мяжы. Вось і дзіра ў засецы. І раптам я чую ззаду лёгкі шум. Азіраюся, з групы елак вывальваецца на балота вялікі, не шэры, але парудзелы, стары конскі воўк. У некалькі скачкоў ён перабраўся праз балота і лёг на вялікай купіне, пысай да мяжы. За 20 крокаў ад мяне.
Ён, напэўна, прастылы, думаю я, інакш бы абавязкова зветрыў бы мяне. У гэты момант воўк рэзка павярнуў галаву налева. На карку натапырыліся тоўстыя складкі скуры. Ён не ўцякае. Шоўкнуў зубамі. На памежнай прасецы пачуліся чалавечыя крокі. Спачатку вельмі ціхія, а потым усё больш выразныя. З-пад ніжніх альховых галінак, быццам з-пад заслоны, я бачу боты і сівыя шынялі 3 чырвонаармейцаў. Яны цягнуцца паволі, неахвотна. Спыняюцца, ловяць ноздрамі тытунёвы дым. Я моцна сціскаю ў руках зброю. Прайшлі. Воўк падарваўся з месца і ў некалькі дзясяткаў скачкоў апынуўся на прасецы. Я хутка скіраваўся за ім. Перада мною адкрыўся шырокі абшар памежнай прасекі, быццам абрамлены 2 чорнымі сценамі лесу. Воўк бег да засекаў. Нырнуў у дзіру, якую я прарэзаў мінулай ноччу, і знік у лесе на іншым баку прасекі. Мае дзесьці вельмі пільную справу. За ім прасеку перабег і я, і апынуўся ў лесе. А потым узяў курс на захад. Раздзел 15. Самотны я блукаю лясамі, палямі, лугамі, цягаюся начамі па памежжы. Самота і таямнічая ціша палёў і лясоў навучылі мяне многаму. Навучылі лепш разумець людзей, нават тых, каго я не бачу, нават тых, хто сышоў у іншы свет. Самота навучыла мяне думаць і любіць. Таму я люблю лес, як рысь, як воўк. Люблю зброю, як найлепшага сябра. І палка люблю ноч, маю найвярнейшую каханку. Кожную новую ноч я вітаю з радасцю, з захапленнем. Калі ночы цёмныя, калі неба зацягнулі хмары, я вешаю на шыю бусоль і, кіруючыся жывым лагодным святлом ейнай стрэлкі, баразню памежжа. Кожны вечар я выходжу са сваіх дзённых схованак і паглыбляюся ў цемру. Павязваю на пісталетных рулях белыя акрайкі хусткі, каб лягчэй было цэліць у змроку. Часам ночы такія цёмныя, што нават гэтых белых плям на рулях нельга разгледзець. Тады ў левую руку я бяру ліхтарык, а ўказальны палец правай рукі кладу ўздоўж рулі. Такім чынам, у поўнай цемры можна страляць вельмі дакладна, арыентуючыся толькі на слых. Я правяраў, указальны палец мае нейкую сваю чуйку. Слыхавыя нервы і мозг лепш падказваюць кірунак якога-колечы шуму яму, чымсьці ўсёй руцэ. А за курок можна пасягнуць сярэднім пальцам. Я пераходжу мяжу амаль штодня. Рухаюся ціха, як кот. У бязветраныя ночы хаджу басанож. Не раз я падыходзіў да засады незаўважаным. Праз засекі з калючага дроту я навучыўся праходзіць вельмі хутка і спосабаў ведаю шмат. З жардзінай у руках, быццам шостам, я пераскокваю над засекай. З 2 жардзінамі ў руках, як на парэнчах, я перабіраюся наўпрост па дроце. А часам я пералажу засекі па жардзінах, пасоўваючыся на карачках. Пераразаю дрот нажніцамі, ці проста пралажу пад нім. Для гэтага я звычайна зразаю абярэмак кароткіх пышных галін і, падымаючы імі дрот угару, пералажу пад імі на іншы бок засекі. Неяк уначы я перабраўся праз засеку і ў поўным змроку накіраваўся ў бок кустоў. Злёгку дакрануўся да зараснікаў руляй парабеллума. У кустах была засада. Сядзелі чуйна, бо хоць і не чулі маіх крокаў, аднак лёгкі дотык адразу абудзіў іх. Лесні ў твар мне грымнуў стрэл. Колькі разоў я смальнуў перад сабой наўслепа і адскочыў у бок. Загучалі стрэлы, але я больш на іх не адказваў. Я мог бы абысці іх ззаду і кінуць гранату, або абсыпаць кулямі, калі б захацеў. Іншым разам я ішоў трактам да мяжы. Пясок заглушаў мае крокі. Раптам наперадзе я пачуў шум. Прысеў. Праз пару секунд мяне лёгка зачапіла крысём шынялёў. Чырвонаармейцы прайшлі поруч, не падазраючы, што я сядзеў між імі. І пайшлі далей.
Мяне гэта развесяліла. Некалькі разоў увечары я заходзіў у мястэчка, цягаўся вуліцамі, заходзіў да маманта і моўчкі піў з ім гарэлку. Я перадаў яму скрынку з грашыма далакопа, якую выцягнуў з нашага банка. Там было каля $1000 і амаль 6000 рублёў золатам. Мы зашылі скрынку ў тканіну. На пасылцы я напісаў адрас далакопавай маці і папрасіў маманта даслаць усё на наступны дзень. Так ён і зрабіў. Неяк увечары я зайшоў да Ёсіка Гусятніка, павячэраў з ім і выпіў пейсахоўкі. Мы размаўлялі пра розныя рэчы, і ў нейкі момант Гусятнік сказаў: «Навошта ты гэта робіш? Не даеш хлопцам хадзіць за мяжу? Бо мне гэта падабаецца. Бо гэта халодныя фартоўцы. Я гутарыў пра гэта з нашымі, і з гандлярамі. Ведаеш што?» – сказаў Гусятнік. «Яны ўсё зробяць. Вырашаць і з паліцыяй, і з аленчукамі. Тыя забяруць паказанні. Яны на вуліцу баяцца выйсці, а ты можаш мільёны зарабіць. Можаш, калі захочаш, сабраць партыю і вадзіць яе сам, за працэнты ад гандляроў. Ведаеш, што гэта такое? Ты ж так мяжу вывучыў і розныя дарогі. Кожная партыя жалезна пройдзе, і на кожнай партыі ты заробіш мінімум $2000. Ты ведаеш, колькі гэта будзе ў год?» «Добра», – перапыніў я яго. «А навошта мне гэта?» «Што навошта?» $1000. «Навошта 1000?» – здзіўлена перапытаў Габрэй, паціраючы ў паветры пальцамі. 1000 усе любяць. А я не люблю, і не трэба пра гэта». Неўзабаве я развітаўся з Гусятнікам. Яго практычны розум не мог мяне зразумець. Габрэй, напэўна, палічыў мяне вар'ятам. Штоноч я рабіў засады на бэрыкам наганожку. Я ішоў 10 кіламетраў з Ракава на Волму і затойваўся на адной з 6 ягоных дарог. У мяне не было інфарматара, які перадаваў мне навіны пра яго. Таму я лавіў яго наўслепа, каб стрымаць дадзенае шчуру слова. Урэшце у мяне атрымалася яго пераняць. А поўначы неба ачысцілася ад хмар і выплыла поўня. Я сядзеў у засадзе за трактам з Волмы на Ракаў, на ўскрайку Дубровы. Я быў адзін. Мне свяціла цыганскае сонца і спяваў сваю песню вецер. Шумела Дуброва. А 3:00 уначы я заўважыў, як у маім кірунку поле перасякае шэрая постаць. Я схаваўся лепш. Чалавек, цяпер я бачыў яго выразна, імкліва крочыў у кірунку лесу. Гэта быў мужык у лапцях і світцы. За спінаю ён нёс мяшок. На ўзлеску селянін спыніўся, агледзеўся па баках, некалькі разоў кашлянуў і рушыў далей. Прайшоў поруч са мною. Амаль адразу ж я ўбачыў, як полем з боку тракту ідзе жанчына у кажуху і з ваўнянай хусткай на галаве. Яна была босая з высока падаткнутай спадніцай. Ішла баба даволі хутка і ўвесь час азіралася па баках. Пад пахай яна несла пакунак. Я прапусціў і яе. Яна прайшла міма, чапляючыся кажухом за кусты, у якіх я схаваўся. Я ўвесь час глядзеў у кірунку мяжы. Неўзабаве я ўгледзеў унізе 3-ю постаць. Мужчына ў чорнай куртцы і высокіх ботах кіраваўся ў бок лесу. Сэрца маё затакхала часцей. Радасць распірала мне грудзі. Першыя былі прынадай, а гэта дакладна мнаганожка. Незнаёмец набліжаўся, ён абапіраўся на кіёк. Калі ён быў ля самых кустоў, я скочыў на сцежку і апынуўся насупраць яго, рукі ўгору. Ён хутка падняў рукі, кій выпаў на сцежку. «Грошы давай, жыва!» Мнаганожка выварочваў кішэні, высыпаў з іх залатыя і срэбныя манеты і аддаваў іх мне. «Калі ласка, пані, калі ласка!» «Гэта ўсё? Усё, пане. Ну, а калі я знайду?» Я гуляўся з ім. Шкада было так хутка адпускаць чалавека, якога я чакаў многа начэй адзін і разам са шчуром. Бадай што ніхто так нецярпліва не вызіраў каханку, як я гэтага Габрэя. «Што вы знойдзеце? У мяне нічога няма.
Калі знайду штосьці, хоць капейку, хоць даляр, ведаеш, што я з табой зраблю? Мнаганожка вылупіў вочы і аблізаў вусны. Горача яму. Я нічога, нічога, прашыптаў ён енчучы. Не? Добра, распранайся. Я закінуў лагодны тон і таргануў яго за куртку, аж на гузікі пасыпаліся. Ну, жыва, раз, два, бо я дапамагу. Габрэй задрыжаў. Паспешліва скінуў сябе куртку і пінжак. Прашу вас, шо вам трэба? Паглядзець хачу, ці ты прыгожы. Ён распрануўся зусім. Тады я звярнуўся да яго. Ведаеш што, Бэрку? Пачуўшы сваё імя, ён уздрыгнуў і здзіўлена паглядзеў мне ў твар. Можаш паклясціся сваім жыццём і жыццём сваіх бацькоў, што больш грошаў пры сабе не маеш. Каб я здаровымі іх ніколі больш не ўбачыў, калі хоць капейчыну пры сабе маю. Бэрык ударыў у голыя грудзі кулаком. А цяпер, Бэрку, я табе веру. Габрэй павесялеў і нахіліўся над адзеннем. Можна апранацца. Што? Апранацца? Ах ты чмут! Ты ж мне прысягнуў, што пры сабе нічога не маеш, бо голы быў. Даляры ў адзенне. Я пачаў аглядаць прадмет за прадметам ягонае адзенне. У бялізні нічога не было. У піджаку, нагавіцах, камізельцы я таксама нічога не знайшоў. А вось у халявах ботаў было каля 1000 даляраў. З каўняра курткі я дастаў яшчэ 500. У брыльку шапкі не было нічога. Гэтага было мала. Я ведаў, што ён носіць прынамсі па 5000 даляраў за 2-3 партыі тавару. Я зноў агледзеў ягоныя боты, раскроіўшы іх на кавалкі. Больш нічога там не было. З курткі я вытрыбушыў усю вату, але таксама нічога не знайшоў. Я мог ударыць мнаганожку і пагрозай або біццём змусіць яго прызнацца, дзе грошы. Але гэты метад быў мне агідны. І раптам мне ў галаву прыйшла думка: ага, кій, на які ён абапіраўся, грошы там. Я зрабіў выгляд, што шукаць больш не буду. Апранайся, Бэрку. Мнаганожка паспешліва апрануўся. Я зрабіў некалькі крокаў у бок тракту, а потым павярнуўся да яго і сказаў: чаго стаіш, можаш ісці. Бэрак падняў з зямлі кій і ўжо хацеў быў рушыць у дарогу. Так, грошы ў кіі. Ён пра яго не забыў. Тады я сказаў: пачакай. Што такое? Я падышоў да яго і сказаў: каторая гадзіна? Не ведаю, можа 4? 4? Так позна. Ну то дай мне гэты кій, мне нага баліць. Можаш ісці. Я ўзяў у мнаганожкі з рукі кій і скіраваўся ў бок Душкава. Бэрык стаяў на ўскрайку лесу і доўга глядзеў мне ўслед. Пра што ён думаў? Быў перакананы, што я не ведаю пра грошы ўнутры кія і выкіну яго па дарозе. Разупэўніваць яго я не стаў. Гэта была мая помста за безліч праведзеных у чаканні начэй. Шкада, што шчура не было поруч, і я не мог нават паведаміць яму, што з мнаганожкам усё вырашана. Туга па супольніку сціснула мне сэрца. Дзе ён цяпер? Што робіць мой бедны звар'яцелы, такі спагадлівы парою сябар? Калі потым на маліне ў смалярні я асцярожна раскалупаў нажом кій, то знайшоў у сярэдзіне 60-100 даляравых купюр. Агулам у мнаганожкі я ўзяў 7700 даляраў. Гэтае павелічэнне майго капіталу мяне зусім не парадавала. Я аддаў бы ўсе грошы за магчымасць апынуцца, хай сабе і на некалькі хвілін, побач са шчуром. Я ўсё яшчэ вандрую памежжам. Усе мяне пакінулі. У мяне няма аніводнага сябра. Аднойчы я пайшоў на маліну ў краснасельскім лесе, дзе мы некалі хаваліся з далакопам і шчуром. Гола тут, пуста, халодна. Усё заслаў тоўсты слой пажоўклага лісця. Няма нікога, нават майго старога прыяцеля, рудога ката з засечаным хвастом. Бадзяюся па памежжы, мяне грызе сум, жарэ неспакой. Я выходжу на тракт. Вецер гоніць па ім зрудзелае лісце. Тэлеграфныя слупы стаяць маркотныя, мокрая, цёмная. Зіма блізка.
Я адчуваю ў паветры ейнае дыханне. Неўзабаве праляжа белая сцежка. Гэтую ноч я правёў у лясным гушчары побач з другой лініяй. Я падняў угару вялікія срэбныя ад старасці лапы елкі і залез пад іх. Пахла жывіцай і плесняй. Ложак мой быў засланы шматгадовай ігліцай. У такіх месцах найгоршай зімою бывае суха і цёпла. Я не спаў амаль усю ноч. Бачыў неверагодныя рэчы. Чуў галасы жывых і памерлых. Гэтай ноччу я зразумеў і перадумаў процьму рэчаў, якіх не ўмеў выказаць словамі, але яны жывуць ува мне. Такія відзежы не наведваюць людзей у хатніх ложках. Гэтай ноччу я вырашыў пакінуць мяжу. Назаўтра прыпадала гадавіна смерці Сашкі Вэбліна. Узыход сонца ў той дзень быў прыгожы. Я глядзеў на яго з высокага пагорка на другой лініі. На наступны дзень я пайшоў у мястэчка. Хацеў развітацца з Юзафам Трафідам і Янінкай. Але дома іх не застаў. Там жылі незнаёмыя мне людзі. Мне сказалі, што Юзаф прадаў дом і разам з сястрой і маці з'ехаў да сваякоў пад Івянец. Тады я пайшоў да маманта. Яго не было дома. Ён паехаў на станцыю забіраць адпраўленыя чыгункай тавары для крамкі, якую адкрыў у мястэчку. Я апынуўся побач з рэстаранам Гінты. З нашага салона даляталі да мяне гукі гармоніка, вясёлыя ўскрыкі, выбухі смеху. Я зайшоў у сярэдзіну. Стаў пасярод пакоя з рукамі ў кішэнях на рукаятках пісталетаў і ўбачыў стузін п'яных паўстанцаў. Некаторых я ведаў. Многіх з іх я не раз затрымліваў з таварам. Раптам хтосьці ўскрыкнуў: «Хлопцы, гэта ж ён, той!» Усе твары павярнуліся да мяне. Антоній перарваў марш. У салон забегла Гінта, здзіўленая і збянтэжаная раптоўнай цішынёй. Убачыўшы мяне, яна пачала адступаць. А, гэта вы, пане ўладзю? Так, я. Давай мігам кручок гаміры і закускі, зараз жа. Праз момант яна прынесла гарэлку і закускі. Паставіла ўсё на канцы таго стала, за якім сядзелі паўстанцы. Хтосьці з іх хацеў выбрацца з пакоя, але я дастаў парабелум і руляй паказаў яму на кут. Марш туды. А вы, я звярнуўся да ўсіх, сядзець на месцы і маўчаць. Я выпіў шклянку гарэлкі, закусіў. Потым падышоў да Антонія і даў яму 100-даляровую купюру. Грай, яблычак. Антоні зухавата зайграў. Я выпіў рэшту гарэлкі і закурыў. Потым кіўнуў галавою Антонію і выйшаў з салона, які пакідаў у мяне кепскае ўраджанне. Я не заспеў нікога з колішніх сяброў ці супольнікаў, з якімі так весела тут гуляў. Позна ўвечары я рушыў дарогай у кірунку Паморшчыны. Забраў з вінакурні рэшту схаванай там зброі і скіраваўся да мяжы. Цыганскае сонца за хмар кідала на зямлю цьмяныя промні. Я спыніўся ля падножжа невялікага пагорка. Гэта была капітанская магіла. Я падняўся на вяршыню. Адтуль было відаць агні ў хатах вялікага сяла, што на савецкім баку. Ззаду была вёска Паморшчына. Побач праходзіла дарога з Ракава да мяжы. Мне захацелася ўбачыць канал пад насыпам. Калі я ўпершыню ішоў за мяжу, я сядзеў у гэтым канале з Юзафам Трафідам і іншымі супольнікамі. Менавіта ў гэтым канале мы са Шуром і Далакопам адабралі тавар у Аленчукоў. Я падышоў да насыпу, пасвяціў ліхтарыкам у канал. Пуста і ціха. Перайшоў на іншы бок, сеў ля выхаду з канала і глядзеў на мяжу. Закурыў, не хаваючы агню. Каго мне баяцца? У мяне 4 зараджаныя рэвальверы і 11 гранат. Арсенал! І тут я заўважыў на лузе, праз сярэдзіну якога праходзіла рэчышча ўжо высахлага ручая, цёмную постаць. Я ўскочыў на ногі. Постаць хутка рухалася. «Здань», — падумаў я. Бясшумна я пайшоў за гэтай постаццю. Яна знікла ў мяне з вачэй побач з капітанскай магілай.
Я амаль бег наперад, намагаючыся не ўздымаць шуму. Паволі забраўся на адхон і заўважыў на вяршыні пагорка жанчыну. Яна стаяла на каленях. Твар ейны быў схаваны ў далонях. Я нерухома глядзеў на яе. Што яна робіць? Можа, моліцца? Я паволі пасунуўся наперад і разгледзеў маладую дзяўчыну ў чорным палітоне. Яна, відаць, адчула маю прысутнасць, бо ўскачыла на ногі і стала адступаць. Тады я сказаў: «Не бойцеся». Яна спынілася. Месяц выйшаў з-за хмар і, быццам пражэктар, заліў яе твар плынню промняў. Я пазнаў у ёй дзяўчыну, якую бачыў на шпацыры з Петраком побач з Душкавам. Гэта ейны твар я бачыў некалі на гэтым пагорку, калі пасля ўцёкаў з саветаў страціў тут прытомнасць. Я сцяміў, што гэта яна сказала тады Петраку і Юліку пра тое, што я тут. І яшчэ адну рэч я зразумеў. Яна нейкім чынам звязаная з прывідам і гэтай гісторыяй пра капітанскую магілу. Я прамовіў: «Я сябра Петрака. Вы некалі ўратавалі мяне, калі я ляжаў тут хворы. Я запомніў ваш твар. Вы, здаецца, Ірына?» Так, Дзіўна, што я сустрэў вас менавіта сёння. я прыйшла развітацца з бацькам. Ён тут загінуў. І я прыйшоў сюды развітацца з мяжой. Я хачу спытаць у вас пра адну рэч, звязаную акурат з гэтым месцам. Калі ласка. Я чуў легенду пра здань, якая з'яўляецца побач з гэтым пагоркам. Я бачыў яе на ўласныя вочы. А што вы бачылі? Бясформенную белую пляму, якая ўвесь час рухалася ў розных кірунках, то падымалася ўгару, то падала долу. На твары дзяўчыны з'явілася лёгкая ўсмешка. Гэта была не здань. Гэта быў мушка, сабака гаспадара, у якога я цяпер жыву. Я брала яго з сабой, каб не заблукаць цёмнай ноччу і каб ён папярэджваў мяне пра небяспеку. А сёння я прыйшла адна. Дзяўчына замаўчала. Крыху пастаяла ў задуменні, а потым сказала: Бывайце, пане. Сёння я з'язджаю ў Вільню, да Петрака. Ён і ягоная сям'я запрасілі мяне. Вы пойдзеце ў Выганічы? Так, яшчэ сёння я з'еду адсюль у Аляхновічы. Можна вас правесці да вёскі? Не, я не баюся. Я часта сюдою хадзіла. Да пабачэння. Добрай дарогі. Яна лёгка і хутка збегла з пагорка. Яшчэ раз азірнулася, махнула мне рукою і пайшла на захад. Я доўга глядзеў ёй наўздагон, пакуль яна не знікла ў дрыготкім святле месяца, а потым паволі рушыў у бок вялікага сяла. Неўзабаве я апынуўся каля памежных слупоў. Панура і варожа яны глядзелі адзін на аднаго, як баксёры перад бойкай, засяроджана ўзважваючы свае сілы. З левага боку грымнуў вінтовачны стрэл. Потым адгукнулася яшчэ з дзесятак залпаў, пусціўшы рэха ў найбліжэйшых ярах і лясах. Відаць, дзікія перайшлі мяжу. Я азірнуўся. Ціха, пуста, месяц лье на памежжа бледныя халодныя промні. Зяюць туманна зоркі. Цягнуцца па небе хмары, перасякаюць невядомыя кардоны. А на паўночным захадзе зіхаціць каштоўным каменнем зор цудоўная вялікая мядзведзіца. Сёння была гадавіна смерці Сашкі Вэбліна, некаранаванага караля мяжы. Гэта быў канец майго 3-го залатога сезона. Гэта была мая апошняя ноч на памежжы.